Иван Мелеш. Подых навальницы. Роман с Полесской хроники. Читая Валерий Будевич. Частка першая, раздел першы. Было лето. Самы пачатак. Ранкі, дні, вечары. Ранкамі яшчэ шэрым часам у халадку валокся сярод вуліцы, гукаў пастух з пугаю, млява рыпелі вароты. Заспаныя гаспадыні і гаспадары выпіхвалі на вуліцу рагуль і падласых. Чым далей больш цадзілася дымоў пад стрэхамі, шырэлі, багацелі гукі. Усё званшэй уядаўся ў ранішні гоман віск свіней і парасят. У свой заведзены час выпраўляліся на вуліцу малыя свіныя наглядчыкі, бы п'яныя ад сну, ад слёз, пляліся за блавухімі да выгану. Дні былі ў будзённым заўсёдным клопаце. Даараўшы, дасеяўшы, пасвілі коней, палолі поле і грады, рыхтавалі косы, граблі. Пад поўдзень, калі бліскотна пякло з неба падсохлую вуліцу, затравелае прыгуменні і двары апаноўвала дрымотная млоснасць. Тады спакой над радамі хаты гумнаў трывожылі найбольш лямант квахтух ды задзірыстае, давольнае галёканне якога-небудзь крыкуна з чырвоным грабянём. Іншы раз у цішыню ўбіваўся вясёлы голас ад выгану. Падшыванцы, свіныя пастухі, забыўшы пра сваіх свіней, дурэлі ці плёскаліся ў копані у зацівілай раскаю тухлай вадзе. Лагоднымі вечарамі спакваля ўціхала ўсё: каровы, коні, свінні. Спакваля ўціхалі людзі, спачатку старэйшыя, жанатыя, потым і моладзь. Маладыя, праўда, доўга яшчэ бадзяліся па вуліцы, галёкалі, рагаталі на прызбах, але цішыня нарэшце брала і іх. Калі не лічыць ціхіх вар'ятаў, закаханых, што як апоеныя да світання туліліся дзе-нідзе пры платах ды за вуголлях, пасля поўначы на ўсёй вуліцы не было чуваць ні галаска. Хаты спалі, спалі росныя агароды, халоднае балота за агародамі. Ад самага красавіка надвор'е прыяла людзям. Было багата цяпла, і ў час паілі зямлю спорныя дажджы, і азіменна, і яравое раслі на вачах, і разам з азіменаю, з яравым раслі ў асцярожных, звыклых да ўсяго сэрцах людзей надзеі на лета. Малілі Бога, каб толькі і далей памог пагодаю. Усявышні ці не пачуў, ці не паслухаўся маленню. Ужо блізка да сенакосу пачалі нядобра лезці навальніцы. Зранку неба было чыстае і яснае, і яснасць стаяла доўга ўдзень, але за полуднем проста ў вачавіткі пачыналі пухнуць белыя, потым сіняватыя хмары, парыла так, што ў куранях і ўсё навокал млела ў духаце. Пад вечар хмары зацягвалі ўжо ўсё неба. У вячэрняй цемры без упынку кідаліся чырвоныя выбліскі. Яшчэ да таго, як сяло апаноўваў шумны лівень, неба над прыціхлымі хатамі і агародамі нізалі стрэлы маланак і расколвалі удары грому. У навальнічнай цемрадзе бляск маланак быў бела-сіні, прагавіты, грымоты падалі і каціліся так магутна і грозна, што, здавалася, на мокрым лапіку зямлі са стрэхамі
і ў балотным абшары навакол усё замірала ад страху. У цёмных хатах божкалі, хрысціліся, з неспакоем і надзеяй чакалі, што будзе далей. Першыя навальніцы былі літасцівыя, але наступная спраўдзіла гразьбу. Зіхала, ляскала, ды і кінула грымучы агонь свой на гумны. У гэтым зіханні і лясканні не адразу ўхапілі, што на гумнах гарыць. Пакуль ухапілі, пакуль аціхла, адышло страхотнае лясканне і дапалі да пажару, агонь узяў ужо 3 гумны. Хоць ліў без упынку дождж, хоць як маглі стараліся стрымаць агонь, да світання ад 3 гумнаў засталіся толькі мокрыя абгаркі. А ранкам ужо адкрылася, што навальніца кінула маланку і на крыж за сялом, на разгалку дарог. Куранёўскія жанкі, калі ўбачылі гэтую неспадзеўку, затрывожыліся. Большасць іх меркавала цвёрда, што гэта не на добрае, што чорны крыж — знак Божай няміласці. Мужчыны найбольш маўчалі, але было відаць, нямала каму з іх здарэнне з крыжам таксама было не даспадобы. Былі такія, і не толькі з маладых, якія не толькі не трывожыліся, а нават пасмейваліся. Глядзіце, маўляў, і Бог сам крыжы паліць. Прызнае, што пара святая прайшла. Можна сказаць, што здарэнні гэтыя не выбілі куранёў з абыдзённасці. І тым, якія баяліся Бога, і тым, што пагарэлі, не было калі доўга трывожыцца і бедаваць. Ішлі няспынна дні, няспынна вялі клопаты, не хацелі зважаць ні на што. Да таго ж і чуцця да згрызот было не лішне. Жыццё кожнаму шчодра адсыпала, калі не штомесяц, то ва ўсякім разе штогод даволі рознай бяды. Мудрай разважнасці людзей былі разам і іншага парадку прычыны. Блізка былі вялікія хваляванні, якія добра помніліся і якія многа значылі ў людскім разуменні быцця, у самім іх быцці. Да гэтага лета ў куранёўскія турботы ўвайшло, што далей, то ўсё мацней, яшчэ адно вялікае хваляванне. Пачаўшыся некалькі гадоў таму з усякіх і не вельмі пэўных, хоць і трывожлівых чутак і гаворак, яно вярэдзіла цяпер куранёўскія хаты адчуваннем наступу няўхільных, небывалых перамен, якія рабілі ўсё заўтрашняе нетрывалым, якія гразіліся ўсяму звыкламу, цвёрдаму, выпрабаванаму. Потым ужо з гадамі, з мудрай далечы, людзі не раз прыгадвалі гэтае лета. Тады ж нікому не думалася, што дням гэтым суджана запомніцца, надоўга сесці ў людской памяці. У людзей тут не было ні часу, ні звычкі на пустое думанне, да і запомніліся гэтыя дні не так па сабе, як тымі восенню і зімой, што ішлі за імі. З часам восень і зіма як бы кінулі і на гэтае лета свой водсвет, далі адметнасці. Праўда, што і ў гэтае лета людзі, няхай не ўсе і найбольш цьмяна, чулі не такі далёкі подых той помнай восені і зімы. Але і тое праўда, калі глядзець збоку, лета ішло, як усе леты. Усё было, здавалася, як заўсёды. Усё было, здавалася, звычайнае, будзённае, наладжанае. Звычайныя былі раніцы і вечары,
звычайныя, заўсёдныя, учарнелыя хаты і гумны, заўсёдныя зелянелыя ў векавечных струпах моху стрэхі, нічым не адметная вуліца з рудым пылам ды каровячымі бебахамі, нязменныя гароды з гурочнікам ды кіяхамі, нязменныя загуменні з трухою леташняй саломы, звычайныя палі загоны са звычайнай зелянінай, звычайны лес навокал, звычайныя балоты і тыя, што за агародам, і тыя, што за лесам. Звычайнае, здавалася, было лета. Яшчэ адно лета, адно з многіх, якія ўжо зведалі ў спрадвечным клопаце курані. Яшчэ адно на доўгай, няспыннай дарозе, каляіны якой выразаны вякамі і, здавалася, на вякі. У звычайны час прыйшла пара касавіцы. У адну раніцу яшчэ халаднаватым поцемкам курані узварушыліся, захадзіліся адным клопатам на балота касіць. У кожным двары выцягвалі косы, граблі, ладавалі ў вазы, налівалі свежай вадой біклагі, зносілі да калёс у клунках, у торбах, у кошыках хлеб, сала, гуркі, цыбулю. У кожным двары ля кожных калёс завіхаліся старыя і маладыя, мужчыны і жанкі. Кожны двор поўны быў руху і гоману. Нават коні, здавалася, разумелі. Прыйшоў зноў вялікі дзень касавіцы. Глушакі збіраліся ехаць з двара, калі сонца толькі пачало выплішвацца з-за цёмнага лесу. Усё ўжо было гатова, можна было б выпраўляцца, і глушак недавольна паглядваў на хату, дзе невядома чаго яшчэ корпалася Ганна, а з ёй і старая. «Ідзі, скажы, жэм!» як загад прасіпеў ён Яўхіму. Той ужо ступіў к хаце, калі Ганна ўслед за старой, што адчыніла дзверы, паявілася на парозе. Ганна туліла да грудзей спавітае дзіця, хіліла да яго чарнявую галаву, на пасме якой паблісквала сонца. Асцярожна, не падумаючы галавы, саступіла з ганка, ля калёс стала, камусьці трэба даць малое, пакуль сядзе сама. «Падзяржы», — сказала Яўхіму, што быў поруч, папярэдзіла: «Асцярожна, спіць». Уладзіўшыся на сене наперадзе, узяла калыску, якую прынесла раней, паклала на калені сабе, забрала ад Яўхіма малое, пяшчотна паклала ў калыску, так, пэўне, лепей будзе. «Ну, можа, уже можна ехаць», — не стрымаў недовольнасці сваёй стары. Яна нібы і не пачула. З пяшчотнай усмешкай, што не прападала з вачэй, з губ, неяк няцямна зірнула, упершыню заўважыла: раніца якая вясёлая, ноччу быў дождж, доўгі, здавалася, бясконцы, а ранак аж зіхціць. Толькі і знаку ад начнога дажджу вясёлыя канаўкі пад стрэхамі ды лужыны сярод вуліцы. З той жа ціхай пяшчотай увесь час бачачы і чуючы малую, як бы толькі ад звычкі глядзела на вуліцу, на двары, на людзей. Усе збіраліся на балота. Вунь зайчык, акружаны мітуслівай хеўрай сваіх старэйшых, запрагае небараку сівага. Вось сарока з сынам, хлопец драбнаваты, але ў сіле ўжо памочнік, нясе з хаты барылца. Вось Андрэй руды з жонкаю.
Двор за дваром ішлі перад вачыма. Ганна ківалася ціха з калёсамі, глядзела, як праз туман пяшчоты. Толькі як пад'ехалі пад край сяла, пачула неспакой. Адвярнулася, нахілілася над малой. Але і не гледзячы, дзіўна чула, як набліжаецца ён, Васілёў двор, Васіль. Не падымаючы вачэй, убачыла, як двор той падышоў, убачыла, што вароты адчыняюць, што адчыняе іх Володька, што Васіль сам ідзе па нешта к павеце, што Маня яго нешта ладуе ў возе. Нічога асаблівага не падумала, толькі і прайшло ў думках, што вось-вось таксама выйдуць. Але ўсярэдзіне ўсё штосьці чула, як бы замутнела. З гэтым неспакоем глядзела і на колішні свой двор, дзе бацька запрагаў коня, а мачыха карміла парасят, і на палоскі зялёнага жыта і першых парасткаў картоплі. Каля чорнага крыжа глушак, а з імі старая і ўсе, хто сядзеў у возе, перахрысціліся. Ганна перахрысціла і сябе, і малую, якая ўсё хораша, салодка спала ў сваёй пасцельцы. Ганна такая радая была гэтаму сну малой, што толькі і клапацілася, каб не разбудзіў які штуршок. Калі дарога станавілася няроўнай, брала калыску на рукі і трымала, пакуль калёсы зноў не пачыналі каціцца мякка. За вольным прасцягам поля калёсы ўлезлі ў цесны, па-ранішняму хмурны і сыры хвойнік, у якім стала кідацца з усіх бакоў, апаноўваць камарэча. Ганна і тут пашкадавала затульваць малой родны кволы тварык, увесь час над тварыкам клапатліва махала рукой. Ужо як з хвойніку з'язджалі ў мокрыя, злужанымі каляіны між гушчэчы алешніку, пачула, што ззаду хтосьці даганяе. Потым убачыла паблізу Васілёвага коня, самога яго. Выбраўшы зручнае месца, ён, сцебануўшы коня, затульваючы адной рукой галаву ад галін, хутка абмінуў іх і схаваўся за паваротам дарогі. У той момант ёй раптам успомнілася, што недзе тут ён абганяў калісьці яе з бацькам, недзе тут парвалася тады ў яго супоня, няшчасны, чырвоны, ён звязаў яе нанова. Цяпер не парвецца, прайшла ў Ганнінай галаве думка. Цяпер у яго не такія супоні. Гаспадар. Чамусьці згадалася, што чула пра яго і жонку. Кажуць, не вельмі ён давольны маняю сваёй. Згадалася без пачування, як бы трохі з нейкай радасцю. Узрушаная памяць напомніла ўміг амаль, здавалася, забытае, як раскладвалі вогнішча, анямелыя ад першай згоды, ад блізкасці. Не толькі ў памяці, а і ў сэрцы ажыло, як лёгка, радасна было глядзець, што ён марудзіць, не наважваецца легче поблізу. Аж дзіва было, як добра помнілася ўсё, да самых дробных драбніц помнілася ўсё, але, загарэўшыся на момант, сэрца зразу ж і патухла. Толькі на момант успамін засмуціў душу скрухаю. Праз момант бачыла ўсё нібы не сваё, нібы выдуманае. 3 гады, 4 уже.
адно адзначыла сама сабе. За далёкай даллю бачылася Ганне вольная, гарэзная маладосць. Усё радзей і радзей прыгадывала памяць малюнкі праявы мілай даўнасці. І не было калі асабліва перабіраць згадкі, і не было ахвоты, нашто было вярэдзіць, трывожыць душу попусту. Чаго было чапляцца за тое, што навек адышло, сплыло ў нябыт, калі трэба было сваёй волей, гнала прывіды добрай, вольнай пары. Спачатку нялёгка адганяла, а потым яны самі не назалялі вельмі, нібы ўжо баяліся падступацца. 3 гады, 4 уже. Калі глушаковы калёсы выкаціліся з цёмнай, залітай вадою дарогі на зялёнае разлеглае балота, Ганна раптам няцямна павяла вачыма. Вунь тое месца, дзе яны начавалі ў тую ноч, глянула і адразу ж адвярнулася, не глядзела больш туды, адно сачыла за дачушкай. Калі Васіль абганяў глушакоў, у ім з'явілася нешта нецярплівае, дужае і як бы помслівае. Няхай бачаць, няхай усе бачаць, няхай яна глядзіць, жыло, падганяла яго дужае і помслівае гэта пачуццё. Абагнаўшы, не згінаючыся ўжо беражліва перад галлём, роўна, уздымна седзячы, ён, здавалася, чуў на спіне позіркі ўсіх, хто сядзеў там на возе, і сярод іх асабліва, помсліва і па-юначы радасна яе позірк. І ўвесь час, калі ўжо глушакі прапалі за адным, за многімі паваротамі звілістай дарогі, чуў ён іх позіркі і асабліва яе. Так увесь час, падганяючы коня, порстка выехаў ён на сонечную шыр лугу, давольна адзначыў, што народу яшчэ небагата, луг яшчэ амаль пусты, не апазніўся, нібы пахваліў ён сваю гаспадарлівую ўпраўнасць. Калёсы ішлі паўз самы лес, паўз надзелы, за некалькімі абыякавымі наблізіўся, паплыў перад вачыма дзіўна неабыякавы, як бы свой Чарнушкаў. І етых няма, звыкла падумаў ён, не цешачыся і не шкадуючы. Тады, як увайшла гэта думка, вочы яго нецярпліва беглі па чарнушкавым надзеле, неспакойна шукалі штосьці. Калі спыніліся наводдаль, блізка ад падрослага куста, у Васіля ўсярэдзіне зацеплілася салодкая, добрая і нібы зайздрослівая там было. Адразу, нібы зусім нядаўняе, не перажытае яшчэ, ажыў, захваляваў незвычайны настрой той незабыўнай ночы, з якой пачалося тады самае лепшае ў яго жыцці. Амаль адразу ж у радасць успаміну ў лес зашчымеў нядобры жаль. І Васіль спахмурнеў. Не так згадаў, як адчуў, між той ноччу і гэтым днём мяжа, якую ўжо не пераступіш. Як бы злавіўшы сябе на ўчынку неразумным, нявартым чалавека сталага, схамянуўся, папракнуў сябе строга, знайшоў глядзець куды, спакушаць сябе чым, як жарабя, которому яшчэ рана ў аглоблі.
Стала, ураўнаважана заявіў сам сабе: было, сплыло. Так значыць, як і не было. З гэтым настроем ён даехаў да свайго надзелу, спыніў коня, саскочыў з воза, цвёрдым гаспадарскім тонам загадаў усім матцы, мані, Володьку здымаць з воза прывезенае, сам выняў касу, мянташку, торбу з салам, прасачыў, як маці ставіць на траву калыску для малога. З-пад лба паглядзеў на Маню, што стаяла побач з малым на руках, чакала, калі матка падрыхтуе пасцельку. Строга, нават жорстка сказаў сабе: нявольны казак, вунь, аглоблі, жонка. Не хапаючыся, без адзінага лішняга руху, як чалавек, які звык рабіць сваю справу, распрог коня, уладна пазваў меншага брата, шастаючы босымі нагамі ў высокай мокрай траве, і з вераўчыным путам у руцэ павёў коня к узлеску, дзе пасвілі коней, з путаў пусціў пасвіцца. Чтоб глядзеў добра, велеў сурова Володьку. Малы, пастрыжаны па-авечы радкамі ў зрэбнай сарочцы і зрэбных да пояса мокрых штанах, шчыра паабяцаў: буду глядзець. Васіль той жа мернай хадою вярнуўся назад, дастаў з-пад сена лапці і рудыя анучы, сеў на росную траву каля воза, абуўся. Тут жа ля воза уткнуў касё ў мяккую зямлю, трымаючыся моцна рукой за тупы край касы, стаў мянташыць. Памянтаўшыўшы, надзеў мянташку на кісць рукі, выпрастаўся, як бы ацэньваючы абстаноўку, агледзеўся. На луг выязджалі і выязджалі калёсы з мужчынамі, з жанкамі, з дзецьмі. Луг на вачах усё поўніўся людзьмі, рухам, клопатам. Наводдаль Васіль вылучыў карчоў. Там варушыліся каля воза. На сук дубка прыладжвалі калыску. Няма чаго, зноў недовольна стрымаў сябе. Хмурны, сутулаваты, з нерухомым і упартым позіркам вачэй, пад размочаным дажджамі казырком, важка ўціскаючы лапцямі траву, рушыў ён да ражка надзелу, дзе трэба было пачынаць. Стаўшы ў ражку, ён адпусціў касу ў траву, набраў паветра ў грудзі і дужа, шырока, з нейкай злосцю павёў касою. Мокрая, бліскотная трава пакорліва, амаль нячутна легла. Дужа і нібы злосна Васіль ішоў і ішоў на яе. Упіраючыся расстаўленымі нагамі ў пакошу, пераступаючы лапаць за лапцем, вёў і вёў касою справа налева, прымушаў траву класціся ў радок, адступаць усё далей і далей. Гэта быў ужо не той зялёны хлопец, які вадзіў касою з гонарам, які раўніва сачыў за тым, дзе дзядзька Чарнушка, гадаў, як зіркае за ім, Васілём, яна. Цяпер ішоў тут мужчына, шырокі ў плячах, з дужай, загарэлай шыяю, з дужымі, спакойнымі рукамі, з дужымі, упэўненымі нагамі. Ішоў звыклы ўжо да свайго нялёгкага абавязку касца, звыклы да турботнага становішча гаспадара, галоўнага чалавека ў хаце. Не хапаючыся, не высільваючыся, ашчадна трацячы сілу,
Мерным, спрактыкаваным рухам вадзіў ён касою, лажыў і лажыў яе ў роўны радок злева. Няма чаго, няма чаго, як бы гаварыў ён сабе з кожным махам касы. Але калі спыніўся, распрастаўшы спіну, узяўся мянташыць, зноў мімаволі павёў вачыма па лузе, знайшоў карчы касілі, стары Сцяпан і гэта пачвара Яўхім. Ганна хілілася каля калыскі, што бялела пад дубком. Няма чаго. Ён хмурна адарваў вочы, спасцярожліва паглядзеў на сваіх, перахапіў востры матчын позірк, сачыла зноў, як усё роўна пільнуе, як чытае ўсё роўна думкі. Маня, тоўстая, санлівая, сядзела на траве, карміла дзіця. Не выспалася зноў, падумаў нядобра. І сядзіць, як цеста з дзяжы. Ён адарваў вочы, стрымліваючы прыкрасць, зірнуў на ўзлесак. Конь мірна скуб траву. Володька гаманіў пра нешта з чарнушкавым хведькам. Стораж мне, падумаў, нібы спаганяючы на Володьку прыкрасць. Такі стораж, што глядзі за канём і за ім. Ён зноў дужа і ўзлавана павёў касою. Стала хлюпаць вада, пачалося бліскучае куп'істае балота. Трава прыкметна горшала, вылазіла з яшчэ неглыбокай вады, купчасцілася весела на купінах. Трава не трава, асака і касіць цяжэй, і радасці мала. Ногі ўціскаліся ўсё глыбей, вада падступала да лытак, да калень, абцінала ногі, ляпіла штаніны да скуры. Скура нібы набракала. Васіль не зважаў на гэта з узлаванасцю, якая дзіўна не адыходзіла, і пра прычыну якой ён ужо не помніў, вёў і вёў касу. Чым далей ён так ступаў, мерна, лапаць за лапцем, тым больш цела яго, рукі, ногі, спіна налівалася зняможнай стомай, прыемнай, хмельнай, нібы пасля гарэлкі. Ён дужаўся з ёю, з нейкай нават задзірстасцю. Ён быў захоплены рытмам, наступальнасцю працы, што не маг, няхай на даўжыню лапця ён ішоў і ішоў уперад, аддаляўся адтуль, адкуль пачынаў, набліжаўся туды, куды павінен быў прыйсці. Што не маг, ён рушыў туды, куды павінен быў. Кожны маг быў поўны простага, зразумелага сэнсу, поўны таго абавязковага, сур'ёзнага, гаспадарскага, чым жылі і жывуць усе мужчыны, гаспадары, і чым трэба жыць яму. Стома ўсё навальвалася, але ён не наракаў, як і на камароў, што назольна віліся, упіваліся ў твар, у шыю. Як няма балота без камароў, так і праца, ведаў ён заўсёды са стомаю. Калі робіш стома, так і трэба. Інакш і быць не можа. Калі робіш, у тым і задача ўся, каб не паддавацца стоме, адужваць яе і наперакор ёй ісці і ісці. Звыклы цярпець, захоплены наступальнасцю, рытмам касьбы,
ён як бы неахвотна спыняўся, выпростваўся, каб памянташыць касу. Хвіліну стаяў, уткнуўшы касё ў балота, няўпэўнена, гарачымі, дрыготкімі рукамі шаргаў па касе мянташкай, тады зноў апускаў касу і зноў шырока, мерна, як заведзены, вёў яе справа налево, справа налево. Трохі нахіліўшыся ўперад з чырвонай шыяю, на якую лезлі даўно не стрыжаныя рудаватыя пасмы, з якіх цёк пот, сутулаватымі плячыма, з упартым, цяпер тупаватым позіркам розных вачэй, аднаго празрыстага, як вада, а другога цёмнага, хмурнага, ён ішоў і ішоў, мах за махам, лапаць за лапцем, роўна, зацята, настойліва. Клаў траву ў свежы акуратны радок, што ўсё даўжэў, адужваў цяжар у нагах, у спіне, у руках, ішоў і ішоў. Помніў, што да канца не блізка. Нядобра, што ўсё гарачэй пякло сонца. Ад гэтага, здавалася, найбольш і лезла млоснасць, усё больш аслабляла рукі і ногі, рукі рабіліся ўсё менш спрытныя, каса ішла няўмела, усё часцей пакідала кусцікі травы, якія трэба было падкошваць другім махам. Ад знямогі рукі квола дрыжалі, ногі падгіналіся так, што хацелася сесці проста ў ваду. Ён адужваў кволасць, адужваў сябе, касіў, пакуль не знясіліўся да рэшты, пакуль ужо не змог узняць касу. Тады павярнуўся, грузнучы па калена, распырскуючы гарачую ваду, ледзь цягнучы ногі. Усё сваё здранцвелае цела павалокся назад. Дашаргаў па сталамі да воза, паставіў касу і, не здымаючы з рукі мянташкі, падрэзаным дрэвам зваліўся на траву. Пад'еў бы, можа, пачуў, як здалёк, клапатлівае, мачнае. Матка глядзела, як і тады, 3 гады назад, нібы на малога. Ён не адазваўся. Паляжаць бы раней. Чуў, нібы здалёк, матка падгарнула пад галаву світу. У звонкім, чыстым цяньку адразу ж забыўся дрымотаю. Драмаў ён нядоўга. Абудзіўшыся, размораны ляжаў, заплюшчыўшы вочы, і нічога не думаў. Калі пад'еў, паплёўся да каня, хацелася пабыць на адзіноце. Ляжаў зноў у цяньку, слухаў, як шапоча малады асіннік, і стомлена, раскідана думаў. Думаў пра новую хату, ад якой прыйшлося адарвацца з-за касавіцы. Чуў пры гэтым пах свежага, смалістага дрэва. Чуў, як трашчаць пад нагамі белыя трэскі. Было шкадаванне, не кончыў, і нецярплівае жаданне кончыць бы, улезці скарэй, і турботнасць. Не так скора ўдасца улезці, багата яшчэ рабіць. Страха, столь, вокны, падлога. Прыплыло ў думкі, што непагана бульба ідзе ля цагельні на палосцы, вытаргаванай у манінага бацькі. Картопля будзе, як надвор'е не падвядзе. Улезла зноў згадка пра тое, як абганяў Ганну. За ёй згадка пра далёкі агеньчык і ноч. І ён нахмурыўся. От жа прычапілася. Зноў загадаў сабе жорстка:
няма чаго. Знарок стаў цешыць сябе, што от недарэмна трапятаўся 3 гады, дабіўся, можна сказаць, таго, чаго хацеў. Зямля добрая ёсць, конь надзейны, хата новая, гаспадарка не горш, як у людзей. Але як не цешыў сябе, з душы не сыходзіла жывая маркота, нездавальненне, адчуванне якойсьці крыўднай нескладнасці, несправядлівасці жыцця. Ускрай глушаковага надзелу стаяў малады, ужо моцны дубок. Спыніліся каля дубка. Неўзабаве Яўхім і Сцяпан з косамі цераз плячо чоўгалі лапцямі карашку, ад якога меліся пачынаць касіць. Глушак адвёў коней, спутаў, вярнуўся і сказаў старой, каб наглядала: «Ды беклагу ўкапай у землю». «У тень», — кінуў ён. Зірнуў на Ганну, як бы хацеў ёй даць работу, але не прамовіў нічога, з касой падаўся да сыноў. Ганна, якая пачапіла ўжо калыску на сук, гушкала малую. Малая ляжала разгорнутая, радавалася волі, моманту не магла паляжаць ціха, стрыгла ручкамі, ножкамі, мыляла ружовымі губкамі, штосьці сказаць хацела. «Ну што? Ну што?» — смяялася, нагінала да яе галаву Ганна. «Што? Ну, скажы! Ну скажы, Верачка! А, знаю, хораша кажаш, хорошенька, тёпленька, сонейка, птушачкі цілікаюць, цілік, цілік, камарыкі толькі нядобрыя, укусіць хочуць, а мы іх адгонім. Ідзіце, ідзіце адсюль, не чапайце Верачку». Зноў смяялася, цешылася. «Хорошенька, матылькі лятаюць, жучкі гудуць, гу-гу-гу, спяваюць Верачцы, усе спяваюць Верачцы». «Агу, агу», падышла, тыцнула чорным парэпаным пальцам глушачыха. Паказытала Верчыну грудку. «Агу, агу», прамовіла, як бы хвалячы. «Яўхім, чысты Яўхім, як 2 кроплі падобна». Малая хутка-хутка застрыгла ножкамі. «Ну што?» — зноў схілілася да малой Ганна. «Рада, пабегаць захацелася. Ну, пабегай, пабегай. Як хутка, як хутка, а я даганю, даганю. Не магу, Верачка хутка бегае, хутка, ніхто Верачку не дагоніць». Хутка Верачка схапіла ручкай нагу, пацягнула да рота. От і Яўхім усё браў у рот. «Ну, куды ты, куды?» Не слухала старую, смяялася Ганна. «Бе ножку нядобра ссаць, нядобра. Ну, куды ты?» Забаўлялася б, дурэла б Ганна з малою цэлы дзень, каб скрыпучы голас старога глушака не пазваў грэбці. Загарнула, стала спавіваць малую. Верачка не давалася, усё катурхала спавіўку, не хацела няволі. Але што ты зробіш? Не спаўеш выкаціцца, не дай Бог, з калыскі, грымнецца на зямлю. Ганна, шкадуючы малую, адно старалася спавіваць лёгка, няхай усё ж будзе дачушцы вальней.
не плач, не сумуй тут одна. Я скоронько вернуся, скоронько. Акуратна затуліла калыску полагам ад камароў, ухапіла граблі і хутчэй падалася да пракосаў. Пераварочвала граблямі сена, а думкі, а душа былі ўсё каля дуба, каля дачушкі. Ці не захацела есці, ці не мокранькая, ці не кусаюць камары. Пераставала грэбці, пільна ўслухоўвалася, ці не чуваць плачу. Плачу не было, шыркалі адно косы наводдаль, ды звінела, стрыкала балотная драбната. Усё ж трывала неспакой нядоўга. Уткнуўшы канец грабель у балота, подбегам падалася зноў да дубка. У калысцы было ціха, Верачка спала. Адно некалькі камароў зашылася пад полах, адзін пачырванелы ўжо сядзеў на шчочцы, сагнала, забіла камара, выгнала іншых, супакойная пабегла да грабель. Так было ўвесь дзень. То шастала сенам, то бегла к дубку, мяняла, сушила пялёнку, давала малой грудзей, гушкала, супакойвала, прысынала. Стары глушак, бачачы гэтае бясконцае беганне, зазлаваў, прасіпеў з папрокам: «Што ты это ўсё бегаеш туды? Ляжыць і няхай ляжыць, не зробіцца нічога». Нарабілася, набегалася за дзень так, што ўвечары, даючы грудзей малой, каб хацела, не магла б стаяць. Сядзела, прытуліўшыся да дубка. Усё ж і ў зморы тлела, жыла пяшчота, радасць, ціха, санліва, лагодна вяла: «Люлі, люлі, Верачка, люлі, люлі, маленькая». Вечарам на балоце то там, то тут пачалі збірацца кубкі. Дробныя, большыя, мужчынскія, жаночыя, мяшаныя. Ля калёс, каля вогнішчаў, пад якім-небудзь дубком. Некалькі жанок сышлося да енчыка, ля якога корпалася дзятліха. Пачалося з таго, што па дарозе аднекуль забегла сарока, яна і прывабіла да дзятлішынага агеньчыка цікавасць. Не прайшло і некалькі хвілін, як каля дзятліхі, што варыла картоплю ў казане, растарэквалі з сарокаю ўжо нібыта Ігнаціха, чарнушка ўмачыха, дзятлікавых нявестка Маня, яшчэ некалькі суседак. Захопленыя гамонкаю, яны не зважалі на малога дзятліхі Володьку, тым больш што гаспадара Васіля ля агню не было. Ён недзе паіў коня. Нібыта Ігнаціха пры спачувальным маўчанні жанок прамовіла, што можа яшчэ нічога такога і не будзе, што можа страхі тыя людскія пустое, і ўсе, хто быў пры агні, зразумелі, аб чым яна. І дзятліха ахвотна падтрымала. Добра было б, каб пустое было, каб адумаліся, адступіліся. Сарока нібы чакала гэтага, рынулася адразу: «Не адступяцца, не адступяцца і не думайце». Яна упэўнена напрарочыла: «От толькі вернемся ў хаты, пабачыце, пачуеце, як дома пераначуеце». Пэўне, што не адступяцца так,
разважліва згадзілася Васілёва маці. Куліна, Ганніна мачыха, раптам нецярпліва адрэзала: «Няма дурных, еці няма, а толькі так не кончыцца, не для таго гаворана, чтоб кінуць няворана». Куліна аж гарэла. Это ж дадумаліся. Аддай сваё ўсё, усё, што нажываў век мазалём сваім. Аддай чорту лысаму, а сам астанься як ні з чым, як усё адно голы. Коніка, кароўку, воз, усё падтрымала нібыта Ігнаціха. Землю аддай, насенне аддай, усё аддай, усё, што з дня на дзень набываў, агораў жывучы. Ад бацькі, ад маткі, што асталося, дадала сваю долю Васілёва жонка Маня, што карміла з грудзей малое. «Дзе это відана?» — кіпела Ганніна мачыха. «Кеп усё сяло, як адна сям'я була. Тут і ў сям'і грызешся вечна, брат брата за горла бярэ, а то кеп з чужым мірна. Смех ды годзе!» І ўсё-такі не адступяцца. Не так завязали, чтоб доброй так сказали. Ждуть толькі час, чтоб повесці ў калгас. Не дождутся. А от жа у Алешніках тым часам жывуць неяк. Адгукнуўся дзед Дзяніс, які дасюль нібы і не слухаў нічога, сушыў адно лапці, анучы. Жывуць! Не дай Бог жить кому так. Дед перавярнуў анучу, подблизіў зноў к агню, прамовіў спокойно: «Жывуць тым часам, не паелі адзін аднаго». Жняярку прывезлі, ускочыў у гаворку Володька, радуючыся, што ведае такую навіну. Ён здзівіўся, ніхто на яго навіну не абазваўся словам, нібы не чулі, нават дзед. «Алешнікі, то ще віламі па вадзе пісано. Пажывем, пабачым, па-людску ці па-сабачым». Алешнікі не вадавічы. Дастаючы казан з агню, зазначыла Дятліха: «А вадавічы што? Була я там у тых вадавічах, к залвіцы хадзіла, бачыла». Нібыта Ігнаціха пакруціла галавою. Дамеціха, што падышла пазней за іншых, запярэчыла: «Вадавічы то вадавічы, пра вадавічы няма чаго казаць». «Аге, няма чаго!» — сарока апярэдзіла Ганніну мачыху, гатовую рынуцца ў бой, захапіла гаворку. «Добра ім камуну сваю рабіць было на ўсём гатовенькім. І дом гатовы, і ўсе другія асновы, і хлявы, і свірні. Жывіце, коні і свінні, ўсё гатовенькае. І сад шые такі, на цэлую вярсту сад. І ўсё адно толку з таго», — перабіла сароку Ганніна мачыха. «Радасць таго каму, як яно ўсё чужое, і хлеў не твой, і свірань не твой, і хата чужая, і конікі, і кароўкі, ўсё чужое. Не возьмеш сам, і ўсё па камандзе. Зрабі тое, зрабі другое, хочаш не хочаш, як пры пане». Што па камандзе, то ще не страшно,
было б што есці, давалі б што ў рот несці. На ўсём гатовенькім, панскім, то лёгка, да шэй з помаччу ад казны. Мала што пан аставіў здароў, дык шэй казна коней ды кароў. Дак і ў калгас еты казалі, помач даваць будуць. Ціха згадала худая адны косці зайчыха. Памогуць, дадуць калі крыхотку, дык потом забяруць пудам, налог дзяржаве скажуць. Кеп сваё пры сабе, зноў перабіла сароку Ганніна мачыха. Эдак можна было б яшчэ падумаць, а то сам усё дай ды дай ім, а ад іх табе, можа, дуля, а няўжо што другое. Алешніцкім памагаюць непагано, казалі. Коней прыгналі надысь добрых, з якогось заводу, грошай даюць, і налог з іх не вельмі бралі. Аге, памагаюць, пакуль не запрагуць добра. У глінішчах ускочылі, цяпер круцяцца, як ад заразы, выпісацца хочуць каторыя, дак іх і слухаць не хочуць. Ні коней, ні зямлі не даюць назад. Уламалася мачыха. Ідзі голы ў свет. Васіль, брат мой, упісаўся, дык каецца не перакаецца, а вярнуцца назад няма як. Это і я чуў тым часам ад глінішчанскіх, пацвердзіў дзед Дзяніс. І алешніцкія, і туманоўскія дзержацца і не бядуюць. Хто не бядуе, а хто і бядуе, пра сваё добрае шкадуе. А толькі як хто ў пельку ўскочыў, дак, канешне, і нам. У іх свая, а ў нас свая галава. И это правильно, кивнул дед Дзянис, перакидываючи з руки в руку бульбину, что пекла пальцы. Я думаю, як сабяруць яшчэ на сход, так і рэзаць трэба. Не хочам, не пойдзем. Твар Ганнінай мачыхі быў рашучы, непахісны. Хоть 5, хоть 10 разоў сабіраць будуць. Усё адно рэзаць трэба не хочам. Не жалаем, не хочам, так і сказаць трэба, загаманілі жанкі. Няма чаго тут, не хочам, і ўсё. Зайчиха і дамеціха маўчалі, таілі сваё асобнае, але іх не заўважалі. Іншыя жанкі былі поўныя сваёй рашучасцю, ад якой стала зноў лёгка, ясна на душы. Трывожыцца як бы не было чаго, усё проста было. Не хочам, не пойдзем, і ўсё. Сталі гаварыць весела, без запалу, пра розныя дамашнія дробязі. Амаль у той жа час ля другога агню непадалёк сышлося некалькі мужчын. І групка была выпадковая, і выпадковы агонь раскладзены маткай Алёшы Губатага.
Вячэра ўжо скончылася, матка пайшла да воза ладавацца на ноч, сабіралася спаць, і Алёшава сястра Арына, што дашкрабала чыгун ад прыгарэлага куляша, і сам Алёша, які нешта санліва плямкаў, бы іграючы. Тады прыйшоў Хоня. Звонкі Хоняў голас у момант абудзіў і Алёшу, і яго бацьку, што ўжо ў сне ссаў сваю векавечную люльку. За Хонем вельмі хутка прыбіліся жвавы зайчык, пануры Міця ляснік, ціхі, сумны Чарнушка. Ужо зайчык і Хоня памеркавалі, чаго гэта паклікалі ў сельсавет Міканора, калі з цемры за агнём вырас Васіль у белай кужэльнай адзежы, расхрыстаны, з вуздэчкай у руках. У святле ад агню добра акрэслівалася моцная мужчынская шыя, загрубелы, абветраны твар, хіп неслухмяных шорсткіх валасоў над заклапочаным ілбом. За гэтыя гады валасы яго прыкметна пацямнелі, але, як і раней, пшанічна жаўцелі на кончыках. Над самым ілбом і на скронях яшчэ выгаралыя на летнім сонцы. Васіль з хмурнаватым, цвёрдым позіркам, са сталай паважнай дужасцю ў рухах пастаяў трохі, акінуў вачыма ўсіх, хто быў каля агню, падышоў бліжэй, стомлена апусціўся на траву. Усе глянулі на яго, прымоўклі на момант, сталі адно смаліць цыгаркі. Першы заварушыўся зайчык. Робіш, ліха яго матары, а для каго чорт лысы знае. Васіль нібы ўздыхнуў. Трава ж дабрэнная. Як, скажы ты, калі тая вайна пачалася, такое сена добрае было, успомніў чамусьці Алёшаў бацька, стаў зноў санліва ссаць люльку. Сена годная, абазваўся звонка Хоня. Дзякуй скажуць. Скажуць, нібы пашкадаваў зноў Васіль. Зайчык жвава заёрзаў. Чаго вы, хлопчыкі, у цябе дабрэнныя, дык і ў мяне непаганае. Мой конь твоё з'есть, дак твой маё. Адзінакая выгада. Не будзе ні твайго, ні майго, прахрыпеў Міця ляснік. Аге, напужаў, зайчык узрадаваўся. Такую здыхляціну, як у мяне, дзетачкі, я хоць з кім. Заплюшчыўшы вочы, яшчэ весялей заёрзаў. Тады ж карчаха лімончыка, братачкі, коні, будуць усе адно, як мае. Это непогано, ей-бо. Без меры довольны, тоненьким голоском захихикаў, смяяўся які міг, а раптам ускочыў, нецярпліва, гарэзна затупаў. А мо б ще хлопчыкі і жонкі абагульніць. Ён весело зіркнуў на Хоню, на Алёшу, фыркнуў смехом, чтоб, скажем, мою старую Василю, а Василеву Маню мне, примером, на тыдень.
Мужчыны, не зважаючы на Алёшаву сястру, з радасцю ухапіліся за смешкі. Маўчаў толькі Чарнушка, які за ўвесь вечар слова не выціснуў. Хоня і Міця сталі падбіваць Васіля на спрэчку, але ён толькі хмурыўся. Знайшлі час плясці дурную гаворку. Свет, можна сказаць, ламаецца, а яны хаханькі. Не будзе з гэтага нічога, сказаў панура, цвёрда, калі мужчыны сціхлі. Зайчык пырснуў дурасліва. Унь, бач, хлопчыкі, не хоча мяняцца. Васіль, поўны свайго клопату, зноў перамаўчаў яму. Як хто, а я па-свойму. Голас яго аж дрыжаў, так чулася, хвалявала тое, што выказваў. Я сам па сабе, як канчатковае, непахіснае, адрэзаў, не пайду. Скажу не, і ўсё. У вачах празрыстым, светлым і карым, што глядзелі з-пад ілба, з-пад хмурных броў, гарэла адна безбаязная ўпартасць. Быў так усхваляваны, што не адразу заўважыў, як падышоў к агню нібыта Ігнат, можна сказаць, прыяцель яго. Скажаш, а мо падумай яшчэ, як бы пакпіў Хоня. Не трэба зразу так заракацца. Аге, скажу не, падхапіў з насмешачкай і Зайчык. Скажаш, скажаш, ды толькі, хлопчыкі, паслухаем, што, як возьмуцца добра, як стануць прасіць вельмі. Запяеш шчэ, буркліва напрарочыў Васілю Міця. Не запяю, Васіль заўважыў, прыязны, падатхвотлівы позірк нібыта Ігната, дадаў, сказаў і скажу. Усе скажуць, нібыто, падтрымаў Ігнат. Хоня міг маўчаў, не хацелася зноў заядацца з хадосчыным бацькам, але не ўтрываў. Вы, дзядзька, за ўсіх не кажыце. У кажнаго свой язык є. Не аджавалі. Ігнат зіркнуў на яго злосна. І ты за другіх не вельмі, нібыто. Я за сябе кажу. І я нібыто. Усе ведалі, што Хоня заляцаецца да Ігнатавай хадоські. Жаніх, можна сказаць. Але нікому і ў галаву не прыйшло падсмяяцца цяпер са спрэчкі абодвух. Зайчык зноў насеў на Васіля. От адбяруць голас, ды прыпаяюць, як халімончыку, цвёрдае заданне. Не прыпаяюць. Няма такога закону. Знайдуць, прароча запэўніў Міця. Васіль не думаў сыходзіць з пазіцыі, гатоў быў на ўсё. А і прыпаяюць. Усё адно. Што? Усё адно. Усё адно. Як такое, што жыць, што не, усё адно. Жыць будзеш, звонка заявіў Хоня. Нідзе не дзенешся. І ў калектыў пойдзеш. Не пайду. Пойдзеш, усе пойдуць, і ты са ўсімі. Пойдзеш, пойдзеш, дзетачкі, падтрымалі Хоню, Міця і Зайчык. Не пайду. Васіль запыніўся,
Як даказаць яшчэ сваю рашучасць, непахіснасць сваю, калі на тое не прывязаны тут? У свет пойдзеш, кінеш усё. Васіль перамаўчаў. Што тут сказаць, і так ясна. І чаго это страшыць так калектыў еты? Падумаў голас Хоня. Жывуць жа людзі ў калгасах. Унь алешнікаўцы ці тумановскія. Багата хто, дык лепей як дасюль. Бандарчук з алешнікаў дык смяяўся. Нічога, весялейшчэ, кажа, у купе, памог Хоню Алёша. Весялей і лягчэй. Жнейку з Мазыраўнь прыгналі, насенне адборнае, сартавое выдзелілі, нарады з воласці прыйшлі уже. Ну вот і ідзі ў еты свой рай. А мы, нібыта, так пажывем. Нам і так непагано. Хоня стрымаў сябе. Міця, не здзіўляючыся, не судзячы, адзначыў проста: Хоня гатоў уже хоць цяпер. Пайду. Хоня зацягнуўся, прымоўк раздумліва, не тоячыся, пашкадаваў. Я-то гатоў, а старая ўсё божкая, баіцца. Дзіва што! Заступілася за Хоневу матку Арына. Зайчык узрадаваўся, хихикнуў. А моя родненькие, не, сама рвется ў калектыў, і добра не шкода ей, што нажылі. Якое там у цябе добро, якое, а дзеці? Усіх хоць зараз готова абагульніць. От это сознательная, похвалил Алёша. Мужики посмяяліся трохі і зноў замоўклі. Маўчалі доўга, адно смахталі цыгаркі. Дзіўны быў настрой, і гаварыць не хацелася, і не хацелася разыходзіцца. Як бы не ўсё было сказано, а гаварыць ніхто не мог. Васіль і нібыта Ігнат, які ў другія разы падаліся ад агню ўдваіх. Калі дайшлі да Васілёвага надзелу, сталі, Ігнат сказаў бы мудрасць: як там яно не будзе, а трэба рабіць нібыта. Запасацца на зіму трэба. Карова не захоча знаць нічога, з гаспадарскай сталасцю згадзіўся Васіль. Раздзел 2. Многае з таго, як бачыцца тая ці іншая падзея, мяняецца з гадамі, з тым разуменнем, якое прыходзіць з часам. Ці дзіва, што падзеі, якія хвалявалі курані, намі бачацца багата ў чым інакш, што падзеі гэтыя маглі падавацца і куранёўцам зусім інакш, як нам. Час потым прасеяў усё, паставіў усё на сваё месца. За грандыёзнымі падзеямі, якія гісторыя ўвекавечыла для нашчадкаў, прыціхла, а часам і прапала з увагі тое, што было немаштабным, абыдзённым, што хвалявала аднаго чалавека. Як бы само сабой забылася, што людзям у той час, як і ва ўсе часы, даводзілася штодня жыць абыдзённасцю, што тое дробнае, можа нікчэмнае, на нашу думку, было для іх у аснове сваёй і важным, і вялікім, бо без яго не было як жыць. Свет у куранёўцаў гэта, праўда, найбольш быў не шырокі, не вялікі. Гумно, хата,
вуліца. Але ў гэтым невялікім свеце было сваё вялікае. Урэшце чалавек мерыць усё мерай свайго розуму і свайго сэрца. Можна сказаць, у малых куранях было сваё вялікае. Важнымі і вялікімі былі клопаты, важнымі і вялікімі былі няўдачы, загадкі, вузлы, якія завязвала дзень за днём жыццё. Яны былі такімі вялікімі, што за імі часта не быў добра чуцен гул вялікіх перамен у краіне. Прыціхала чуццё перамен нават у саміх куранях. Тым больш, што багата хто і не хацеў чуць іх, не хацеў глядзець далей за свой плот, сваю мяжу. Для іх усё, што вяла ім доля, малое і вялікае, было жывым жыццём, карэнні якога перапляталіся густа, моцна і блытана. Ім не было відаць тое, што мы бачым за сабой. Для іх усё было наперадзе. Ім трэба было ісці няходжаным полем непражытага жыцця. Ад самага світання ледзь пачынала шарэць балота, хапаліся хутчэй нанова накруціць анушы, падсілкавацца абы чым трохі, ды за косы па вадзе, па мяккай пакошы да мокрай, з шызым важкім бляскам травы. Жанкам пакуль было вальней, але скора і ім, і падлеткам перадыху не было з граблямі, з насілкамі, хутчэй знесці на сухое, хутчэй паварушыць, каб дасыхала, хутчэй скласці ў копы, ў стаі. Да самага вечара, пакуль не напаўзалі густа потемкі, балота было ў клопаце, у руху, у вялікай няспыннай гонцы. Мужчыны і жанкі, старыя і малыя, рупіліся з радамі, з копамі, са стагамі. На другі дзень пад поўдзень стала вельмі парыць. Калі сабраліся пад дубком і возам папалуднаваць, стары глушак прамовіў неспакойна: «На сон хіліць нешта. Кеп дождж не прыгнало». Даганны голас яе дайшоў як бы здаля. Не дачула ўсяго, змора, сон наваліліся на яе адразу ў момант, стерлі ўсе гукі, ўсе думкі. Але калі стары разбудзіў усіх, клопат зноў падвёў Ганну да калыскі. Невясёлая, нямоцная была сёння Верачка. Яшчэ доўга да вечара захмарыла ўсё, пацямнела навокал, завуркатаў наводдаль гром. Глушак падганяў усіх прыбраць хутчэй падсохлае сена, скапіць. Сярод шалёнага гону Ганна похапкам адбегла ад іншых, кінулася к дубку, грудзі занылі ад трывогі. Вера была гараченькая, тварык, цельца пачырванелі, дыхала часцей, цяжэй, як бы змораная. Ганна сказала пра свой неспакой Яўхіму, той выцер пачарнелыя сасмяглыя губы, зморана супакоіў. Духата, от і дыхае так. Тут сам як не задыхнешся. Праўда, душна было вельмі. Аж млосна станавілася ад задухі, у руках, у нагах, ва ўсім чулася слабасць. І з вялікім намаганнем падымала насілкі з сенам, цераз сілу цягнулася да капы, але дачушцы не стала лягчэй, і калі па ўсім балоце, гнучы лозы і гонячы жмуткі сена, пайшоў свежы, шырокі вецер, стала
лепш, здаравей, а Верачка ўсё млела і хапалася дыхаць. Не палягчэла ёй, не астыла малая і ўвечары. Лобік зрабіўся яшчэ гарачэйшы, грудка, ножкі гарэлі. Прастудзілася, ці што? У голасе старога глушака Ганні пачуўся папрок, не ўберагла. Далі папіць малой чабаровага настою, і неўзабаве ва ўсім глушаковым табары чуліся сапенне ды храп. Даўжэй другіх не лажыўся, хадзіў каля Ганны, што гнулася пры калысцы, Сцяпан. Але змора нарэшце ўзяла і яго. Толькі Ганне не спалася. Хілілася над калыскай, услухоўвалася, як малая дыхае, асцярожна дакраналася да Лобіка, усё хацела пачуць, што гарачыня ў верачцы ападае. Укрывала, затульвала з сабой ад ветру, вецер быў неспакойны, халодны, як крынічнай вадою абліваў шыю. Прыйшлося сцягнуць на сябе посцілку. Амаль увесь час, а нядобра, трывожна шумеў дуб, пахла навальніцаю. Чаканне яе таміла душу. Але зіхала і грымела ўсё наводдаль, нібы навальніцы хацелася больш памучыць яшчэ, падыходзячы. Няхутка набліжаліся бліскавіцы, паволі раслі, мацнелі грамы і ўсё ж падступаліся, гразіліся. Вось ужо сталі заходзіць збоку, як бы акружаць. Ветер таксама нібы цешыўся людскім неспакоем. То ўціхаў на хвіліну, то налятаў з новым шалам, біў вільгаццю і холадам. Старыя даўно не спалі, гнуліся побач з Ганнаю, хрысціліся на кожны бляск, кожную грымоту. У водбліску маланак верачын тварык здаваўся белым-белым, без крывіначкі. А малая таксама не спала, але вочы, ледзь расплюшчаныя, глядзелі неяк безуважна, як бы поўныя сваёй турботы. Не бойся, и это Илья катается. Илья, пророк, тулила малую, ласкава і трывожна шаптала ёй Ганна. Ён добры, ён малых не чапае, ён толькі здаецца такі страшны, а напраўду ён добры, добры. І ў громе чула, як цяжка, часта дыхае Верачка, хоць словам, хоць чым-небудзь хацела памагчы малой. Ужо блізка да раніцы прорваўся, загуў вакол дождж, спорны, але нядоўгі. Калі ж ён сціх, бліскала і грымела далёка. А раніцай усё паравала. Усё балота было як у дыме, прасветленым сонечнай яснасцю. Блішчала зоркамі раса на траве, вода на дубах, на кустах лбазы. Усё, здаецца, зіхцела, зычыла радасць. Дзень ішоў пагодны. У сонечнай весялосці глушакі хутка як бы забылі пра бяду. Косы Сцяпана і Яўхіма ўядаліся ў мокрую траву са смакам. Глушачыха і Халімон нібы помаладелыя, разварушвалі і разварушвалі копы, пераварочвалі рады. Стары, сухенькі, метуслівы, хапаўся сам і падганяў іншых. Усё баяўся ўпусціць час, божкаў, каб пратрымалася надвор'е. У Ганны ж граблі валіліся з рук. Раз-пораз кідала іх і стомленая, важкая ад бяссоння і трывогі, праставала да дубка, да калыскі. Усё чакала, што верачцы палягчэе.
А дачушцы было горш і горш, дыхала часцей і цяжэй, аж задыхалася. За ёй падышоў, пастаяў са спачуваннем каля Ганны, каля малой Сцяпан. Не сказаў нічога, толькі ўздыхнуў, патупаў да воза, падняў біклагу напіцца. Падбегла, пабедавала старая, але праз хвіліну кінулася да грабель, баючыся трапіць на Халімонаў гнеў. Падышоў быў на момант і Яўхім. Ганна чакала, што падтрымае неяк, параіць што-небудзь. Ёй так патрэбны былі цяпер добрае слова, падтрымка, але Яўхім адно прамовіў: «Перахварэе, здаравей будзе». Поўная адзінокасці і непадзеленай трывогі Ганна раптам кінулася да сваіх. Калі бацька, уткнуўшы касё ў купіну, у змакрэлай на грудзях і пад пахамі сарочцы стаў побач, яна пачула сябе малою, бездапаможнаю, ледзь утрымалася, каб не заплакаць, але не заплакала. З дзіцячай надзеяй і давер'ем павяла мачыху і яго да Верачкі. «Абы гарлавой не было», — сказала мачыха, прыгледзеўшыся да малой, якая аж роцік раскрыла, хапаючыся дыхаць. Яна як бы пашкадавала Ганну, але, здаецца, не павінно. У гэты момант Ганна чула ў ёй сваю добрую, шчырую маці. У горы яны раптам сталі блізкімі і роднымі. Бацька параіў Ганне: «Як не палягчэе, трэба па знахарку». «У Юравічы трэба», — адгукнуўся Андрэй Руды, спрактыкавана зазіраючы пад полах. Ніхто не заўважыў, калі ён падышоў, і ніхто не ведаў, як ён мог дачуцца, што тут можа спатрэбіцца яго парада. Але ніхто і не здзівіўся таму, што ён тут, што ён раіць, ці многа было ў куранях спраў без Андрэевых парад. «У Юравічы», — паўтарыў ён павучальна. «Доктар Янушкевіч там е такі, так скаць, свяціла на ўвесь свет, у Мозыры знаюць». «Можна і к доктару», — згадзіўся бацька. «Коні ў Яўхіма добрыя, у мент занясуць і ў Юравічы». «Занясуць та занясуць», — пакруціла з нейкай загадкай мачыха. «А толькі ці на дабро? Знахарка дело пэўнае, усякі знае. Темнота наша, выдумляем, чорт знае што!» Андрэй стаў гарачыцца, горача сказаў Ганне: «Едь, не сумнявайся, ад любой хваробы ўраз вылечыць. Толькі, следовательно, чтоб не поздно прыехала». Стары глушак, які таксама падышоў, слухаў, адгукнуўся строга: «Не апознімся, калі трэба будзе». Было чуваць, стары ледзь хаваў злосць на Рудога. Прыпёрся, настаўнік галапузы, уткнуў свой нос. І на Чарнушкавых глядзеў не вельмі каб ветліва, і Ганнай быў недовольны. Сама рабіць не робіць, ды яшчэ ўсякіх падказчыкаў водзіць. І Чарнушкі, і Руды, чуючы гэту глушаковую непрыхільнасць, хутка пачалі моўчкі няёмка разыходзіцца. Адна Ганна не паддалася вяленню старога, як бы нават і не лічыла вяленне гэтае вартым увагі. Жыла толькі сваёю трывогаю, якая была вышэй за ўсё,
адна меркавала і загадвала, што рабіць. Паспрабавала накарміць малую, але тая грудзей не ўзяла. Захінуўшы полах, поўнячыся неспакоем, рашучая, Ганна падалася не да Грабель, а да Яўхіма, што зацята вымахваў перад сабою касою. Стала перад ім, колючы сухімі, нядобрымі вачыма, выціснула, як бы патрабавала: «Гарлянка, можа, у яе». А Яўхім стомлена павёў плячыма, перагнуўся трохі назад, хацеў разварушыць здзервянелую спіну. «Шчэ што выдумаеш? Пабачыў бы, якая яна. Бачыў уже, няма ў яе ніякай гарлянкі. Застудзілася, потная, от і ўся гарлянка, задыхаецца ж. Прастудзілася, от і дыхае так». А ён правёў рукой па касе, сцёр прыліплыя мокрая травінкі. Яму, бачыла Ганна, хацелася кончыць гэту гаворку, але яна як загадала: «К доктару у Юравічы трэба павесці. Там кажуць, добры доктар». «Трэба дак трэба», — раптам згадзіўся ён. Тут жа павёў позіркам у бок старога, дадаў: «Падажджэм толькі да вечара». «Чаго ждаць?» «Падажджэм», — цвёрда сказаў ён. «Пабачым». Яўхім апусціў касу ў траву, як бы даў знак, што гаворка скончана. Няма калі тут растарэкваць попусту. Вечарам дачушцы не было лягчэй. І калі пасёрбалі баршчу ў потімку, Яўхім сказаў старому, што трэба нешта рабіць. Сцяпан адразу ўхапіўся за Яўхімавы словы, заявіў, што трэба зараз жа ў Юравічы ці ў Загалле. У Юравічы ці ў Загалле? Стары скрэктам падняўся, кінуў нелагодна з папрокам: «Сена унь, гніе! Да ранку можна вярнуцца. Вернешся, пусцяць яны. Месяц потом дзяржаць будуць, ды скажуць яшчэ, адну малую не можам, і матку яе трэба, чтоб даглядала. А матцы скажуць: вазіць трэ есці каждый дзень». Не скажуць, абыдуся я, калі на тое. «Я магу збегаць», — сказаў Сцяпан. «Дарога недалёкая». Бацька нават не зірнуў на яго. «Абыдзешся». У старога ўсё расло раздражненне. «І то цяпер гаворыш, абыдзешся. А пасядзіш, выгуляешся». «Дзе это я выгуливаться буду? Что вы говорите?» «Знаю, что кажу. Дзе буду. Ведамо, дзе. Там, куды весці просишь. Куды ехать советують советчики всякие». «Боже мой, ці вы не бачыце нічога?» Ганну брала роспач. Вішнёвыя вочы сталі вільготныя, са страхам, з горам выпаліла: «Ці вам усё адно, што будзе?» «Это табе усё адно», — ускіпеў глушак. «От прыдбаў нявестку на сваю галаву, і это ты не бачыш нічога». Задыхаецца ж саўсім, трацячы рэшткі надзеі, што стары злітуецца, крыкнула Ганна. «Не задыхнецца!» — крыкнуў і стары. «Вы ўсё, як знаеце, загадзе», — запярэчыў Сцяпан. «От жа, дзіцятка, няма таго, каб шанаваць, падтрымліваць бацьку. Таксама на бацьку кінуцца рад.
Знаю, злосна зіркнуў на Сцяпана стары. І ён тут жа стрымаў сябе з годнасцю і мудрасцю чалавека, які ведае, як усё павінна ісці, прасіпеў разважна: Бог захоча, дык будзе жыць. А як не ўпадабаецца Богу, то ніякі доктар не паможа. Халімон стаў мармытаць малітву, хрысціцца. Ганна, слухаючы гэтае мармытанне, падумала са злосцю: малітва адна, пэўна, каб пагода добрая была заўтра. Яна знарок не глядзела на Яўхіма, які, абапіраючыся аб калёсы, пабліскваў цыгаркаю. Паліла крыўда на яго, хоць бы словам адгукнуўся, падтрымаў. Цяжка было загаварыць з ім, але ўсё ж не вытрывала. А ты што ж маўчыш? Ці табе это? Аб што? Ён не спяшаўся адказваць. Агеншык цыгаркі зазырчаў і раз, і другі. Першым ён загаварыў спакойна, роўна, як з меншаю: А я не люблю плясці попусту. Дачка памірае, а табе ўсё попусту. Цыгарка зноў зазырчала. Першым ён прамовіў: Не памірае і не памрэ. І няма чаго тут трэсціся ды кідацца на ўсіх. На вас кінешся, вельмі вы заварушыцеся, вам абы сена не папрэло. Ганна загаварыла парывіста, рашуча: Адна пайду, на руках панясу, і не трэба мне нічога вашага. Ніякіх вашых клункаў не трэба. Пляцеш немаведама што. Яўхім недовольны кінуў цыгарку, плюнуў. Уже чорт знае, чаго ўбіла ў голову сабе. Загадзя уже малое ў магілу кладзе. А вам і страху мала. Вам аб адном страх. Душачыся слязамі, напала яна зноў на Яўхіма, не скончыла. Глушак стары перапыніў малітву, загадаў люта: Ціха ты! Не бачыш? Малюся! Ён помаўчаў, прасіпеў разгублена: Збіла са ўсім, паганка! Закрычаў: Волі багато узяла! Ае, багато! У вас возьмеш яе! Як гаворыш са мной? Глушак быў ужо, здавалася, гатоў кінуцца на яе з кулакамі. Яна сказала зацята: Так, як і вы са мною. Ён, можа б, і кінуўся, калі б за Ганну не ўступіўся Сцяпан. Гнеў старога глушака пайшоў і ў другім кірунку. Зноў гэты смаркач утыкае нос свой куды не трэба. У той жа момант Халімон учуяў нядобрае Яўхімава маўчанне. Чорт яго ведае, што выкіне гэты, толькі крані яго жонку. А тут Халімоніха ўперлася ў грудзі старога, пачала версці штосьці супакойлівае, прымірэнчае. Глушак адно злосна ўпікнуў Яўхіма, прывёў дабро ў хату, прыдбаў роднаму бацьку. Усе перамаўчалі яму. Не далі Ганне пайсці з малой. Яўхім сілком адарваў ад калыскі, стаў на дарозе. Бачыла, не пусціць да дзіцяці, не дасць верачкі. Зразу ж за ім Халімоніха насела на Ганну з угаворамі, з папрокамі. Выдумала перціся сярод ночы ў такую далеч, цераз лясы, цераз балоты. То ж, каб да Захарыхі знахаркі дайсці, колькі
папяцца трэба. А пра загалле ці Юравічы і казаць няма чаго, ночы цэлай мала. І дужаму дзіцяці дарога такая пакута, а як жа можна рызыкаваць хворанькай, якой і ў калысцы нядобра. Ганна ведала, старая гаворыць праўду, і ўсё ж не ўседзела б Ганна. Страшна ісці ў дарогу, але яшчэ страшней сядзець вось так, склаўшы руки, глядзець, як марнее, гіне на вачах малая. Там, у цёмнай далёкай дарозе, хоць рызыка, затое ж недзе за ёй і надзея, палёгка вершцы, ратунак. Не паглядзела б Ганна ні на што, панесла б беражліва дачушку да гэтай надзеі, каб Яўхім не заявіў, што калі да ранку верачцы не стане лепш, возьме коней і завязе сам, хоць к Захарысе, хоць у Юравічы. Усю ноч Ганна не шчыняла вачэй над калыскай. Некалькі разоў давала верачцы грудзей, але тая не брала. Ганна душила страх, старалася не траціць спадзяванку, што вось-вось бяда пачне цішэць, перастане дачушка гарэць, кідацца, задыхацца, і баялася бяды і не верыла ў яе, у жорсткасць, бязлітаснасць лёсу, не хацела, не магла паверыць, што можа здарыцца страшнае, ад адной думкі, пра якое ўсё халадзела ўсярэдзіне. Не чуючы ніадкуль падмогі, вымушаная сядзець, чакаць, што прысудзіць лёс, увесь пал анямелай ад страху з трывожнай упартай надзеяй душы аддавала малітве. Усё залежала ад Бога, ад яго літасці, яго чуласці. Калі малілася, думала пра Бога, цешыла сябе, ён усемагутны, справядлівы, заступіцца, не дасць у крыўду. Не можа ж быць, каб ён не зжаліўся, каб адабраў у яе самае дарагое, адзінае, што яна мае, чым толькі жыве. Якіх ласкавых слоў не нагаварыла яна малою гэту на ўсё жыццё помную ноч, і бадзёрыла, і абнадзейвала, і абяцала: яшчэ трохі пацярпі, ужо небагата асталося. Хутка будзе добра, прасіла, маліла, у роспачы хілілася над дачушкай, якая ўсё хрыпела, задыхалася, зноў і зноў давала малой грудзей, усё не траціла надзеі, што возьме, пап'е, падужэе верачка, але дачушка не брала, не піла. Ніколі ў жыцці не было ў Ганны такога гора і такой любасці, такой прагі аддаць усю сябе другому, каб толькі яму хоць трохі палягчэла. Як і рвалася, хапала паветра гарачым агністым роцікам, як пакутавала бедная дачушка, як дужалася з зацятай хваробай маленькая, такое кволае, згаладалае, аслабелае цельца. Вось-вось нямела ад страху Ганна не вытрывае, здасца, сціхне без сілы. Малая ўсё кідалася, ўсё хапала паветра, змагалася за жыццё. Як у страшным трызненні была тая ноч. І духата з вечара, і налёты халоднага ветру сярод ночы, і бляск маланак, і грымоты, і дождж, шумлівы, халодны. Усё гэта было нібы тым жа трызненнем, усё спляталася з надзеямі і адчаем той бясконцай ночы. Верачка перажыла ноч. З хвіліны на хвіліну павінна было паказацца сонца. Балота, лес, свет цэлы чакаў, калі яно выблісне, зазяе. У чаканні гэтага хараства штосьці новае, абнадзейлівае зацяплела ў душы Ганны. Яўхім устаў, ускінуў аброці на плячо і пацёгся па коней. Значыцца, хутка ў дарогу, дзе верачына збавення.
Можа, гэты дзень будзе шчаслівы, дай Бог, каб ён быў шчаслівы. Ганна ўжо намерылася сабраць, што трэба ў дарогу, калі Верачка трудна захрыпела, напружылася, як бы хацела ўзняць галоўку, аж выгнулася ўся, раз, другі і сціхла. Ганна глядзела на яе няцямна, не разумела, не верыла. Малая не дыхала. У Ганны самой сцяло дыханне. Сама на нейкі час перастала дыхаць. Адно глядзела дачушка, хоць бы варухнулася. У вачавіткі з кволага тварыка стала хутка спадаць чырвань, лобік, шчочкі, насок хутка бялелі. «Верач!» — застраў у горле жахлівы крык. Дзіўна паслабелымі рукамі схапіла, прытуліла яе яшчэ цёплую, яшчэ нібы жывую, прытуліла да сябе, як бы хацела аддаць ёй сваю цеплыню, утрымаць жыццё. «Верачко, дзіцятачко, донечка моя, не трэба, не трэба!» — шаптала, стагнала, маліла, чуючы адно: Верачка халаднее. Не ўбачыла, як узышло сонца, як усё зазіхацела тысячамі зорак расінак, не пачула, як пад'ехалі калёсы, не зразумела, чаму Яўхім сказаў: «Ну вот, можна ехаць». На могілкі за маленькай сасновай труной і дубовым крыжам, зробленымі чарнушкам, ішло толькі некалькі чалавек, чарнушкі і глушакі. Людзям не было калі хаваць. Усе былі ў лузе. Ганна сядзела на возе над незачыненай труной, як бы абдымала яе рукой. Галава яе была схілена, сонца паблісквала ў шаўкавістых валасах, пасма якіх, непрыбраная, звешвалася на лоб. Вочы яе, сухія, гарачыя, нязводна глядзелі на малую. Верачка, блізкая і недасяжная, ляжала сярод валошак, пакладзеных Сцяпанам. Другія суткі не зводзіла Ганна вачэй з роднага тварыка, не верыла, не магла згадзіцца, што неўзабаве тварык гэты мусіць назаўсёды знікнуць. Яна не заўважала, як калёсы ехалі да могілак, ківаліся ў няроўных каляінах, заўважыла толькі, што Верачцы ляжаць стала нядобра, ківае яе, водзіць яе туды-сюды. У адным месцы калёсы, аб'язджаючы яму, вельмі нахіліліся, і ў Ганны аж пахаладзела ў грудях, калі ўхапіла, падтрымала Верачку, каб трохі упала б, пабілася б балюча дачушка. Каля могілак калёсы сталі, мачыха ўзяла Ганну за плячо, гаворачы ласкавыя, суцешлівыя словы, мягка адарвала ад малой, памагла ступіць на зямлю, павяла могілкамі сярод старых і новых крыжоў, прышчаватых верб і разгалістых сосен. У зарасніку маладых акацый між нізка густога галля зеўрала ў цяністым прыцемку свежая яма засыпанымі берагамі, чырванелі на ўзгорках пяску сыраватыя грудкі гліны. Ганна рабіла ўсё як у бяспамяці, толькі вочы жылі, з нямой пяшчотай, з крухай глядзелі, не адрываліся ад малой. Яна моўчкі стаяла з мачыхай, калі здымалі труну, ставілі на зямлю, калі поп казаў штосьці, моўчкі паслухмяна падышла развітацца з малой. Прытулілася да тварыка, хвіліну паляжала побач,
але, як мачыха ўзяла за плячо, паслухмяна паднялася. Калі ж бацька ўзяў вечка і хацеў накрыць дамавінку, з Ганны без памяці як бы спала раптам. Яна як бы ажыла, у момант, нібы пры бляску маланкі убачыла пясок, гліну, цёмную зеўру ямы, убачыла, даўмела нанова, жахнулася, вырвалася з рукі мачыхі, поўная роспачы і нястрыманай сілы, з крыкам кінулася да труны. Не! Яна упала на зямлю, абхапіла дамавіну, прынікла да малой, шаптала, задыхалася ад гора, ад любасці. Не дам, не дам дочачку маю, кветачку маю, мальвачку маю, не дам, не дам. Вяргінечку маю, півонечку маю малую, не дам, не дам. Яўхім хацеў падняць яе, але яна адштурхнула яго, упала на дамавіну зноў. Не дам, не дам. Тады падышоў да Ганны бацька, лагодна схіліўся. Ганно. Яна зноў стала бязвольная, нема, незварушна глядзела, як накрылі века, што схавала, назаўсёды аддзяліла ад яе родны твар. Калі бацька прыбіў века цвікамі, стары глушак падцягнуў пад дамавіну з двух краёў вяроўкі. Стары і Сцяпан пачалі спускаць на вяроўках труну ў яму. «Опускай! Опускай!» — сіпеў Сцяпану спалоханаму, няўпраўнаму стары. «Ці заснуў?» З краю ямы цурчэў, асыпаўся пясок. Калі дамавіна легла на дно, Сцяпан спыніўся, не ведаючы, што рабіць з вяроўкай. Стары недовольна буркнуў, каб пусціў яе, выцягнуў, акуратна, дзелавіта зматаў. «Кінь грудку на дамавіну!» — шапнула Ганне мачыха, і яна ўзяла камячок, квола, без сілы, выпусціла ўніз. Пачула, як стукнуў камячок, адступіла і раптам ціха, без сілы, аб'ехала на зямлю. Каб трохі упала б, ледзь намаглася ўтрымацца. Бацька заўважыў, што ёй пагана, стаў побач, паклаў руку на плячо, быццам супакойваў, даваў сілу. Стукалі, стукалі грудкі, спачатку моцна, гулка, потым мякчэй. Яўхім кінуў некалькі жмень. Сцяпан ухапіў жалязняк, што тырчаў у баку, як бы спяшаючыся кончыць усё, стаў сыпаць зямлю на дамавіну хутка, без перадыху. Неўзабаве на тым месцы, дзе была Верачка, гарбацілася толькі горка свежай зямлі, ды тырчаў новы крыж. Стары глушак прымяў зямлю, падсыпаў, падраўняў, перахрысціўся. Момант пастаяў ціха, потым зірнуў так, нібы паказваў: «От і ўсё, можна і вяртацца, памянуць нябожчыцу». Пакорліва, разважна прамовіў: «Бог даў, Бог узяў». Ён намерыўся ісці, калі Ганна раптам узнялася, ніжучы гарачым шалёным позіркам, ступіла да яго. «Это вы! Вы!» Ён, нельга сказаць, каб збянтэжыўся, але стаў. Перахрысціўшыся цярпліва, пакруціў сухенькаю галавою. «Ашалела, дурная, сама не ведае, што вярзе.
Подскочила мачеха, хотела супокоить. Але Ганна слова не дала сказаць ёй. Поўная крыўды, болю, нянавісці, гневу, што душылі яе, выдохнула зноў зацята, люта. Вы загубілі донечку маю, загубілі. Стары кальнуў яе злым, вострым позіркам. Гора горам, а трэба ведаць, што гаворыш. Такое страхоцце ні за што ўзвяла. Быць бы большай бядзе, калі б глушачыха, што хвіліну назад стаяла над магілкай са слязамі, не заўважыла, як ад калёс нядобра рашуча ступіў да бацькі Сцяпан. Кінулася да сына, уткнулася ў грудзі, утрымала, ледзь утрымала. У час умяшалася ў звадку, і мачыха Чарнушкаў сілком адвяла Ганну ў бок за акацыю, загаманіла, затлуміла словамі. Старога Халімона супакоіў сівенькі, разважны поп. Узяў глушака за локаць, прымірэнша, па-старэчаму улагодзіў. Не бярыце вельмі да сэрца, мала што скажа жанчына з няшчасця. Ён яшчэ нешта лагоднае гаварыў, ведучы старога з могілак. За папом і Халімонам глушачыха павяла Сцяпана. Яўхім, які завяртаў назад калёсы, пазваў Ганну. Але тая нават не азірнулася, нібы і чуць не хацела. Ён пастаяў, пачакаў трохі, упрошваць не стаў, пазваў мачыху. «Ідзі», — сказаў мачысе бацька, — «мы потом». Як вам лепей, мачыха паволі бы пасля цяжкай, сумленна зробленай працы пайшла да Ганны. Яны асталіся ўдваіх. Ганна не лямантавала, нават не плакала. Седзячы на коленцах, ціха, гайдаючыся, як лазіна ад ветру, горбілася, журылася над такім яшчэ незвычным гарбком зямлі. Сонца выйшла з-за галля, паліла ёй ненакрытую галаву, але Ганна не чула. Доўга моўчкі стаяў і бацька. «Хадзем уже!» — нарэшце зварухнуўся ён. «Усё адно не вернеш». «Не пайду я!» — не адразу хрыпата адказала яна. Помаўчала, дадала цвёрда: «Не пайду к ім». Доўга угаворвала яе мачыха вярнуцца к глушакам, к чалавеку свайму. Ганна не крычала, што не пойдзе, не гневалася, таропіла адно нязводныя, невідучыя вочы і маўчала, бы не чула нічога. Мачыха гаманіла, потым з лагоднай гамонкай прыбрала ёй раскіданыя валасы, завязала хустку, як хворую, падняла пад руку, вывела з хаты. Пад руку павяла па зачырвоненай заходным сонцам вуліцы, крок у крок тупала побач, баялася, адумаецца, выкіне зноў што-небудзь несамавітае. Але Ганна не выкінула нічога. Цягнулася, як сама не свая, як звар'яцелая, таропіла вочы. Ціха ўвайшла ў глушакоў двор, моўчкі, паслухмяна ўлезла на ганак. Каля дзвярэй прыпынілася
абапершыся аб вушак, павяла вачыма, хацела штосьці даўмець і не магла. Мачыха адчыніла дзверы, пад руку увяла яе ў сенцы, у хату. З лагоднай гамонкай палажыла на ложак, накрыла світаю. Яшчэ як уваходзіла, прыкмеціла на двары старую карчыху і Сцяпана, іх пільныя позіркі. Уладзіўшы Ганну, пастаралася сцішыць згадку пра нядобрую спрэчку, прымірыць. Ад Ганны адразу пакіравала на карчоў ганак. Ступіўшы ў Глушакову палавіну, знарок ветліва, зычліва дала добрый вечар. І калі ёй адказалі, прыязна, як бы нічога і не было нядобрага, завяла. Такі ж, пэўна, і добры вечар еты. Хоць бы хмарка дзе, як раней. На дождж і не паказуе. Добрая пагода будь мае. На дождж, кажу, і не паказуе. Дай Бог, кеп не было. Адгукнуўся стрымана Глушак. Не будзе, пагода ўжо будзе, па ўсяму відно. Мачыха сядзела, гаманіла з Глушачыхай, з Глушаком, чапляла часам маўклівага, ваўкаватага Яўхіма, усё намагалася палагодніць, прымірыць усіх з Ганнаю. Гаварыла знарок не аб спрэчцы, цешыла добрай, прыемнай гаворкай, зычлівасцю, усмешкай. Толькі нібы мімаходам упляла некалькі слоў пра Ганну. Не думайце, бо чаго, не бярыце да душы вельмі. Ета ж і раней гарачая була, не дай Бог, а тут гора такое. Гора, канешне, паківала Халімоніха. Глушак прамаўчаў, было відаць, таіў яшчэ крыўду, і Куліна не стала рызыкаваць. Спрытна перавяла гамонку ў надзейную мірную каляіну. Не ўсё адразу. Яшчэ раней заўважыла, як пад'ехаў пад акно запрэжаны Сцяпанам конь, запыталася: «Вы, ета, нібы на ноч на луг собираетеся?» «Собираемся. И это добро, чтоб зранку узяться, а то ж бяда бядою, а делу не повинно стоять». 2 дні і так пропало, панура промовіў Глушак. Мачыха адразу подхапіла: «Ды ў такую пору!» «Канешне, якая там работа була учора?» — разважила Глушачыха. «Калі малое павезлі. Аге ж, так толькі, для прыліку». Мачыха бачыла, што Глушаку не сядзіцца. Чаго добрага зазлуе, гаворка добрая яе ні на што пойдзе. У час паднялася: «Ну, дай-ка, вы уже собирайтеся, и дай Бог, чтоб у вас усё было по-людску». Перад тым, як ісці дадому, мачыха зазірнула ў палавіну, дзе была Ганна, паўздыхала, параіла яшчэ, каб не перажывала вельмі за тое, што ўжо не вернеш. Ганна, якая ўсё так жа ляжала на ложку, быццам сляпая, нават не зварухнулася. Але мачыха выйшла на вуліцу са спакоем чалавека, які, як мог, уладзіў бяду. Нічога, пройдзе, вылечыцца,
і не такое зарастае з часам. Хутка пасля таго, як яна сышла, глушакі сталі выпраўляцца ў дарогу. Глушачыха вынесла хлеба, глушак наліў свежай вадой беклагу, Сцяпан па бацькаваму загаду збегаў нарваў цыбулі. Калі ўсе сабраліся ля воза, стары глянуў на Яўхіма. А яна што, не паедзе? Глушачыха пашкадавала. Не да таго ёй, не чапай. Скажы ёй, строга загадаў Яўхіму стары. З джэм? Скажы, тато, вы, праўда, не чапайце, заступіўся за Ганну і Сцяпан. Маўчы, не ўтыкай носа. Яўхім прашаргаў лапцямі ў хату. Калі ён убачыў Ганну, маўклівую, самотную, вінаватасць лягла на душу, але халадок, што даўно жыў між іх, звыкла стрымаў шчырасць. Хватить уже. Что упало, то и пропало. Сколько не бядуй. Дак і бедаваць няма чаго вельмі. Без пары ў магілу лажыцца. Яна не сказала нічога. Шкадаванне раптам размякчыла яго. Яўхім сеў побач, палажыў руку на яе плячо, прытуліў галаву. Яна не адгукнулася на гэты знак яго пяшчоты, не прыгарнулася і не адхілілася, не скінула яго руку. Яго як бы і не было. Паедам, пастараўся не заўважыць ён непрыхільнасці да яе, што абудзілася ў душы. А то ты звядзешся тут, адна, са сваімі думкамі. На людзях будь трэба. Яна маўчала. Ён сказаў цвярдзей: «Поедам». Тады яна расшчапіла губы, выціснула: «Не поеду я. Бацьку ждзе. Усё адно». Потым, як казала, пачуў: гаварыць больш лішне, не поедзе. Зняў руку, падаўся на ганак, стрымліваючыся, сказаў старому: «Чуе сябе пагану, гаворыць». Стары недовольна памыляў губамі і загадаў ехаць без яе. Ён узлез ужо на воз, калі Яўхім падаў думку, што трэба было б, каб хто-небудзь астаўся, каб часам не ўчыніла чаго над сабою. Думаў, здаецца, што бацька пакіне яго, але стары раздражнёны сказаў астацца Сцяпану. Да рана кінуў Сцяпану з воза. Рана, чтоб на балоце быў. Ён крыкнуў Яўхіму ехаць хутчэй з двара. Сцяпан не пайшоў у пакой, дзе была Ганна, не наважыўся. Лежачы на палку ў бацькавай палавіне, толькі слухаў цішыню ў тым баку, дзе Ганна сядзела ці ляжала. Сцяпану было шкада яе. Хоць і не бачыў і не чуў яе за сцяною, адчуваў Ганну так, нібы яна была з ім. Ведаў, як ёй балюча. Яму самому балела, як ёй. Даўно спачуваў ёй Сцяпан. Яшчэ з тых дзён, калі яна
асцярожная, старанная, толькі пачала хадзіць у іх хаце. Можа, нават ад той яе першай спрэчкі з Яўхімам, калі да яе лез са сваімі п'янымі заляцаннямі крывароты. Сцяпан потым не раз заўважаў, як цяжка прывыкае яна да нязвычнага ёй парадку, прыжываецца ў новай сям'і. У іх ніколі не было асаблівых, шчырых гаворак. Яна ніколі нікому не скардзілася, таілася нават, што ёй цяжка, але і без гэтага ўсяго Сцяпан добра бачыў, як душылі яе работа без перадыху, панурасць і скупасць і прагнасць іх. Бачыў Сцяпан штодзень пры дні, як з жалезнай клеткі ірвалася яна адсюль, з іх хаты да сваіх, на волю. Ірвалася, але хавала свае парыванні, стрымлівала, прымушала сябе трываць. Яго і самога таміла тут. Самому нудна было у роднай хаце пасля таго, як бацька не пусціў больш у Юравічы, сарваў з вучобы, калі ён, Сцяпан, толькі абвык увайшоў, можна сказаць, у смак. Начамі ў духаце бацькавай хаты сніліся юравіцкія горы, школа перад самым схілам, за вокнамі якой шырока жаўцелі і шарэлі пяскі і сінелі хвойнікі за прыпяцкай грады. Сніліся як шчасце, што ўжо ніколі не вернецца, паходы з юравіцкімі таварышамі на вольную Прыпяць, дзе так міла плюскоча вада каля берага, дзе так прыемна бярэ за лыткі вадзяны халадок. Пасля той волі, прастору, ці ж лёгка яму ў гэтай цеснаце, нудзе, калі толькі і ведай капацца ў зямлі, у гнаі, без радасці якой, без надзеі. Ці ж мог ён не бачыць, што і ёй нялёгка, горка. У іх жа была, можна сказаць, адна доля няволя. Тое, што ён трапіў у бяду, заступіўшыся за яе, за Ганну, яшчэ нібыта радніла. Сцяпану, хоць ён не толькі не казаў ёй, але і не прызнаваўся самому ў гэтым, Ганна была самым блізкім, дарагім чалавекам. Ён быў давольны, калі яна цешылася чым-небудзь, смуткаваў, калі яна смуткавала. Ён захапляўся спрытам Ганны, зачарована лавіў удалыя, калючыя яе слоўцы. Які ў яе дасціпны, востры язык, як яна, загарэўшыся, умела абсякаць Яўхіма адразу некалькімі словамі. Якая яна хорошая! Вочбы, здаецца, не зводзіў з яе мілага твару з прыгожымі, смуглявымі выпінкамі шчок, з як бы ганарлівым носам, са зграбным, акуратным падбародачкам і гарачымі, выгнутымі вуснамі. А вочы яе вішнёвыя, увесь час неспакойныя вочы, у якіх то смутак, то бляск насмешкі, то затоены боль. Што яны адны маглі рабіць са Сцяпанам? Дзіўны бацька не мог даўмець, чым яна ўзяла Яўхіма. Ды яна каго хочаш прывабіць, заваражыць можа. Скажы яна адно слова Сцяпану, і ён, здаецца, пойдзе за яе ў агонь і ў ваду. Можа, не было б гэтага жадання, гэтай ласкі да Ганны, калі б было ёй добра, калі б бачыў, што душа яе поўна сваім шчасцем, калі б не заўважыў, што і Яўхім
маўклівы, пануры, затоены ў горкай злоснай недовольнасці, рэдка-рэдка, калі гляне на яе радасным, замілаваным вокам. Чуў, не раз пераконваўся Сцяпан. Не любіць яна Яўхіма. Так толькі трывае. І ў Яўхіма якая любоў, калі ў той любові не столькі дабраты, колькі крыўды і спасцярожлівасці. Не адзін раз хацелася Сцяпану дакрануцца да яе рукі, пагладзіць супакойліва, сказаць ласкавае, добрае слова, але з гэтым лезла, вярэдзіла душу важкая вінаватасць. Нядобрай, грэшнай чуў гэту неадступную ласку да братавай жонкі. Дакараў, лаяў сябе, ведаў, што грэх і здрадніцтва ласка да Ганны, а нічога не мог зрабіць, каб з гэтай бядою ўправіцца. Не адступала, тачыла душу развага. А чаму грэх, калі яна не любіць Яўхіма? Не любіць Яўхіма. І ўсё ёй тут нялюба. Вырвалася б з радасцю, пайшла б, куды вочы глядзяць. І ён, Сцяпан, мог бы пайсці з ёй, куды зажадала б. Абы воля, абы прастор, абы разам, няхай толькі слова скажа. Але яна не гаворыць гэтага слова, нібы і не заўважае нічога. Думае, мабыць, што ён проста брату прыяе. Цяпер ёй так цяжка, усю ўцеху страціла. Ёй так трэба цяпер апора, апора і воля. Там, у другім месцы, нішто не напамінала б ёй пра бяду. А што, калі пайсці і сказаць ёй, каб не бедавала вельмі, супакоіць хоць трохі, а то яна адна са сваёю бядою мучыцца адна, хоць думкі ёй адвесці ад бяды, пайсці, пасядзець удваіх, падтрымаць. А ён падтрымаць можа, не малыш ужо. Каб прыйшлося, дык і сам сабою жыць мог бы, зможа, калі прыйдзецца сваім хлебам пракарміцца. Не прывыкаць рабіць, ведае, як зямлёй абыходзіцца, а дзе трэба, то і граматай падрабіць зможа. Пражыве, калі што якое. І другім з ім жыць было б ані гадкі, прыпяваючы маглі б жыць, не тое, што з бацькам і Яўхімам. Ён-то не марнаваў бы работай без перадыху і не глядзеў бы па-воўчы. А што, калі адважыцца і выказаць усё? Выказаць усё чыста, на што ёй і яму цярпець, немаведама для чаго, таіцца, выжыльвацца дзень пры дні, душыцца, прасветлены не бачачы. Калі багата хто жыве інакш, па-людску, калі і ім жыць па-людску не закрыта дарога. Толькі адважыцца, і пачнецца новае, вольнае, жаданае. Бацька і Яўхім прыедуць, а іх і след прапаў. Шукай ветру ў полі. Сцяпан аж устаў з палка, захадзіў па хаце, выйшаў на ганак. Сэрца шалёна білася пайсці, сказаць усё. Ступіў на яе ганак, да яе дзвярэй, але тут раптам апанавалі яго неадольная кволасць і нясмеласць. Ён стаў, прыслухаўся. Можа, плача? Тады ён увойдзе, стане суцяшаць і скажа ўсё. Так было б лепш. Аднак плачу не было чуваць. Ён адышоў ад дзвярэй. Некалькі разоў падыходзіў да дзвярэй, намерваўся ўвайсці і стаяў нясмела.
не хапала адвагі, лаяў сябе, баязлівец, слімак, папракаў, так ніколі нічога і не даб'ешся, але саўладаць з прыкрай кволасцю не мог. Дзіўнае рабілася з ім. І ўвайсці сілы не было, і адступіцца, адарвацца ад дзвярэй ніяк, нібы ланцугом прыкаваны. Падыходзіў, адыходзіў, як прыкаваны, папракаў самога, здзекаваўся нават сябе. Потым злосць узяла на сваю нерашучасць, стаў нібы смялее. Цяпер ці ніколі. Адагнаў усё і, не разважаючы больш, не вагаючыся, адчыніў дзверы. У цемры Сцяпан стаў, агледзеўся, дзе яна. Не так убачыў, як угадаў, на ложку ляжыць, але не пайшоў да яе. Пачакаў, думаў, што запытаецца, адгукнецца як-небудзь. Яна не адгукнулася. Тады нясмела, ціха стаў набліжацца да ложка. Няўжо спіць? Як грымела сэрца, калі спыніўся, нахіліўся над ёю, прыслухаўся, прыгледзеўся зблізку. Аж нібы жарам абліло ад гэтай блізкасці, затлумілася ў галаве. Яна не спала, глядзела, але гэта вельмі бянтэжыла, хоць бы варухнулася, як нежывая. Табе, можа, пагано, выціснуў Сцяпан. Ганна не адказала. Збянтэжанасць яго не толькі не прыціхла, а яшчэ памацнела. Ён стаяў, скрануцца не мог. Толькі чуў, як грыміць яго сэрца і тлуміцца ў галаве. Цяпер кволасці ўжо не было. Ён гатоў быў на любую адвагу, але вой жа бяда, навошта гэта адвага? Што рабіць? Як бы раптам перастаў цяміць. Мо што трэба? Дак я... Яна замест таго, каб парадзіць, павярнулася моўчкі, легла тварам уніз. Сцяпан пастаяў. Трэба было штосьці рабіць. Дакрануўся да яе, асцярожна паклаў руку на плячо. Далонь яго апаліла, гарачня ў момант заліла ўсяго, аж млосна стала. Хацелася, як ніколі, прытуліцца да Ганны, абняць. Ледзь пракаўтнуў гарачы камяк, што стаяў у горле. Ганна! Як ён шкадаваў, як любіў яе ў гэты момант, якое хараство, радасць якая, надзея таміліся, гарэлі ў ім, чакалі, спадзяваліся, імкнуліся. Ён жыў толькі імі, толькі ёю. Каб яна сказала яму ў той момант памерці, ён памёр бы, мабыць, шчаслівы. Ён быў гатоў для яе на ўсё. Яна сказала тое, чаго не чакаў. Ціха, ледзь-ледзь чутна, але так непрыхільна, недаступна, што яго нібы ударылі. Адыдзі. Рука яго сама сабой адскочыла ад Ганінага пляча. У адзін міг жаданае, блізкае стала далёкім, недасяжным. Чуючы, як усярэдзіне ўсё пахаладзела, не разумеючы, як след нічога, Сцяпан паплёўся назад да дзвярэй. Усю ноч Ганна праляжала як нежывая. Не было ў яе думак, не было, здавалася, ніякіх пачуццяў. Паўзлі толькі паволі, нячутна, як нежывыя, згадкі, малюнкі, паўзлі адзін за адным, спыняліся, вярталіся, блыталіся,
то бачыла, як малая стрыжэ ножкамі, як камары апаноўваюць кволы тварык, то бачыла, як ківаецца яна на руках, беленькая, нібы заснула, калі везла з лугу, як нерухома ляжала ў начовачках, калі мылі апошні раз, калі адзявалі сарочачку, чула, як скрыпала кола, калі ехалі на могілкі, як асыпаючыся шархацеў на труну пясок, і раз, і другі, і безліч разоў, адводзячы другія згадкі, наплываючы на іх, бачылася беленькая спакойная галоўка Верачкі на падушцы ў труне. Усё, што не ўзнікала, не паяўлялася ў памяці, праходзіла дзіўна спакойна, як бы не адгукалася ў Ганнінай душы, не чапала яе, не трывожыла, не вярэдзіла болем, нібы не было ні болю, ні гора, нібы перастала раптам чуць іх. Усё бачылася, бралася як нежывою. Да ўсяго была нячуласць, нячулая галава, нячулае сэрца, сама ўся нячулая. У яе нячуласці, непрыкметна для Ганны, цвярдзела, камянела нячуласць да глушакоў. У гэту ноч перасталі што-небудзь значыць ёй глушакоўскія хата, двор, хлявы, самі глушакі. Датлела, спапялілася тое, што жыло да іх: пакора, цярплівасць, старанне дагадзіць. Толькі на світанні, калі ў паяснелыя вокны глянуў звычайны такі знаёмы свет, які ўсё шырэў, прасторнеў, пачынаў праменіцца, штосьці варухнулася, ажыло і ў ёй. Калі на раме зіхатнула, зайграла сонца, як бы льдзінка нейкая бліснула ў Ганне, стала таяць. Начны каменны цяжар раптам спаў, Ганне палягчэла. Але так было толькі міг. Зразу ж за гэтым ажылае сэрца пранізала тугою. Дзень вяртаў да рэальнасці. Зноў рушылі згадкі, але ўжо не ціха, не паволі, а імкліва, неспакойна. Праява за праявай ажывалі зноў у памяці. Усё, што было на балоце, у навальнічныя ночы, душныя дні, апошнія дні Верачкі. Ад успаміну ўжо балела, чым далей, тым больш. Заныла, запякла думка, а можна было б дачушку ўратаваць. Магла б Верачка не ў труне ляжаць пад важкай зямлёй, а жыць, жыць, стрыгчы ножкамі, смяяцца, радавацца, расці, дужэць. Магла б, калі б не глушакоўская прагавітасць, не ненажэрнасць праклятая, калі б не свая віна, што слухалася іх, сядзела, тады як трэба было хутчэй бегчы па ратунак. Не ўратавала, дала загубіць маленькую, загубіла, можна сказаць, сама. Бог даў, Бог узяў, успомніла свёкравы словы, сэрца заліла нянавісць. Загубілі малую, ды і вінаватых няма. На Бога ківаюць, нібы трэба яму гэта згуба. Ні сэрцаў, ні літасці, ні сораму. З-за нейкай жмені сена чалавечка, дачушачку давялі да згубы, ды і хоць бы падумалі, грэх узялі на сябе. Бог даў, Бог узяў. Божа мой,
калі ты ёсць, калі ты бачыў усё, няўжо ты не адгукнешся неяк, даруеш ім, няўжо даволі адной малітвы старога, каб ты забыў на ўсё? Не можа быць, што ім так абыдзецца гэта. Не можаш быць, праўда? Не было дзе дзецца ад думак, што і сама вінавата. Вінавата боль за каго-небудзь. Хіба ж не магла б кінуць усё і пайсці, пабегчы з малой на руках, к бацьку пабегчы, бацька даў бы коня, калі ўжо такое. Нашто ж сядзела, чакала, марнавала дачушачку, нашто слухалася старога ненажэру? Сама вінавата, сама. Даруй мне, маленькая, даруй, кветачка моя нерасцвілая. Думкі віхурыліся, пяклі, каралі, не магла ўжо трываць іх, як хворая узнялася з пасцелі. Трэба было нешта рабіць. Кволая, амаль без сілы, ледзь цягнучы ногі, патупала па пакоі. Не думала, што рабіць, ні аб чым не думала, не магла думаць. Як заведзеная выйшла ў цемнаватыя сенцы у куток, дзе на лаўцы стаяла вядро з вадою, напілася і зноў, як заведзеная, пацягнулася ў хату. Убачыла раптам на падаконніку забытую сінюю паўрозу, якой спавівала Верачку апошнімі днямі. Сэрца аж зайшлося тугою, такой балючаю, што захацелася застагнаць. Усё, што не трапляла на вочы, нагадвала пра Верачку, пра бяду, пякло тугою. Коўдра, у якую дачушка была загорнута, калі везлі сюды, канапа, на якой пад абразамі малая ляжала ў труне. Калі пачула, што пастух крычыць, гоніць кароў, выйшла на двор. Каля павеці туга зноў заныла, запякла. На яшчэ мокрай чарнаватай зямлі рэзка бялелі свежыя абрэзкі дошчак, трэскі, пілавінне. Тут рабілі Верачцы труну. Свет быў поўны тугі і пусты. У свеце не было самага дарагога чалавечка. Усё было нямілае, чужое. Калі выгнала кароў, сярод вуліцы, хістаючыся, пацягнулася да могілак. На свежай горцы пясчаністай зямлі пад зараснікам маладзенькіх акацый быў яшчэ хладнаваты цень. Села каля ўзгорачка, гарбацілася нерухомая, як раней перад калыскай, калі малая спала. Чула і не чула. Станавілася цяплей, пахлі завялыя кветкі, гулі, звенелі камары і жучкі. За могілкамі час ад часу скрыпелі, лескаталі калёсы, людзі ехалі на сенажаць. Тут знайшлі яе Хведька і бацька. За імі падышла мачыха. «Добрае месцічка выбралі», — сказала мачыха, азіраючы магілку акацыі. «А не гадкі месцечко. Зелена ўсё, як прыбрана, і ёй, мабуть, хораша, што ў таком спіць. Бачыць жа ўсё, бачыць адтуль, толькі што голас падаць не можа». Яна ступіла да Ганны. Посядзела, пабула, можна ўжо і ехаць. На луг паедам. «Паедам», — папрасіў і бацька. Хведька глядзеў моўчкі спалоханымі вачыма. Яна ўстала, між крыжоў і сосен падалася к
калёсам. Калі паехалі, мачыха гаманіла, аб чым прыйдзецца, старалася адагнаць ад Ганны паганыя думкі. Бацька ж маўчаў, адно уважліва і сумна паглядваў на дачку. Ужо ў лесе ён аддаў лейцы Хведьку, развязаў торбу. Пад'ела памо. Чарнушка даў Ганне хлеб, крышанок сала. Ганна ўзяла, але ела так, нібы не чула ніякага смаку. Маўчала, аж пакуль не даехалі да сенажаці. Грабла памагала сваім таксама моўчкі, з такім выглядам, нібы не помніла, не ведала, што робіць. На глушакоў нават і не зірнула, быццам іх не было тут, на балоце. Толькі пад поўдзень мачыха завяла яе да глушакоў. Ганна пайшла без ахвоты, але ўсё, можа, абышлося б мірна, калі б ля дубка яна не ўбачыла калыску дачушкі. Калыска вісела як раней, затуленая полагам, нібы там была яшчэ Верачка. Ганна, калі ўбачыла гэта, упала перад калыскай, зайшлася рыданнем. Тут падышоў да яе Яўхім, потны, абгарэлы на сонцы, пастаяў трохі, хацеў супакоіць. Ну, хваціць уже. Будуць яшчэ дзеці, не зломкі ж самі, не старыя. Думаў, так хутчэй пераб'е плач, пазваў: «Хадзем, добро прападае». Ганна раптам ускінулася, вочы лютыя, гараць. Яна пракляла: «Няхай яно згарыць, это ваше добро». Раздзел 3. Гора, якое было Ганне такім вялікім, багата каго з куранёўцаў не вельмі засмуціла. Немало хто падзею гэту зусім не палічыў за вартую нейкай увагі. Ёсць бедаваць пра што. Памерла малое, бы якое дзіва, бы рэдка ідуць яны на той свет. Якраз жа ў гэту пару найбольш і косіць ва ўсіх старая ведзьма людскі прыбытак. Калі хто і адгукнуўся на Ганніна гора, то амаль адны жанкі, але і яны жалкавалі не вельмі. Ледзь не кожная зазначала са сталым жыццёвым спакоем: «Не суджана, значыцца, на раду ўжо так напісана, доля ўжо такая». Вялікі павяліцель, клопат пра гаспадарку, які вымеў у адзін дзень курані, выгнаў усіх на сенажаць. Сам па сабе не даваў бедаваць пра нечыя гора, гнаў з душы, як непатрэбшчыну, усё пабочнае. З чужых гэтую вестку блізка да сэрца ўзялі, можа, толькі Васіль ды Хадоська. У абаіх Ганніна бяда адгукнулася незвычайна, складанай супярэчлівасцю пачуццяў. Няпроста было цяпер усё ў абаіх з Ганнаю. У шчырае Васілёва шкадаванне пра Ганніна няшчасце ўвесь час улазілі ўспаміны пра карчоўскія крыўды. Хадосьцы вестку пра Ганніна гора прынёс брат Іванка. Яны з бацькам касілі ўжо. Седзячы каля воза, чакаючы шчаўя, якое налівала матка ў місу, сказаў Іванка спакойна, без здзіўлення ці спачування, проста паведаміў, што ёсць такая навіна. Хадоська ад неспадзеўкі аж дыхаць не стала, стаілася. Не толькі таму, што навіна была такая, а больш таму, што яна кранула чулае, балючае ў душы. З нейкай ужо звычайнай пры такой гаворцы пільнасцю чакала, што зробяць, што скажуць бацька і матка.
Матка одно уздыхнула, с подпроком зернула на Иванку, чула, мабыть, ужо ад некага, бацька ж строга буркнуў: «Еш!» Іванка і бацька хутка пасёрбалі з шаўя, забеленага малаком, моўчкі пашаргалі лапцямі да кос. Хадоська памагла матцы, з міскай з лыжкамі схадзіла да лужынкі пры кустах, перамыла, выцерла ўсё, накрыўшы памытае ручніком ад усякай балотнай нечысці, хадоська ўзяла граблі. Ветрык хадзіў яшчэ ранішні, свежы, але чуўся ўжо і подых недалёкай гарачыні. Хоць і нямоцна пякло шыю і рукі, трава вяла, і кусты, і стажкі наводдаль пачыналі брацца смугою, дрыжаць. Сонца зіхцела па ўсёй шырыні балота, калі хадоська ўзяла рупіцца побач з маткаю, пераварочваць, варушыць яшчэ не падсохлае сена. Ад сонца гэтага, ад ранішняй дужасці ў руках, ад звыкласці клопату забылася, сышла з душы прыкрасць, супярэчлівая няёмкасць, якую дала Іванова вестка. Не думала ні аб чым, варушыла толькі граблямі, поўнілася толькі ціхім клопатам працы, сонечнай цеплынёй, ранішняй свежасцю. Праўда, вочы як бы самі з сабой беглі то туды, дзе за кучарамі лазы. Былі ўсе дні Ганна, карчы, то к дарозе, што паўз лес ішла к сялу. Яшчэ здалёк заўважыла калёсы, пазнала Ганну Яўхіма, старую глушачыху. Калі наблізіліся, бачыла, Ганна прыпала амаль да каленя, трымала малую на руках як жывую. Вялікае гора было відно нават у тым, як яна курчылася над малой, нават зводдалек. Хадоська вострым позіркам бачыла ўсё, усё разумела, але як бы нічога не адчувала. Хоць бы на міг паявілася спачуванне ў яе зеленаватых, халодных, як ільдзінкі, вачах. Стаяла, не варухнуўшыся, прыціскаючы востры канец грабільна да грудзей, хвіліну другую не зводзіла вачэй і чула ў сабе непарушны спакой. Быў спакой, хоць там сядзела Ганна, хоць побач груганом горбіўся той, хто даў ёй хадось столькі гора, хто, можна сказаць, скалечыў ёй усё жыццё. Хадоська глядзела спакойна, можа, упершыню за гэтыя гады так спакойна. Бог пакараў іх, заступіўся за яе, пакараў за ўсё. Прасачыла, як калёсы схаваліся ў лесе, і заварушыла звыкла граблямі. Рабіла ўсё так, бы не было блізка гора. Бачанае, праўда, трохі яшчэ жыло ў памяці, але не вяло ў душу жалю, не думалася, чула толькі Бога, поўнілася яго праўдаю, яго сілаю. Хутка і зусім забыла ўсё, чула адно ў руках цёплая грабільна, бы і не было нічога акрамя грабель, акрамя шаматкога сена, спрыту, дужасці ў руках. Зацятая, шчырая хадоська ў працы, не стане, каб і пот сцерці з твару, з загарэлага да чырвані, як бы распаленага спёкай. Толькі вочы, памутнелыя ад утомы, з белымі, выгаралымі ад сонца вейкамі прыжмурыць, калі пот наплыве, нецярпліва махне рукою. Праўда, каса часам развяжацца, закоўзаецца па плячах, па спіне, тады прыпыніцца, хуценька прывяжа,
накрые хусткай ды зноў заграблі. Волосы, што бялюткімі кудзеркамі выбіваюцца з-пад хусткі ля шыі, пацямнелі, мокрыя, аж вада цячэ з іх, цячэ вада па гарачай шыі, па твары з крапінкамі, канаплянкамі, салоніць губы, але Хадоська ганяе і ганяе граблі. Калі-нікалі яшчэ похапкам вытра смяглыя, пачарнелыя ў куточках губы, страшэнна сушыць смага. Як мара успамінаецца біклашка пад возам, толькі Хадоська не бяжыць да яе, трывае, умее трываць Хадоська. Хорошая яна сабою стала, красуня канапляначка, невялічкая, акуратная, як казаў Хоня, яна яшчэ пакруглела, здаецца, уся налілася дужасцю. Дужая стала яе шыя, дужыя паўнаватыя рукі і прухкія ногі, поўныя грудзі напіналі ў высокапалатняную кофтачку. І хадзіла і стаяла Хадоська прама, заўсёды і ў паставе, і ў рухах яе чуліся прухкасць і дужасць, хараство не абы-як здаровай дзяўчыны ў самай пары спеласці. І яшчэ чулася ў Хадосьцы нязнаная калісьці годнасць, строгасць, строгія былі вочы, строгія губы, што, здавалася, не маглі смяяцца. Хорошая была Хадоська, асабліва цяпер, у заўзятасці працы, з пацямнелымі, як бы хмарнымі вачыма, з гарачымі губамі, з гарачым подыхам. У тым, як яна рабіла, бачылася, колькі ў ёй і дужасці, і маладога агню. Прыгожая яна была сярод куп сена і лазняку, сярод зіхотнай, залітай сонцам сенажаці, толькі не было каму любавацца ёю. Усе, нават Хоня, жылі сваім клопатам, рабілі. Адна маці раз-пораз паглядвала, але не так з любаваннем, як ужо са звыклым жалем за немаведама чаму няўдалы дзявочы лёс яе. Тут, на балоце, матчына жаласць часта была не толькі пра Хадосьчыны лёс. Шкадавала маці, няхай бы перадыхнула трохі. Шкадавала, але не гаварыла Хадосьцы, ведала, што тая ўсё роўна не паслухаецца. Нарэшце, дзякуй Богу, уткнула граблі ў купіну, падалася да воза, набгом п'е з біклагі, паставіла біклагу зноў у ямку пад возам, магла б сесці, пасядзець хоць трохі, дык не ж, зразу ж рупліва прастуе да грабель, ідучы, касу перавязвае, выцірае твар. Увесь дзень да позняга вечара, да цемры шчыравала Хадоська. Зграбала сена, зносіла з Іванкам копы, з бацькам, з маткаю, з Іванкам складвала стог. Нарабілася так, што ішла цёмным балотам к свайму агеньчыку, як не сваімі нагамі. Усё цела было як не сваё. Ледзь сагнула спіну, каб памыцца з лужы каля куста. Але яшчэ ўзялася памагаць матцы падаць вячэру, зноў памыла потым посуд, лыжкі. Павалілася спаць, не чуючы нічога. Думала, засне зараз жа. Санлівая дрымотнасць і праўда агарнула ў момант, ухапілася, звыкла закалыхваць. Але не закалыхала зразу, сон не ўзяў. Невядома адкуль у зморанай санлівасці паявілася, затрывожыла незразумелая, але чула яна нядобрая клопатнасць. Потым, як бы неспакойны вецер прайшоў, чамусьці заныла ў грудях. Стала чагосьці жаліва, чагосьці стала браць горнасць.
Быў балотны след, чорная тарфяная вада, палезлі ў душу нядобрыя, а раптам неяк асабліва ясныя, пякучыя ўспаміны. Як стаяла над процьмай глінішанскага возера, як кружылася галава, як аб'язджаў беражок, як ішла да знахаркі, як сядзела, чакала, як ішла ад яе, нібы нанова вярнулася чорная, холодная, страшная ноч, нанова з большай неадступнай сілаю вярнуліся, узялі адчай, страх, боль, сорам. Згадала, нібы толькі учора выйшла з яе баковачку ў юравіцкай бальніцы, у момант, як бы нанова вярнуліся тыя нямілыя сцены, той нямілы ложак, той брыдкі бальнічны пах, усё, з чым было тады нямілае, нясцерпнае жыццё. Нібы нанова вярнуўся шалёны ветер, гарачы снег той ночы, калі хацела кончыць усё. Беспрытульнасць таго неласкавага дня, калі ехала дадому, нібы нанова пачула, як забрахалі раптам карчовы сабакі, калі сані паўзлі вуліцаю. Каб адагнаць злыя згадкі, стала знарок думаць пра лепшае, пра Хоню, што ж рабіць з ім, злуецца ўжо на яе, і ці дзіва, столькі ходзіць. Мо і праўда пайсці? Любіць жа, што не думай, любіць. Кеп не любіў, хіба б хадзіў столькі. І хлопец добры, на ўсё сяло адзін такі. Бязбожнік адно, не шануе Бога, але это перамяніць можна. І матка яго хоча. Успомніла нядаўнюю сустрэчу, сама пазвала яе Хадоську, ляжала на ложку, споцемку углядалася. Хоць слова спачатку не сказала, Хадоська пачула, спадабалася ёй. Хонева матка заплюшчыла вочы, помаўчала яшчэ, потым вінавата паварушыла губамі. Страшная, мабуть, я стала. Хадоську ўзяў жаль, супакоіць захацелася. Не страшная, саўсім не страшная, от сказалі. Няшчасная толькі. А што няшчасная, хіба вы вінаваты ў гэтым? Старой было видно, спадабаліся яе словы. А ад Хадоські не адступаў жаль. Шкода было Хоневу матку, шкода Хоню, шкода малых, што спачатку дзівіліся на Хадоську, а потым разбегліся з хаты кудысьці. Яшчэ 2 разы заходзіла Хадоська да Хоневай маткі, сядзела на ўслончыку ля ложка, няшчасная сама чула ў ёй як бы прыяцельку сабе. З ёй было Хадосьцы ціха і спакойна. Адно нядобра было. Даводзілася асцерагацца, каб не наплялі языкі, што да Хоні чапляецца. Хоня добры, сказала неяк матка яго. Не думай нічога вельмі. Добры. Хіба яна не знае, што добры. Але хіба ад таго лягчэй? Бяда ж не ў Хоню, бяда ў ёй, у ёй. Хадоську ўзяла горнасць, захацелася плакаць. Яна стрывала, але ўсярэдзіне ныла, балела. З гэтым болем зноў успомніла Ганну на возе, падумала пра яе бяду. І не толькі не пачула жалю, а і нават спакою, які быў удзень. Узяла нават вастрэй, як зазвычай, непрыхільнасць. От і ў іх бяда.
тут же подумала, што нядобра помсціцца чужой бядзе. Але памяць злосна напомніла, як першы раз твар у твар напаткала Яўхіма, калі вярнулася з Юравіч. Нібы зноў прайшла паўз яго. Нават калі зноў згадала Ганну нядаўняе, і здавалася ціхая ўжо, як сышліся раптам, беручы шчавель за напамінкам пра Яўхіма, і гэта было непрыязнае. І ці дзіва, і там, на полі, хоць былі блізка з Ганнаю, слова не сказала, бы сцяна між іх была. От і яна зазнала гора. От і ў яе. Тут хадойшчыны думкі нібы наскочылі на другую, большую, агромністую, увайшла, уламілася раптам, не першы раз згадка пра сваё малое, яе хадойшчына малое, яе, якога яна ніколі не бачыла і не ўбачыць, яе, якому цяпер быў бы 3-й год, якое магло б абдымаць за шыю, туліцца да грудзей, зваць, яе, якому сама не дала жыць, яе, якое запякло адчайнае, няўцешнае, якое сама загубіла. Мінулае ішло заўсёды побач. Яно то мацнела, то слабела, але не знікала. На ўсім, чым жыла цяпер, быў яго цень. Яно прыходзіла ноччу, ішло ўдзень, было ў думках, у настроі, ва ўчынках. У той дзень, калі збялелую, спакутаваную хадоську бацька павёз у бальніцу, бяда яе не асталася ў куранях. У чыстай баковачцы Юравіцкай бальніцы хадосьцы не стала весялей. Сорам, адчай, пяклі, тачылі хадоську у ціхай бальнічнай баковачцы яшчэ горш. У першы ж дзень у бальніцы бы знарок узяліся нагадваць ёй тое, што так хацелася забыць. Ледзь унеслі хадоську на насілках у доктарскі пакой, доктарка стала выпытваць, пра што і думаць было страшна. І была доктарка не адна, акрамя яе яшчэ 2 ў белым стаялі побач, хацелі ведаць, бачыць хадойшчыну ганьбу. Не расчапіла хадоська губ, як увайшоў нейкі дзядзька ў белым, намерыўся, здалося, таксама слухаць, глядзець. Хадоська, амаль непрытомная, бы ажыла, замотала галавою, дзіка закрычала: «Не! Не!» Яна ўсё крычала і рвалася ўстаць з насілак, і калі дзядзька пайшоў, і калі доктарка штосьці гаварыла супакойліва, крычала, пакуль зусім не аслабела ў моцных руках жанок у белым, страціла прытомнасць. Нямілае, ненавіснае было з таго дня хадосьцы ўсё. І белыя дактары, і гаваркія, назойлівыя жанкі-суседкі, і блізкі ельнічак за акном. Ёй чулася, што ўсе ведаюць пра яе. Здавалася, што і глядзяць не абы як, а з патайнымі, нядобрымі думкамі, як бы смеючыся з бяды яе, з яе сораму. Асабліва ненавідзела яна таго дужага, нахабнага дзядзьку ў белым, пра якога казалі галоўны ўрач, які ледзь не кожны дзень абыходзіў усіх, пасміхваючыся, распытваў, аглядаў. Спачатку хацеў ён падысці і да хадоські, але хадоська ледзь убачыла гэта. Яго, здалося, брыдкую усмешачку на сытым чырвоным твары,
затрэслася, як вар'ятка, закрыла вочы рукамі, закрычала. З таго дня дзядзька не падыходзіў больш да яе, і калі быў ля суседак жанок, то трымаўся асцярожна, далікатна. Не радавалі ў тыя дні Хадоську бацькі, што часта, вельмі ж часта прыязджалі з дамашнімі гасцінцамі. Хоць ні бацька, ні матка словам не прагаварыліся, чула Хадоська, што яны ведаюць, якая бяда ў яе. Гарэла ад сораму, ад вінаватасці, ад крыўды, маўчала непрыхільна, хвіліны дачакацца не магла, калі яны паедуць ад яе. Пасля сустрэч з бацькамі Хадоську асабліва даймала трывога пра тое, што, мабыць, ужо багата хто ведае ў куранях пра яе грэх, ведаюць, можа, усе хлопцы, дзяўчаты, ведаюць, смяюцца. Яна часам так ясна ўяўляла, як гавораць, як смяюцца з яе, што, здавалася, чула галасы, бачыла ўсіх у вачавіткі. Хадоська камянела ад адчаю. Доўга-доўга шкадуючы, згадвала Хадоська бездань азярца каля глінішчаў. Чаму тады збаялася, не кінулася, не кончыла ўсё адразу? Ні адзін дзень, ні адну ноч строіла думкі, як загубіць сябе. За акном гулі вятры, лютавалі сіберныя стужы, вылезь ноччу ў віхурнае поле ці ў лес, і ўсё кончыцца ўраз. Можна сесці, скурчыцца, заснуць. Сны, кажуць, сніцца будуць толькі. Не страшна і не балюча, і зразу стане лёгка, канец усёй пакуце зразу. Пад поўнач ціха выбралася ў калідор. Санітарка спала на састаўленых табурэтках. Асцярожліва на пальчыках абмінула яе. Дзверы былі замкнёны, але тырчаў ключ. Хапатліва крутнула ім, і нічога ўжо не цямячы рынулася ў сенечкі, за імі ў ветраную цемень у сівер. Санітарка потым гаварыла, бразнулі дзверы, моцна пайшоў холад. Хадоську здагналі за агародкаю, у хвойніку, у снезе, можна сказаць, у адной сарочцы. На другі дзень прыехала маці, адразу ж дачулася пра Хадосьчыну ноч, і, ці дзіва, уся бальніца гула пра гэта. Чулае матчына сэрца ўміг зразумела, што задумала дачка. Глядзела на Хадоську вачыма поўнымі болю і слёз. Божкала, жахалася, благала: рыбачка, Хадосечка, што ж ета ты, галовачко, удумала? Бацьку, матку не шкадуючы, брацікаў, сястрычак, ці ж мы не глядзелі цябе, як вока сваё, не любілі, не шкадавалі хіба? Як жа ты удумала такое? Хадоська слухала, але нібы не разумела нічога. Не было ў ёй ні шкадавання аб сваім учынку, ні жалю да маткі. Да ўсяго яна чула, як нешта сціскае, ломіць яе, поўніць усю такім холадам, што вось-вось не ўтрываеш, закалоцішся бы ў трасучцы. Яна заплюшчыла вочы, паказала матцы, што спіць. У нястрымнай ліхаманцы яна не бачыла, як сышоў дзень, як наступіў вечар, запалілі святло. Увечары холад раптам прапаў, цела яе стала гарэць, зрабілася так душна, што не было як дыхнуць. Праз нейкі гарачы туман бачыла яна доктара, якога паднялі сярод ночы, абыякава бы з далёкай далі чула, як ён мацаў ёй лоб,
ставіў градуснік, доўгую бясконцую вечнасць, у якой не было ні днёў, ні начэй, не было нічога зразумелага, кідалася яна ў нясцерпным агні, у нейкіх блытаных, жахлівых відовішчах стагнала, мармытала, крычала нешта. Дактары казалі потым, што была ўжо трохі не на тым свеце. Апрытомніла яна сонечнай вясёлай раніцай, на марознай шыбе зіхцелі радасныя іскрачкі зоркі, ачнулася з дзіўнай, нечуванай лёгкасцю, бясхмарнасцю, ляжала, здавалася, самой лёгкая бытая пушынка, шапні ветер і паляціць. Яна той раз ляжала так нядоўга, бо непрыкметна ўзяў сон, такі ж лёгкі, як і ява. Наступнымі днямі тая ж лёгкасць была ў ёй, не адыходзіла, ні аб чым не думала, нічым не турбавалася. Як бы іншы свет стаў, і марознае святло праз шыбы, і белая баковачка, і дактары нават той галоўнай з чырвоным тварам. Інакш спаткала яна і шчаслівых бацьку і маці, пачула нешта цёплае, святочнае, мілае. Бацька больш маўчаў, адно вачэй давольных не зводзіў. А маці гаварыла, аж захліпалася з радасці. Не пушчалі нас, не можна, маўляў, к ёй, доктар не вялеў, каторы галоўны, маўляў. А адзін раз я ўпрасіла самога, каторы галоўны. Плачам умаліла, чтоб пусцілі. Прыйшла, а ты і спіш, і не спіш. Губкамі ўсё мыляеш, як бы піць хочаш. Губкі, відно, гарачыя, сухія. І так голову павернеш, і так бы ляжаць нядобра, нязручна. Як пабачыла я, горна мне стала, так аж глядзець не магу. Слёзы так і бягуць. Хадосько, кажу ціха так, і аж заходжуся. А ты як пачула, ці што вейкі задрыжалі, расплюшчыла трохі вочы, глядзіш кудысь угору, а вочы няцямныя, змучаныя. Донечка, рыбачка моя, кажу, а ты як глухая, бы не пазнаеш, бы я чужая. Вачмі не павядзеш, няцямныя, як нежывыя. Мамко ж я твоя, кажу, мамко твоя, чуеш? А ты хоть бы знак які. Паглядзела трохі і саўсім заплюшчылася зноў, губкамі замыляла, як бы ў роце перасохла, бы вады табе трэба. А там раптам як застогнеш, як загамоніш, часта-часта, не разабраць, што. Маці зноў зайшлася горкімі слязамі, слова не магла больш вымавіць. Здалася хадосьцы нейкай кволай, няшчаснай, аж жаль узяў. Бацька не вытрываў, папракнуў. От завяла. По нябожчыку нібыто. Дачка паправілася, а яна... Маці ўраз перастала хліпаць, а ражком хусткі выцерла вочы. По нябожчыку. А ці ж не была? Усё адно, што нябожчык. Я ж, можа, і ўспамінаю, і плачу, што рада. Што дочачка ўсё адно, як з таго свету, вярнулася. За хвотаю слухала хадоська дробныя, але цяпер здавалася такія цікавыя, мілыя дамашнія навіны. Пра сястрычак і брацікаў, пра матчыны клопаты, ласавалася бацькоўскімі гасцінцамі. Але калі матка з бацькам паехалі, калі падумала, як яны едуць змерзлымі санямі, як выпаўзуць з поцемкаў насустрач ім
куранёўскія стрэхі, калі ўбачыла, нібы вачавіткі, стрэхі, вуліцу, родны двор, у Хадосьцы разам з прыціхлай радасцю шчаслівай сустрэчы стаў ныць сум. Быў гэта не толькі сум па бацьках, іншае, нядобрае аднекуль улівалася ў яго, захмарвала нядаўнюю бесклапотнасць. Нібы ажываў стары забыты боль. У той вечар смутнае гэтае прайшло, як далёкая хмара, падступіла, прапаўзло трывожным ценем і прапала. Хадоська заснула без прыкрых думак. Але на другі дзень хмара зноў паўзла ў яе адзіноту. Нядобрае, нежаданае, якое не хацелася і заўважаць, чаплялася за яе, брала ўсё мацней, усё назольней, нагадвала, малявала, прымушала разважаць. Зноў вярталася з небыцця Захарха, вяртаўся сцюдзёны страшны дзень, ажывалі, білі Яўхімавы словы. Згадкі паўзлі блытана шматкамі ў тумане, такім халодным, пранізлівым, што ў Хадоські ўсё ледзянела, брала прыкрае бяссілле. Спачатку ёй як бы не хацелася верыць згадкам, бы нядобраму сну, але ўспаміны наперакор ёй лезлі і лезлі, ўсё больш ярчэлі, шырэлі, усё больш хмарылі, трывожылі. Са скрухай праз засень неадольнай трывогі бачылася ёй зноў сонечная ядраная чырвань на шыбах на сцяне. Нярадасна, холадна глядзела ў куточку верхняй чыстай шыбы абмерзлая калючая лапа хваіны, сумна, маўкліва назірала Хадоська за жанкамі-суседкамі, слухала іх нецікавыя гамонкі. Жанкі побач былі ўсё новыя, тыя, што ляжалі раней, паразыходзіліся па сваіх хатах, але перамена гэтая не супакойвала Хадоську, і да гэтых была ў яе асцярога. Цяпер Хадоська ўжо не шкадавала пра чорную процьму глінішанскага азярца, не строіла сабе думак, як уцячы, загубіць сябе. Ёй цяпер нават успамінаць пра тое, як яна ледзь не замерзла, было страшна. Немаведама, куды прапала нядаўняя рашучасць. Хадоська чула ў сабе дзіўную аслабеласць, кволасць. Ад гэтай кволасці, ад бездапаможнасці сваёй перад бядою, якая не адыходзіла і дзень і ноч сцерагла яе, Хадоську часта браў адчай. Накрыўшыся з галавой коўдраю, уткнуўшы твар у падушку, яна душылася ціхім, горкім плачам, пякучымі слязамі аплаквала Хадоська бесклапотную радасць сваю і даверлівасць, сваю няўдалую маладосць, з якой яна нібы развітвалася назаўжды. У першыя дні, заўважыўшы, што яна плача, жанкі звалі яе, супакойвалі, але яна не адгукалася, тады яе перасталі чапаць. Не гаварылі пустых слоў, не назалялі, далікатна, разумна маўчалі. Выплакаўшыся ў волю, яна звычайна спакайнела сама і засынала пад коўдрай. У гэтыя дні апанавала Хадоську яшчэ мацней набожнасць. Чуючы сябе адзінокай у бядзе, трывожачыся перад невядомым, якое ўсё больш палохала думкамі пра курані, з нязнаным яшчэ палам пацягнулася яна к Богу. Неба ёй было не проста неба, жыццё не проста жыццё. Усюды быў Бог,
ва ўсім быў Бог, пра што не думала, ва ўсім згадывала Бога, малілася яму. Адданасць Богу яе даходзіла трохі не да вар'яцтва. Але як не малілася, як не аддавалася Божай літасці і справядлівасці, як не хацела верыць, што ўсясільны і справядлівы заступіцца, абераже, трывога ад думак пра заўтрашні дзень свой не толькі не адыходзіла, а напаўзала ўсё важчэй, усё чарней. Чым бліжэй чулася сустрэча з куранямі, тым больш расла трывога. Знаёмыя змалку агароды, двары, узболаткі не вабілі, а гразіліся. Сустрэча з куранямі здавалася цяпер сустрэчай з бядою, з Яўхімам, з крыўднымі плёткамі, якія непакоілі, можа, больш за ўсё. Яна, нібы ў вачавіткі, бачыла, як будуць глядзець на яе, калі яна паедзе Куранёўскай вуліцай. Ад адной думкі пра гэтыя позіркі ёй у бальнічнай баковачцы рабілася так нядобра, што яна заплюшчвала вочы. Не вяртацца б туды ніколі, не бачыць нікога. Матцы і бацьку не заўсёды выпадала наведаць дачку. І дарога няблізкая, і дома клопату не перадыхнуць. Часта прасілі наведацца ў бальніцу, перадаць гасцінчык суседзяў, што ехалі ў Юравічы. Хадоська рэдка ўставала з ложка для бацькоўскіх пасланцоў. З-за фіранкі потым бачыла, як яны ехалі дадому. Так бачыла крывога Грыбка, старую Дамеціху з Меканорам, лесніка Мітю. Выйшла ў калідор толькі калі прыехала Пракопава Маня, таварышка. Маня як бы вельмі ўзрадавалася хадосьцы, але хадоська стаяла чужаватая, насцярожаная. Ураз прыкмеціла, што глядзіць Маня на яе не абы як, не так, як некалі. Нібы здалёк чула хадоська, што Маня гаварыла пра вячоркі, пра тое, хто да каго заляцаецца, хто з кім сп'яна пабіўся. Гаварыла і ўсё разглядала хадоську круглымі, бляклымі, бы цялячымі вачыма, каб потым, мусіць, расказаць на вячорках, як мае быць. Хадоська ж чакала адно, калі яна змоўкне, калі здагадаецца пайсці. Ні сама яна, ні яе навіны хадоську не цікавілі. Але Маня і потым, калі гаварыць ужо не было чаго, стаяла, маўчала, лыпала цялячымі вачыма, пакуль хадоська не падалася першая ў сваю бакоўку. Пасля гэтай сустрэчы яшчэ цвярдзей думала хадоська не вяртацца ў Курані. Паехаць хоць куды, толькі б не сустракацца з бядой сваёй, з Яўхімам, са страхам. Не першы раз шкадавала, што сваякі ўсе ці ў Куранях, ці ў сёлах поблізу. Як не разважала, усё выходзіла сама лепш, пэўна, тут, у Юравічах астацца. Мястэчка вялікае, і куток пад страхою, і работы, абы ахвота была, яшчэ раней дазналася. У гэты вечар зноў гаманіла з местачковымі. Ляжала хадоська цяпер у вялікім пакоі, побач было багата юравіцкіх, і хату, і працу, можна сказаць, знайшла. З нецярплівасцю, з дзелавітай заклапочанасцю выглядывала ў акно бацькавы сані, узрадавалася, замітусілася, калі ўбачыла знаёмага рудога коніка. Але калі матка і бацька ўвайшлі ў калідор, адкрыць жаданне сваё не зразу наважылася. «Ой, мамка, што я вам скажу?» Знарок весела, бы лашчачыся, прытулілася хадоська да маткі, калі старыя сабраліся ўжо ехаць дадому.
Что ж ты скажешь? Матка гладила по голове, чакала, скажа якую-небудзь дробязь. Толькі вы не обижайтеся, ужо без усмешачкі, папярэджваючы, попросила Ходоська. Добра? Чаго это? Что ты удумала? Удумала. Только я добра разважила ўсё, маму. Не думайте, что это ветер у голове. Не будете? Так ты скажи наперад. Ну, не буду. Ходоська, а раптам як бы забаялася зноў. Яна помаўчала, сабраўшы сілу, не гледзячы на матку, выціснула амаль за чаем адным дыхам. Мамо, я хочу тут остаться, у Юровичах. Ходоська хоть и не глядела на маці, бачыла. Матка зірнула на яе, не разумеючы. Чаго это? Жить тут, маму, рабіць буду. Маці маўчала момант, зноў зірнула на дачку, потым на чалавека свайго, нібы сама не могла зразумець. О, удумала, промовила, як бы не верачы. Удумала. Я давно уже ето, маму. Удумала, не хотела слухать матка. И это ж трэба додуматься до такого. Маму, усё одно, пора уже мне, не век жа пры вас. Тесно табе, погану табе пры матцы ды бацьку было. Не тесно и не погану, мама, а толькі не хочу я туды, маму. Матка не адразу знайшла, што сказаць. Ледзь стрымалася, каб схаваць жаль аб дачцэ. Бацька пакруціў у руках пугаўё, прамовіў. Матка нібыто праўду кажа. А ці ж няпраўду? За бацькам, за маткай, калі якому дзіцяці пагано было, якое это, розум маючы, бацькі, маткі цурацца будзе. Дык хіба ж, маму, я цурацца хочу. А не хочаш, так і добра. Матка не дала дачцэ гаварыць. За маткай, за бацькам заўсягды добра. Толькі каб хутчэй дадому прасіся, скажы, и так заждаліся, збалеліся душою. Наездзіліся, дождаться не можем, калі уже привязем со ўсім. Братики, сястрычки ждуть, не дождутся. А это глупство всякое выкинь, не думай ничего попусту. И, показываючы, что говорить больше няма чаго, маці прытуліла Ходошчыну галаву, поцаловала. Хутчэй адвярнулася, пайшла з бальніцы, бацька пашаргаў мокрымі валёнкамі ўслед. На другі дзень санітарка сказала Ходосьцы, што прыйшлі нейкія два хлопцы, просяць, каб выйшла. Ходоська, што ляжала на ложку, толькі нахмурыла вочы, недовольна падтуліла губкі. Хтосьці з жанок памог. Перадайце, што хворая, што не можа выйсці. Жанчына ў халаце з мокрымі плямамі і з мокрымі чырвонымі рукамі мыла, мусіць, штосьці, пастаяла, здзіўлена паглядзела на Ходоську, нібы чакала, што тая перадумае, неахвотна адчыніла дзверы. Тады пачулася гаворка з калідора. Хтосьці голасна, можа, знарок, каб чулі ў палаце, гразіўся, што калі яна не выйдзе, уломіцца проста ў пакой. Так і заявіце, наказаў голас весела, як бы са смехам. Вот это кавалер, пахвалілі ў палаце. Прыйдзецца ўстаць. Бо
і праўда уломіцца. Зух відно. А то, можа, я за яе пакажуся. А побаялася? Подрогат жанок Хадоська хутенька перапляла, завязала косы, поправила халат. Гэты баламут Хоня і праўда можа уламацца, не адстане. Санітарка, выцираючы руки, весела, зухвалай пропустила яе паўз сябе. Ты што ж это? Прызнаваць не хочаш? Зарагатаў Хоня, падаў Хадосьцы холодную, цвёрдую руку. За ім паціснуў руку з зухаватым выглядам Алёша губаты, пакпіў у тон Хоню. Задаецца, куранёўскія лапці думае. Скажаце, а можа не? Трэці раз, як прыеду чаго ў Юравічы, заходжу, усё хворая ды хворая, не можа выйсці, не позволено беспокоить, як якая юравіцкая барыня. Я-то уже и матку попытал, что я-то кажу, Хадоська ваша ўсё хворая. Добиться ніяк не можна да яе. А яна кажа, пагано, мабуть, добиваўся. Хоня зарагатаў. Дак я и рашыў попробовать, добиться добра. И добился, похвалил Алёша. А няўжэ ж? Хоня з захапленнем акінуў вачыма Хадосьчыну постаць. Дак ты ж, ей-бо, хоть на выстаўку. Чым это вас тут кормять? Булками, мабуть, аднымі. Тут-то ляжыш сабе, і ані гадкі, не ляціш вельмі дадому. Я и сам адсюль не рваўся б дадому, Алёша заверашаў носом. А я б не ўседзеў тут доўга. Харчы харчамі, а пахнеш неяк не па-людску. Хоня смешна прынюхаўся, лекамі нейкімі ці што, а ён раптам з вясёлай бесцырымоннасцю папракнуў. Доўга ще ты валяться тут будешь? Скоро уже. Хватить, скажи, а то просто выглядать тебе надоело. Ей-бо, еду паўз хату твою, гляджу, можа уже появилася. На вячоркі иду, можа уже и яна тут, думаю. Няма и няма, я там з нуды сохну, а яна тут вылежваецца. Хоня глядзеў з таким абурэннем, што Хадосьчыны губы задрыжалі ад смеху. Так, для прыліку сказала недаверліва: сохнеш, яно і відно. А не сохну. От няхай Алёша скажа, калі я брашу. Прыйду на вячоркі, сяду, ушчыкнуць нікога не хочацца. Вот Алёша не дасць збрахаць. Шчыкаў я каго-небудзь? Девок не, а про сороку не знаю. Гарантию на эту не даю. Посяжу, подрамлю и додому. Цяпер чуть не кожен вечар. Алёша рэжа на гармоніку, так і скакаць, як, скажы ты, развучыўся. Усё от думаю, кеп Хадоська була, кеп с канапляночкою, полечку ці кадрыліцу на 18 колен. Гаварыў, рагатаў Хоня і загаварыў Хадоську. Схамянулася толькі тады, калі з мястэчка вярнуўся галоўны доктар, яшчэ чырванейшы з марозу, стаў строга аглядваць Алёшу і Хоню, але і калі ляжала зноў на ложку, доўга цешылася ўпотай смехам, перабіраючы ўсё, што казаў Хоня.
да самай ночы весела згадвала вячоркі, дзяўчат, куранёўскія паляны, хадзіла, гаманіла лёгка, жвава, а ў поўнач бяссонная, стомленая, раптам зноў забілася плачам такім горным, што ледзь магла ўтрымаць стогн. Ехала з бальніцы познім сакавіцкім днём. Солнце то прорывалася праз нізкія хмары, то прападала, здавалася, што вось-вось пачне сцябаць дождж ці мокры снег, але ні дажджу, ні снегу не было. Сцябаў адно халодны ветер. Стылі ногі, рукі, а са стрэх капала і снег пад палазамі рыпеў мокра, паныла. Не хацелася ні аб чым думаць, нічога чуць. Бацька ў Юравічах заехаў да драўлянай крамкі, вынес нейкія 2 скрынкі. Нохім прасіў прывезці. Пакуль давезлі, пакуль пастаялі каля Нохімавага плота, добра звечарэла. Цераз грэблю паўз чорную цагельню цягліся ўжо ў мокрай цемры. Хадоська не бачыла, калі зажаўцелі наперадзе рэдкія агні, зачарнела купа хат, не варухнулася, не зірнула нават, бы не было доўгай ростані. Сярод вуліцы здрыганулася з неспадзеўкі, цішыню працяў злы брэх глушакоўскіх сабак. Кальнуў вочы агонь з іхняй хаты. У тую вясну ні разу не пабачылі Хадоську ні на ігрышчах, ні на вячорках. Ніхто за ўсё лета не чуў яе галаска ў дзявочых гуртах, як не прасілі, ні разу не прыйшла, не заспявала. І смяяліся, і спявалі хадосьчыны таварышкі без Хадоські. Толькі і бачылі цяпер куранёўцы Хадоську на сенажаці, на полі, загарэлую, ціхую, упартую ў працы з брацікамі і сястрычкамі сваімі, з бацькамі. Не змянілася яна нічым і ў восень, і ў зіму. Жыла адзінока, як у лесе. Заходзіў быў у хату да яе Хоня, раз ці 2 Міканор, але бачылі ўсе, адступіліся скора. Не зладзілася з Хадоськаю ў хлопцаў. Хадоська, казалі, нібыта гаварыць не захацела. Маўчыць, маўчыць усё, быццам толькі і чакае, калі астанецца адна, нецікава зусім з ёю. Праўда, другія жанкі казалі, што яна і не маўчыць пры хлопцах, што рада, каб хадзілі. Сама нібы запрашала, але каму з хлопцаў цікава быць з такою. Тут часта пачыналіся спрэчкі, адны даказвалі, што бяда бядою, што Хадоська цяпер нават лепшая, паразумнела, не тое, што якая другая дурніца, ці сама яна раней. Другія судзілі, сама вінавата, дык няхай і бядуе сама, і на хлопцаў не спадзяецца вельмі. Сярод гаворак пра Хадоську былі такія, што і Хоня, і Міканор Хадосьцы пустое, што пра гэта асабліва горача даводзіла Сарока. Хадоська, як і раней, любіць, чакае, не дачакаецца аднаго Яўхіма. Сарока клялася, што хто, а яна ведае гэта як сама сябе, што ад таго, што так любіць Яўхіма, Хадоська і глядзець на Ганну не хоча, хоць яшчэ нядаўна ж зусім таварышавала. Гаварылі пра Хадоську багата, самае рознае. Ніхто толкам не ведаў, што там у душы такой затойнай, такой непадобнай на тую, якой прывыклі бачыць раней дзяўчыны.
Былі сярод жаночых здагадак і блізкія да праўды, былі і далёкія, але, мусіць, ніхто так далёка не быў ад ісціны, як здагадлівая сарока. У тым, што збераглося ў Хадосчыным сэрцы пасля бальніцы, што хвалявала яе, Яўхім ужо амаль нічога не значыў. Не было ў Хадоські не толькі якога-небудзь, хоць бы хворага кахання, не было нібы і нянавісці. Усё, што было да Яўхіма, неяк скамянела ў ёй, як на камені нішто не жыло. Яна сама здзівілася, як, здалося ёй, спакойна, абыякова ўбачыла раптам яго на вуліцы. Прайшла міма так, быццам і не ведала ніколі. Згарэла, скамянела і яе дружба з Ганнаю. Ганна была цяпер для яе тым жа, што і Яўхім. Нават калі да Хадоські ў жаночых гамонках сталі даходзіць чуткі, што Ганне не соладка з карчамі, а цвярдзелая непрыхільнасць да былой таварышкі не памякчэла, і злараднасці не зазнала Хадоська спачатку. У тое лета Хадоська як бы нанова пачула спеў жаваранка. Цёплым, салодкім болем адгукалася ў ёй даўняя, такая звычайная калісьці песня. Як бы нанова ўбачыла Хадоська павітуху на белай зямлі, пачула шорхат спелага жыта, жывую цеплыню сцяблоў, што клала на перавясла. Ціхая, але хорошая радасць поўніла яе, калі змораная, з абпаленымі сонцам рукамі, паколатымі нагамі ляжала пад бабкаю, слухала, як звініць, спявае гарачая зямля. Свет быў поўны гукаў, поўны свайго, нябачнага раней жыцця. Ён жыў увесь час, дзівосна багаты і розны, з няўціхнай песняй, празрыстай, звонкай, ранкам, гарачай, прытомленай днём, ціхай, думнай увечары. Слухаючы, жывучы ў ім, Хадоська нібы пераставала бачыць усё збоку, нібы злівалася з ім, станавілася роднай часцінкай усяго. Станавілася нібы, чулася самой то сінім небам, то белым воблакам. Лёгкая бы пушынка з таполі плыла ў высознай высі, не бачачы, не знаючы зямлі, то нібы сама рабілася коласам, што зморана шархацеў над сухой зямлёй, то травою, што поўніла росным халадком лясныя прыцемкі, салодкай млявасцю сонечныя паляны. У такія хвіліны ёй было так хораша, што хацелася плакаць, што сама сабой прасілася з грудзей малітва «Хвала Богу». Вельмі часта ў такія хвіліны, праўда, браўся аднекуль незразумелы, тупы боль, ныў і шчымеў з нейкай гаркатою, але ён не мог адолець замілаванасці, рабіў яе адно вастрэйшай, чутнейшай. З поля, з лесу Хадоська вярталася тады не адна, з кветкамі, якія потым стаялі ў гладышцы на акне. Яны ў хаце пахлі полем, лесам, поўнілі хату хараством узлескаў і вольнага прастору. Але ў іх паху скора чула Хадоська смутак смерці. Хоць даглядала іх, мяняла ваду, кветкі гінулі. Ёй шкода было іх. Былі яны, Хадосьцы, як жывыя, са сваёй радасцю і воляю, таксама Божыя стварэнні. Ад гэтага, як не любіла яна кветкі, і рвала потым іх ці ў полі, ці на ўзлесках, і мала і рэдка. Цешылася дома сваімі хатнімі, якіх было поўна ў гліняных гаршочках на вокнах і ў агародчыку перад хатай.
Цешыцца было чым. Летам агародчык буяў усімі барвамі красы. Калі вярталася дадому, яны як бы віталі па-сяброўску: рэска, мята, вяргіні, мальвы. Яны былі ёй як сяброўкі, мілыя, шчырыя, надзейныя. З таго летняга дня, калі Хадоська нанова пачула спеў жаваранка, свет для яе як бы перамяніўся. У свеце было хорошае, было чым цешыцца, чаму радавацца. Не было ўжо нядаўняй беспрасветнасці. Хадоська не чула сябе ўжо такой адзінокай, але ў вялікай перамене, што адбылася ў свеце навокал, менш за ўсё змяніліся для Хадоські Божыя стварэнні, якія спрадвеку завуцца людзьмі. Можна сказаць, што цяпер для Хадоські яны, не лічачы бацькі, маткі, брацікаў, сястрычак, былі менш як калі відныя і чутныя. Знайшоўшы сабе ў свеце вялікую ўцеху, Хадоська не думала ўжо з такім страхам, што пра яе гавораць, як глядзяць на яе. Яна ўжо як бы менш залежала ад іх, і ёй было лягчэй. Мінулі лета, восень, зіма, пайшло другое лето, а Хадоську не пахіліла да людзей. Як і раней не чула сябе Хадоська сярод людзей так добра, як сярод дрэваў ці жыта. Як і раней, трапіўшы ў грамаду, яна нязменна маўчала, старалася адно адасобіцца, адыходзіла так, быццам вырывалася з няволі. І, сустракаючыся з кім у полі, на дарозе, даўшы звыклы «добры дзень», Хадоська мінала хутчэй, бы баялася, каб не сталі, не прывязаліся. Не ўцякала яна цяпер, заўважылі, можа, толькі ад аднаго хоні, хоць і да яго хілілася не вельмі. А так, можна сказаць, між людзей была Хадоська або ў царкве, у якой слухала і малілася, як мала хто, шчыра, або на дарозе да царквы. Яшчэ заўважылі ў куранях, што пры такой непрыхільнасці да дарослых Хадоська аж дзіва гарнулася да дзяцей. Ахвотна бавілася яна з суседскімі, што вечна таўкліся каля яе, а сваіх малых брацікаў і сястрыц дык глядзела заўсёды, мілавала бы матка. І карміла, і паіла, і мыла, і не адзін дзень для прыліку, а ўсе гады, і з якою ахвотаю, з якою любасцю. Ігнаціха, Хадоськіна матка, нахваліцца ёю не магла. А яшчэ злыя языкі казалі, што за ўсе гэтыя гады не было такога, каб Хадоська падышла к якой маладзіцы, у которой грудное на руках. Казалі, бачыць не магла, чарнела тварам, уцякала падалей адразу. Усяго ўсякага, калі было да гаворкі, казалі пра Хадоську. І было ў тых гаворках іншы раз і такое, што ў яе не ўсе дома, што яна трохі не інакш кручаная, і невядома яшчэ, чым яно ўсё кончыцца. Хадоська ўночы багата думала пра Ганну, пра бяду яе. Ні ў думках, ні ў сэрцы не было ладу. То як бы спакайнела, не яе бяда, чужая, то гарэла злой радасцю. Ёсць на свеце праўда, прайшла кара. То раптам чулая, кволая спачувала, бяда такая.
Жаль кволіў, калі думала, як Ганна недзе б'ецца над дамавінай, над белай горкай магілы. Ужо, здавалася, гатова была з даўняй, нібы жывой яшчэ таварыскасцю дараваць усё, але амаль кожны раз думкі цямніў Яўхімаў цень, і ў чулы жаліі ліўся горкі струмень, вёў у душу супярэчлівасць, незмірымасць. Незмірымасць большала, камянела, калі ўспамінала сваё бедаванне, сваё малое, якое нібы зноў траціла. У такой супярэчлівасці і ўбачыла Хадоська Ганну, якую везлі назад Чарнушка і мачыха той жа дарогай паўз лес. Хадоська была блізка ад дарогі, і Ганна добра видна была, сядзела на колесах, пастарэчы згорбленая, ашчаперыўшы руками колени, руки былі сашчэплены так, што здалося, не разорве ніхто навек, і сама сядзела так, бы не выраўняецца век. Яшчэ заўважыла Хадоська, вочы былі згаслыя, як сляпыя. У той момант Хадоська не думала нічога, толькі глядзела, чулая і збянтэжаная. Яна нібы нанава бачыла Ганну. Чарнушка раптам з калёс пакланіўся ёй, неспадзеўкі твар яго скрывіўся болесна, ён правёў рукавом па вачах, адвярнуўся, і яго паклон і слёзы яшчэ далі Хадосьцы збянтэжанасці. Збянтэжанасць і вінаватасць жылі ўвесь той дзень. Ці грабла сена, ці зносіла яго ў копы, чула сябе вінаватай перад Ганнай, перад светам, асабліва ж перад Богам, які ведала, бачыў усё, што яна думала. Праўда, вінаватасць і цяпер жыла не адна. Час ад часу і цяпер лезла, блытала ўсё бязладдзе пачуццяў і думак. Увечары толькі сцямнела да воза, дзе яна вячэрала з бацькам, прыплёўся Міканор. Прыходзіў ён не першы раз, надзелы былі блізка, але Хадоська глядзела на яго рэдка і строга. Часам чула на сабе яго важкія позіркі, сціскалася і тулілася, хмурачы бровы, чакала, што будзе далей, далей не было нічога. Міканор нібы таіў штосьці, уставаў, цягнуўся к свайму табару. От і ў гэты вечар курыў, гаманіў з бацькам пра надвор'е, пра сена, лагодна, цярпліва спрачаўся за калгасы. Калгасы, пабачыце, дакажуць сваё. Гаманіў, а Хадоська час ад часу чула ў потімку, зноў глядзіць на яе. Спрэчку не скончылі ў гэты вечар. Бацька ўпарты, гатовы ўскіпець, схамянуўся, што коні няпойны, ахвотна знік у потімку. Хадоська насцярожылася. «Чаго это ты хоню мучыш?» — прамовіў Міканор не адразу і нялёгка, нібы заступіўся. «Ходзіць столькі, і такі хлопец, а ты мучыш. Няхай не мучыцца, я не прашу, дак любоў жа не ад таго, просяць ці не просяць. Яна сама, як зараза якая». За ўсім гэтым Хадоська чула нешта важкае, стойнае, як і яго позіркі. «Ці ты не любіш яго?» Яна прамаўчала. Знарок стала корпацца ў возе, быццам ладавала пасцель. Ён стаў побач, узяў яе за руку. «Ці мо я табе падабаюся?» Ён спрабаваў жартаваць, але Хадоська чула, што гэта не смешкі, і ёй было пагана. І яшчэ чула яна, які ён дробны,
бяссілы перад ёю, Міканор, якога так не любіў і пабойваўся яе бацька. Ён, праўда, не аддаў руку, калі яна хацела ўзяць, знарок з мужчынскага гонару сціснуў дужэй, абняў дужаю рукой, і ўсё ж Хадоська чула сябе мацнейшаю, варухнула непрыхільна плячыма, і ён нехаця выпусціў, адышоў, закурыў папяросу. Не падабаюся, значыць. Яна не адказала. Тут пачулася бесклапотнае пасвістванне, хтосьці ішоў да іх. Яшчэ да таго, як той падышоў, абое ведалі ўжо: Хоня. Хоня бліжэй перастаў свістаць, паздароўкаўся ціха, стрымана, толькі калі Міканор адказаў, зарагатаў: «А я думаў, бацько!» Ён жартаваў, рагатаў, як бы і заўважаць не хацеў, што Міканор сёння асабліва ж маўклівы. І тое, што Міканор хутка развітаўся, падаўся ў цемру, таксама зразумеў па-свойму. Стаў дурэць, хапаць за рукі, абдымаць, як хапаўся, абдымаў кожны раз, ледзь выпадала астацца ўдваіх і ў поцемку. Яна вырывала рукі, выкручвалася, а ён, быццам так і трэба было, хапаўся зноў, туліў, смяяўся. «Дык калі ж жаніцца будзем?» — спытаў, можа, ўжо 20-ы раз. А яна прамаўчала, але ён хоць бы трохі пакрыўдзіўся ці спахмурнеў. Вясёла, бесклапотна, не першы раз пастрашыў: «Не маладая ж уже, са старасся не возьме ніхто, няхай не бярэ». Яна бы і не думала смяяцца. «Звякуеш адна, і звякую, страх які! Дурная!» — сказаў ён цвёрда. Усё-ткі намогся, абняў яе, прытуліў, а яна паспрабавала вырвацца, але ён лагодна, весела ўтрымаў. Дужаючыся з ёю, з добраю насмешкай пацікавіўся: «Лепшага хочаш даждацца?» Лагодна ж цвёрда заявіў: «Лепей за мяне не знайдзеш». «Унё, лепшы на ўвесь свет, лепшы!» Ён сказаў так, нібы здзіўляўся, што ў гэтым можна яшчэ сумнявацца. «Лепей не знайдзеш, няма на ўсім свеце, ей-бо, ніхто так любіць не будзе. Усім вы так кажаце, я нікому, табе толькі. Знаеш жа». Яна перастала ўжо рвацца, калі ў цемры пачулася нядобрае гм. Постаць была так блізка, што Хоня адразу сам выпусціў Хадоську, якая ўхапілася папраўляць касу. Хадоська з сорамам чакала, бацька бачыў і чуў усё. Момант маўчалі ўтраіх. Хоня першы выступіў, не павінаваціўся так, што не было чуваць і знаку разгубленасці, а раптам сказаў задзірыста: «Аддалі б вы Хадоську, дзядзько!» Бацька, абураны тым, што пабачыў, і не першы раз тым, як трымаецца з ім гэты нахаба, не зразу знайшоў, што адказаць. «Уже ж гаварылі, нібыто. Дык я, дзядзько, усё адно як забуў тое. Дык шчэ раз скажу, даў волю гневу свайму Ігнат. Не будзе маёй бацькоўскай згоды, і не надзейся. Упарты ж вы, дзядзько!» Хоня бы пашкадаваў Хадошчынага бацьку. Сказаў як старэйшы, разумнейшы: «Ну, які ты жаніх!» — аж закіпеў бацька. «Які ты жаніх? Ты не бачыш?
Хадочцы не спадабалася гэта, самой захацелася запярэчыць, нашто казаць так. Хоня, калі б толькі ў гэтым клопат, жаніх не паганы, не тое, што не горшы, а лепшы за другіх. Нашто казаць няпраўду і наогул, які б ні быў ён, Хоня, не трэба казаць такое, не трэба крыўдзіць за нішто чалавека. Дядько, жаніх я цяперашнім часам. У Хоневым голасе усцешылася Хадоська, не было і знаку крыўды. Першы на ўсе курані. У яго ціхай гаворцы чуліся такія годнасць і ўпэўненасць, што Хадоську ўзяў нават гонар за яго. Цяпер для такіх, як я, усё і робіцца. Яна ж з голаду апухне ў цябе, кінуўся злосна бацька, і Хадосьцы зноў захацелася заступіцца за Хоню. Хоня, не гультай, і не трэба папракаць за беднасць. Дядько, скора будзе калгас. Я там буду першы багацей, пабачыце. Тут Хадосьцы здалося, што Хоня як бы аддзяліў сябе ад яе. Думкаю пашкадавала, папракнула, не трэба было пра той калгас. Але каб і хацела спыніць яго, мабыць, не змагла б. Хоня таксама, хоць і здаваўся спакайнейшы за бацьку, запаліўся ўжо спрэчкаю. Не саступіць так сабе. І праўда, упартасць, непахіснасць чуліся, калі сказаў: «Пабачыце, дядько». Ён, як бы ўжо не цураючыся і прымірэння, дадаў разважліва: «А малыя уже ж падрастаюць, сястра, дык нявеста, можна сказаць, не аддам», коротка, як канчатковая, адрэзаў бацька. Хоня момант маўчаў, упарта ж непахісна заявіў: «Аддасце». Бацька ад такога нахабства ашалеў: «Не аддам». Хоня, здалося, усміхнуўся: «Аддасце». Хадоська, слухаючы гэта, аж перастала дыхаць, ужо не спачувала, а дзівілася Хоню, яго смеласці з бацькам, яго ўпэўненасці, што ўсё будзе так, як ён хоча і думае. Хадоську не абурала гэта, ёй нават прыемна было тады слухаць гэта. Потым ужо яна падумала, што Хоня дарэмна не саступіў, толькі раззлаваў бацьку. Доўга пасля таго, як Хоня развітаўся, сышоў у цемру, бацька кіпеў, бурчаў: «Жаніх, жаніх, аддасце». Ён так лаяў Хоню, што Хадосьцы аж было шкода Хоні, аж хацелася не раз заступіцца за яго. Але яна не казала нічога, не хацела гаварыць попусту. У яе былі свае думкі пра Хоню і свая воля. І ў гэту ноч не спалася ніяк, не было адбою ад назол камароў, ад думак. У думкі пра Хоню, пра Міканора, пра тое, што доля ўжо яе звекаваць адной. Раз і другі лезлі згадкі пра Ганну, пра чарнушкаў паклон. Убачыла зноў Захарыху, бальніцу, Яўхіма. Зноў запяклі думкі пра сваё малое, пра бяду, якой ужо не паправіць ніколі. З болем увайшла зноў непрыхільнасць не толькі да Яўхіма, а і да Ганны. У цвярозлівым одуме хацела стрымаць сябе, помніла: радавацца чужой бядзе грэх. Вінавата захрысцілася: «Божачку, злая я, злая», каялася з адчаем яна. «Што мне рабіць, парай, памажы мне, Божачку, няма дабраты ў мяне, не магу забыць, не магу». Раздзел 4. Аднойчы ранкам на лузе паявілася таратайка.
Ледзь яна выкацілася на балота з лясной дарогі, адразу зацікавіла. Далікатная, прыгожая, незвычайнаю была тут сярод адных вазоў. Здалёк відаць было, прышыўся нехта чужы, нехта з начальства ці з упаўнаважаных. Праўда, побач з чужым пазналі, спакойна хітаўся Міканор, але цікавасць ад гэтага не толькі не паменшыла, а стала вастрэй. Міканор сам цяпер быў начальства, хай сваё, невялікае, але ж начальства. Усё важнае, што прабівалася ў курані, ішло цераз яго. Нешта важнае, невядомае кацілася і цяпер, чулася з гэтай гарадской каляскай. Таратайка пракацілася па дарозе ў скрай балота, паўз самы лес і стала каля Міканоравага надзелу. Тут і Міканор, і чужы сышлі з таратайкі, распрэглі коня, пусцілі пасвіцца. Шкода, невядома было, пра што там гаварыў прыезджы з Дамеціхаю, з Дамецікам, які падышоў з касою на плячы. Затое бачылі ўсе. Прыезджы скінуў гарадскі пінжак, верхнюю сарочку, забраў ценясілую ад Дамеціка касу і пайшоў сам да травы. Побач з ім падаўся таксама з касой Міканор, а па другі бок Дамецік, нібы збянтэжаны. Дайшоўшы да травы, прыезджы скінуў касу, памянташыў, размахнуўся касою раз, другі, пайшоў роўна, касіў звычна, упэўнена, відаць было, што браўся не першы раз. І ўсё ж кожнаму відно было, прыезджы не касец. І не толькі ад таго, што прыбыў на гарадской калясцы, а і па тым, як стаяў, дзівіўся на памочніка свайго Дамецік, як завіхалася ля агню са сняданкам Дамеціха. Вельмі ж борзда бегла потым да касцоў, гасцінна прасіла аб нечым прыезджага, звала, пэўна, падсілкавацца. Прыезджы з Міканорам укленчылі каля воза, перакусілі і зноў узяліся за косы. Пакуль можна было касіць, махаў касою госць побач з Міканорам, не памагаў ніяк куранёўцам дайсці да нейкай разгадкі. Праўда, асоба самога прыезджага хутка была высветлена. Бліжнія ад Міканора пазналі, а хто быў далёка, пачулі, што прыезджы не хто іншы, а старшыня райвыканкома Апейка. Але сэн загадкі акалічнасць гэта не толькі не праясніла, а як бы заблытала больш. Чаго ён тут? Дапаў аж да Мокуцькага балота. Чаго не выказвае кіраўнічай сваёй справы, а махае Дамецікавай касой. Не было б ужо такога дзіва, каб ён, калі ўжо такі прыткі, дабраўшыся сюды, загадаў, як належыць начальству сабраць усіх, загадаў бы памаўчаць і стаў бы гаварыць пра палітыку, пра тое, што трэба выконваць куранёўцам, каб не быць у даўгу перад дзяржавай. Стаў бы, як другія, расхвальваць калгасы, заклікаць ісці ў іх. Ён жа не загадваў, ён махаў і махаў касою, як бы другога і клопату не было, таіў, што прывяло яго ў гэту далеч. Ранак быў сонечны, балота ўсё аж нібы зіхатліва дымілася, людзі толькі паглядвалі, гадалі, але не спыняліся, касілі, варушылі рады, як буслы, рупліва бялелі па ўсёй шырыні балота, на якім тырчала ўжо нямала стагоў. Сонца пякло, трава прывяла, хто-ніхто кінуў ужо касіць, а гарадскі госць усё махаў і махаў касою, як бы тое толькі і трэба было яму. Першая не ўтрывала сарока.
Павесіўшы касу на дубок, на прасткі, цераз рады, цераз някошаная, падалася да міканоравага памочніка. Стала побач, уткнула руки ў бокі, важна прасачыла, як ён робіць. Ведала, усе, хто можа бачыць, сочаць за ёй. «Што, тётка, правяраеце, які касец?» — хитровато зірнуў старшыня. Ён выцер далікатнай далонню твар, пот еў вочы. «Касец не сакрэт спраўны», — адгукнуўся ў тон яму Міканор. «Наняў, не шкадую, касец маладзец». «Касец і грэц, ды вельмі ж стараецца. Марку ж трэба трымаць, чтоб не зганьбіцца зразу. Перад кім жа ета такі старатлівы?» «Як перад кім? Перад гаспадаром, перад Міканорам, дядькам Дамецікам. Касец маладзец. Не сумнявайцеся, тётка». Сорока пільна кольнула апейку. «Агіціруваць за калгас прыбыў». Апейка уткнуў касё, зноў нібы стае усмешку. «Да не ж, бачыце ж, памагці вот Міканору трэба. Па службе ж чалавек заняты, а бацька стары». Улавіўшы хітры, мудры позірк жанчыны, з усмешкаю ж, нібы даверліва схіліўся да яе. «Ну і, прызнацца, зарабіць хачу. Зарплата малая. Саўсем збяднеў. Год не піў, 2 не еў. У чым толькі душа держится». Сорока кпіла таксама гулліва, разумела жарты. «Што ж ета уласть твоя абяднела так?» «Ды улада тут ні пры чым. Дорага ўсё». Апейка бачыў, за жартачкамі старая цікуе нешта, чакае, знарок сур'ёзна, заклапочана папрасіў: «Мо вам трэба помач?» Яна як бы і не здзівілася. «Паможаш? Зарэш на далоньку, бяду навядзеш на сарочыну галованьку. Скосіш на якую пятку драбніцу, кулачкаю назавеш маладзіцу. Маўляў, батракоў наймае, 7 патоў спаганяе. Вам, тётка, не страшно?» — засмяяўся ад сарошыных прымавак апейка. «Вам зробім выключэнне. У вас асобыя ўмовы, вы удава». «Удава сама сабе галава. А як зачнецца калектывізацыя, дак не паглядзіце, скажаце: эксплуатацыя. Дак можа цяпер і мне эксплуатацыю прыпішуць?» — жартам напалохаўся Міканор. «Упішуць, сама ў сельсавет пайду, начальству ў вушы нагуду». Якой не паказвала вясёлай сябе сорока, пайшла назад яна, чу апейка недовольная. Так нічога толкам і не ўведала. Неўзабаве за ёй наведаўся Андрэй Руды, курыў, разважаў аб вялікай палітыцы, асцярожна, дыпламатычна падступаўся таксама. Якія важныя справы прывялі сюды старшыню райвыканкома. Гаманіў, мітусіўся зайчык, маўчаў, найбольш уважліва, удумліва слухаў Чарнушка. Гасцей за дзень перабыло ў апейкі нямала. Ён усё пасмейваўся, запэўніваў: памагчы Міканору прыехаў і зарабіць трэба. А ён бачыў, што ніхто не верыць яму, і быў давольны той загадкавасцю, якая ўсё расла вакол яго і надавала яго візіту ўсё большую цікавасць. З гэтай загадкавасцю
расло нібы і значэнне яго прыезду сюды. Не было нічога дзіўнага ў тым, што над вячоркам, калі стала спадаць дзённая ліхаманка, людзей зноў пацягнула да міканоравага агеньчыка. Пацягнула далёка не ўсіх, багата хто з гаспадароў непахісна прырос да сваіх вазоў, сваіх надзелаў, як нейкіх рубяжоў абароны, насцярожана цікаваў здалёк, нібы чакаў варожага нашэсця. Агні, што чырванелі па ўсім балоце, нагадвалі апейку табары часоў вайны, як калісьці пад Рэчыцаю або пад Мікашэвічамі, перад боем. Мабыць, нямала ад каго з тых, што сядзелі ў абароне каля вазоў, сышліся да міканоравага агеньчыка жонкі. Жанчын якраз і было найбольш між тых, хто акружаў апейку. Яны трымаліся разам, то гаманілі між сабой, то прыслухоўваліся да таго, што гаварылі мужчыны з начальнікам, найбольш Андрэй Руды, які дабіваўся нейкага навучнага падыходу. «Дак скора у калектыў нас пагоняць!» Уламалася раптам знарок недалікатна сарока. Апейка заўважыў на людзях, яна як бы выхвалялася сваёй грубаватасцю. «Глядзіце, маўляў, якая я смелая!» Яна абрэзала Андрэя, абуранага яе некультурнасцю, знарок некультурна паўтарыла: «Скора!» Апейка спакойна, зморана, з нейкай млявую смешкай сказаў: «Не скора, не скора». Сарока на момант разгубілася, не чакала такога. І жанчыны захваляваліся. «Не скора», у цішыні, гатовай выбухнуць, дадаў: «Саўсім не будуць, гнаць не будуць». «Няўжо?» выказваючы ўсім мудрасць сваю, не поверыла сарока. Не тое, што не таіла, знарок выстаўляла. «Не верьте ніхто, я не веру, і вы не верьте». Жанчыны, гатовыя паспакайнець, насцярожанна прымоўклі, глядзелі на апейку, чакалі. «Не будем, самі прасіцца будзеце, прыйдзе пара». «Аге!» — насмешліва адгукнулася сарока. Яе весела падтрымалі. «Будзеце?» — прарочая ўпэўненасць апейкі прымусіла прыціхнуць. «Ды мы яшчэ паглядзім, прымаць ці не прымаць», — памог Міканор. «Цётку Аўдоццю адставіць трэба зразу», — падаў звонкі голас Хоня. «Чтоб папа прасілася». «А як не будем прасіцца?» — выскочыла наперад сарокі гарачая чарнушчыха. «Попросіцеся. Пабачыце, дзе выгада, попросіцеся. Кожны ж добра сабе хоча». Тут завіраваў нецярплівы бязладны гоман. Здавалася, ніхто нікога толкам не слухаў, усе гаварылі, часам крычалі, кожны выказваў сваё перадуманае, гаворанае ўжо не раз, але неадступнае, балючае, сыпала нейкімі прымаўкамі сарока, аж гарэла чарнушчыха, круціўся, блазнаваў зайчык. Апейка і не заікнуўся, каб перабіць галас. Рынуцца абараняць, даказваць сваё. Смактаў сабе папяросу з газеціны, змораны, абыякавы нібы. Гэта злавала і разам бянтэжыла. Гоман то ўскідваўся люта, то ападаў без сілы, неўзабаве і зусім апаў. Як апошні зык ветру, што прамчаў над лесам, было недовольнае, здзіўленае. «На што это у калектыў усіх
канешне. На шчаках чарнушчыхі палалі два неспакойныя кругі, вочы зырчэлі да каралі. Андрэй Руды памог апейку, тоном дасведчанага цярпліва растлумачыў: «Коллектив — это чтоб нужду селянскую одолеть ловчей. Рычаг, так сказать. Ты, Андрей, помолчи. Сами знаем, что рычаг. Не тебе пытают». Апейка выпусціў з рота дым, збіў пальцам з папяросы агарак, зірнуў спакойна і як бы не разумеючы. «Дык вам же, пэўна, гаварылі? На што?» «Гаварылі-то гаварылі, ды мы нешта не даўмелі, нешта не можам даўмець». Бачыў, разумеў. Чакалі, спадзяваліся, можа, што новае, нячутае ні ад каго скажа, мо тайну якую нікім не паказаную пакажа. Чакалі, бачыў па вачах, якія сачылі за ім, хто з надзеяй, хто з недавер'ем, хто непрыхільна, але чакалі не абы-як. Чакалі, як усюды ў гэтыя дні. У другім радзе раптам убачыў дзіўна знаёмы твар. Успомніў мігам, пазнаў. Той, што сядзеў некалі ў каморцы за маслачкоў, Васіль Дятел. У вачах хлопца, ці ўжо мужчыны, была і надзея, і насцярожанасць. Насцярожанасць неяк асабліва кідалася, мусіць ад таго, што пазіраў знаёмы з-пад лба. Глядзіць усё так жа прайшло мімаволі ў думках. Чаго ж тут не даўмець такога? Нібы здзівіўся, стараючыся прыдумаць, як завязаць далей гаворку. «Ды от не можам!» Помаўчаў. Было чуваць адно, як гугняць камары, ламала руки, спіну, пытанне само папрасілася. «Умарыліся?» Не чакалі гэтага, не зразу быццам і зразумелі. «Чаго тут?» «Ведамо!» — адгукнулася некалькі галасоў. Сярод іх заўважыў, адзін быў Дятла Васіля. Адзначыў сабе між іншага. Глядзіць на яго, як на знаёмага, не адракаецца, але давер'я небагата. І я дык, можна сказаць, зусім запарыўся. Варухнуўся, не таіў. Жалезная спіна ліха на яе балела, як утрываць. Ён з вінаватай, кплівай усмешкай пакруціў галавою, перад усімі прызнаў кволасць сваю. Запарыўся. «Это я запарыў», — засмяяўся, паспрабаваў падтрымаць апейку Міканор. «Стараўся вельмі», — сказаў Дамецік. «Не перадыхнуў ні разу». «Не кажыце няпраўду, дзядзько, і перадыхаў, і рабіў не болей за ўсіх. Работнік проста нядужы. І работа ліха на яе. Адвык фактически ад сельскага труда. Это не ў канцылярыі», — нібы падтрымаў Дятел. «А собирался ще на работу найматься», — без злости напомнила Сорока. «Собирался, признаю, было такое. И теперь не адмаўляюся, от посплю, акрыяю, и, калі ласка, бярыце, толькі каб заплатили добра, и каб харчы, и тлушчы каб, и мяса.
Аге, захотел. С такими харчами я и сама рабила б днями и ночами. Ды яшчэ што ты там зробіш? Мо не так зробіш, як з'ясі. Рабіць буду, не шкадуючы спины. Толькі ж самі знаете, работа нелёгенькая, помахать косою, уставши ни свет ни зара, бо вы ж, мабыть, спать не дасте. Не дам. Апейка перачакаў, смешачкі загаварыў, нібы і не жартаваў зусім. Махать косой то ж яшчэ не ўсё, самі ведаеце. Трэба ж будзе і насілкі цягаць цэлы дзень. Ды ў такую гарачыню не сакрэт. Дарагі ты парабак, чалавеча, дарагая торба, не варта на яе горба, пакланюся Богу, другога папрашу на подмогу. Работа, тетка Сорока, дорогая, аккурат для горба. Наживу там ці не наживу, что у вас, деткам своим, а горб мусить будзе, будзе, не минешь, сагнеў круг. Трудное, фактически селянское дело, философски обгулил Руды. Тяжкое, не шкодзіла б і аблегчыць, згадзіўся Апейка. А ён раптам адчуў, як спала млявасць з моры, як бярэ запал. Сказаў горача: не шкодзіла б. Думаеце, акрамя вас, не баліць гэта нікому? А то баліць, кінуў дзяцел. Баліць. У Апейкі была загана, якую ён ведаў у сабе і якую стараўся стрымліваць. Ён вельмі любіў тлумачальныя падрабязныя гутаркі пра мовы. Схільнасць гэтая развілася і разгарнулася ў ім асабліва з той пары, калі яму выпала на долю стаць чырвонаармейскім агітатарам, адным з першых пачынаць новае ў родных мясцінах. Чалавек дапытлівы, адукаваны сваёй цікаўнасцю і газетамі, ён звычайна ахвотна дзяліўся тым, што ведаў, цешыўся той сілаю, якую чуў у сваіх ведах і ўменні дзейнічаць на людзей. Але і тады, і асабліва пазней, калі стаў валасным і раённым кіраўніком, Апейка ўведаў і тое, што ўсякае слова мае сваю цану, што яно тым даражэй, чым больш у ім вагі. Вялікі жыццёвы вопыт вучыў, што каму, а яго амаль заўсёдным слухачам, сялянам, патрэбна нязменна канкрэтнасць, дзелавітасць, яснасць. Ёсць ужо нямала машын, дзелавіта сказаў ён. Добрых машын. У хісткім чырвоным святле ад агню Апейка стаў расказваць, якія машыны бачыў нядаўна ў Мінску, выпушчаныя для сялян. Вось паказвалі ў рабоце конную касілку. Не хітрая нібы рэч, а як лёгка працаваць на ёй. Кіруй адно са зручнага сядзення, слухай толькі, як бегаюць, чыкаюць спрытныя зубы ножыкі, падразаючы траву. А ці не прынада тыя конныя граблі? Сядзі адно, ды пацягвай сабе ручку, пружыністыя жалезныя граблі-вілы будуць кідаць ззаду ледзь не цэлыя копы. Касілкі граблі пакуль што тут не ўсюды можна пусціць, але багата дзе яны могуць рабіць. А малатарня трактарная пабачылі б, а грамадзіна, як прыпяцкі параход, гумно добрае снапоў змалоціць, не агледзішся. Ну а машына, што капае бульбу, ёсць і такая бульба-капалка. Гэта дык проста такі цуд, іншага не скажаш. Цуд, цуд, ды грошай пут, першая вярнула людзей на зямлю Сорока.
Апейку зноў кінулася на ўвагу дзяцел, у вачах якога толькі што праз недавер'е прабівалася захапленне, кіўнуў згодна, правільна кажа. Пут, не пут, а сёе-тое каштуе, Апейка не спрачаўся. Адзін бядняк не купіць. Ну, от, я ж і кажу, дзяцел цяпер не кіўнуў вачыма, якія неяк павастрэлі. Чакаў, пільнаваў, што будзе далей. У тым і фокус. Адзін не разгонішся. А нашто вам адной такія машыны? Перабіў Міканора, здзіўлена зірнуў на сароку Апейка. Каторым з іх сяла цэлага небагата. Усё калектыў, прарэзліва са злосцю і адчаем уварвалася Куліна Чарнушкава. У момант цішыні увагі як і не было. Зноў гаманілі, запалена без ладу, даказвалі Апейку, Міканору, Хоню адзін аднаму. Які калектыў, калі адзін адно, а другі нібыто другое. Это ж калі б усе адно цягнулі. Адзін спіць, другі ў носе круціць пальцам, а ты перарывайся. Землю аддай, гаспадарку, уплёў у гоман сваё дзяцел, набалелае, нібы злоснае. Гаспадарка там у каторага, плюнуў з абурэннем Міканор, ледзь апаў гоман. Полоска як лаптем стаць, конь здыхляціна, а дрыжым, крычым, бы палацы прападаюць. Здыхляціна, не здыхляціна, а свая. Дзяцел бы яго абразілі, і не першы раз, здавалася, гатоў быў схапіць Міканора за грудкі. Людскі гоман ухваліў дзятла. Апейка падтрымаў разважна не Міканора, дзятла іншых. Багатаму жаль карабля, а беднаму кашаля. От праўда, заківалі, загаманілі вакол агню. Дзяцел упяў у Апейку няцямны гарачы позірк, апаў гневам, пасвятлеў. Апейка перачакаў шум ухвалы, памаўчаў, чуючы зноў на сабе агульную ўвагу, як бы падумаў. А толькі і за кашэль трымацца лішне не трэба. Калі скажам, карабель выменяць можна. Дык калі б знаць добра. Або выгадаеш, або без нічога станешся. І кашаля не будзе, дакладна выказаў трывогу Васіль. Не прагадаеце. Спакойная ўпэўненасць яго, заўважыў Апейка, багата каго бянтэжыла. От я казаў ужо, машыны. Гэта адно. Тут усё ясна. Получыце крэдыт, возьмеце машыны. Другое — зямля. Якая яна ў вас, не вам казаць. Балота ды пясочак найбольш. Ніхто словам не запярэчыў, той кіўнуў сумна, згодна, той уздыхнуў. Ураджай, самі знаеце, ураджай на зямлі нашай вядомы. Бывае, і таго не сабярэш, што кінеш у зямельку такую. А яна ж і не такая безнадзейная, і ад яе дабіцца можна нечага, калі падступіцца, як трэба. Да зямлі таксама, самі знаеце, падыход трэба ўмелы. Трэба ўгнаенне, багата і рознага ўгнаення. Знаеце, сколькі получаюць ужо на такой зямлі ў калгасах? Людзі верылі і не верылі, але слухалі так, што забывалі і пра ўтому, і пра камароў, і пра ноч, хуткі час мёртвага сну.
Темра то насядала на самое вогнище, то отскокивала так, что видно было близко нерухомое, бы зачарованное галлё дуба. З темры выпаўз нешы конь, стаў, выцягнуўшы храпу, глядзеў на агонь, як бы таксама слухаў. Васіль і не адзін ён дзіву даваўся, адкуль столькі ведаў юравіцкі госць. І колькі дзе зямля родзіць не толькі ў нас, а і на ўкраіне, і ў нейкай Галандыі, і чаго не дастае глебе, і якія багацці тояцца ў гіблым гэтым балоце, з якога пакуль адна толькі карысць, камары ды хвароба малярыя. Нібы свет цэлы сышоўся сюды к дамецікаваму агню. Сотні калгасаў былі навокал, тысячы людзей нібы стаялі, глядзелі на іх, чакалі іх адвагі, звалі за сабою. Як бы падышлі сюды к мокуці, к агню і добра знаёмыя юравічы, і не такі знаёмы, далекаваты быццам мазыр, і ўжо зусім загадкавыя, толькі часам чутныя ў гаворках дасведчаных людзей Харкаў, Ростов, Чалябінск. Па ўсёй краіне стараліся для сялян, для калгасаў заводы, рабілі трактары, малатарні, веялкі, рыхтавалі ўгнаенні. І ўсюды, у кожным сяле, па ўсёй зямлі шырокай, людзі трывожыліся, думалі пра калгасы. Абагульнялі скаціну, маёмасць, злучалі ў вялікія палі цесныя палоскі, пераворвалі межы, разам ішлі ваяваць з векавечнай сялянскай бядою. Толькі ў артелі, у вялікай на ўсё сяло сям'і ратунак. Толькі так збудзем злы беду, нішчымніцу і галечу. Даб'ёмся такога, што будзе хлеб на стале, і да хлеба будзе, і самі, і дзеці адзенемся, як людзі, лягчэй рабіць станем. Іначай не выб'емся, толькі так, разам усе, артеллю. Апейка спасцярожліва з-пад броў зірнуў на аднаго, другога. Людзі яшчэ нібы слухалі, нібы чакалі яшчэ чагосьці. Позірк сустрэўся зноў з Васілём. Той нелагодна адвёў вочы. Міканор першы адгукнуўся. Адным словам, абстаноўка ясная. Народ па ўсяму Савецкаму Саюзу пайшоў у калгасы. Значыцца, і нам, куранёўцам, пара по таму ж маршруту. «Аге, заразу!» — крыкнула сорока насмешліва. Андрэй Руды з важным выглядам павучальна запярэчыў Міканору. «И это не так просто. Усю Россию фактически на новые рейки переставить». «Россию-то переставять!» — звонко заявил Хоня. «От ці курани повернуть удастся. И это неясно». «Няма тут нічога смешнага», — зазначыў яму Васіль. Увесь народ рушыў, зразумеў, дзе яго ратунак, і рваўся ў бой Міканор. А мы бачыць нічога не хочам, хаця кожнаму і сляпому видно, дзе ўся выгада. Апейка адчуў, цішыня зрабілася насцярожанаю. Люди неспокойно заварушилися, хавали позіркі, мужчыны стали мацней дыміць папяросамі. Васілий дятел хмурно кусаў травінку, унураны, непадступны. Адганяючы неспакой, як бы стараючыся зноў вярнуцца на вышыню адукаванага перадавога чалавека, Андрэй Руды філасофскі згадаў: «Это ще Карл Маркс вучыў. Пролетарам
няма чаго цяраць, а набудуць яны цэлы свет. Карп, карп то і адно, а тут другое, прорвала сороку. Рудому не далі выкрыць неадукаванасць сарокі, завіравала зноў гамонка: «Дак ідзі, набувай, а мы пасядзім, паглядзім, як яно», вылучыў апейка нацяты Васілёў голас. «Ну і сядзі, а за другіх не кажы», напаў, нібы загадаў яму Міканор. «А я за сябе», не паддаўся Васіль. «Кожны сам знае». Моцны арашок, мімаволі падумаў апейка, бачачы, якой упартасцю гараць Васілёвы вочы. Калі выгаварыліся, Міканор зноў кінуўся ў атаку. Заклікаць, не адрывацца ад усяго народа, арганізаваць калгас у куранях, але яго ўжо амаль не слухалі. Тыя, што былі ззаду, пачалі ціха і хутка хавацца ў цемры, разыходзіцца. Нібыта Ігнат перабіў Міканора, нагадаў, што час позні. Сарока дадала, што пра такую важную справу цяпер і гаварыць няма чаго. Іх дружна падтрымалі, і Міканору, бачылі ўсе, не было нічога іншага, як сесці з нічым. Але ён не сеў. Няўвага людская яго не толькі не астудзіла, а запаліла больш. Адужваючы гоман, наперакор тым, што хацелі так сабе разысціся, урэзаў: «Дак я заяўляю, што хваціць уже нам стаяць у баку, чтоб з сягонняшняга дня калгас быў і ў куранях. І хто сягоння гатоў уступіць, няхай тут астанецца і запішацца. А хто не хоча, хто...» Міканораў запал прагнуў нейкіх асаблівых, моцных слоў. «Хто проціў народа і мерапрыемстваў савецкай улады, можа ісці дадому, спаць». Ён тут жа сам адчуў, што перагнуў, пагарачыўся лішне, але не паказаў нікому гэтага. Усе маглі бачыць, ён сказаў тое, што трэба, і якраз так, як трэба. Гэтых людзей праб'еш хіба інакш далікатнымі гарадскімі слоўцамі. Але людзей не прабіла і Міканорава прамова, незважаючы на тое, што ў яго словах ды і ў самой яго постаці была яўная пагроза. Большасць тых, што сядзелі яшчэ вакол, сталі дружна разыходзіцца, як бы атрымалі адно дазвол. Надзеў кепку Андрэй Руды, але не ўтрываў. Пад шумок некалькіх куранёўцаў зазначыў Міканору, што пагражаць народу фактычаскі няправільна. Міканор заўважыў між іх ціхага, давольнага Андрэевай заўвагай старога глушака, узлаваўся: «Дядько, хваціць уже вашай балбатні, або пішыцеся з намі, або ідзіце з дарогі. Я-то пойду, але это, так сказать, не по-бальшавіцкаму». Андрэй хутка лихадою пераможцы падаўся за дзядзькамі. Ужо ў цемры зноў загаварыў да дзядзькоў, ды Міканор не змог разабраць нічога. Сарока яшчэ раз хацела ўпэўніцца ад апейкі, што заганяць у калгасы не будуць. За сарокай сышоў у цемру і Васіль, які сачыў заўсім трохі зводдалі, недаверлівы, пільны. Урэшце асталіся каля агню 6 гаспадароў: Хоня, Алёша, Зайчык, Грыбок, Міканораў бацька, Хведар крывы ды некалькі цікаўных жанок. Між іх асабліва ўпадала ў вочы нейкая ўрачыстая і вінаватая зайчыха з малым на руках.
Меканорова матка глядела з вечнай трывогай, і спакойная пастава сястры, Хведаравай жонкі, Меканору была як уцеха. Спачатку больш маўчалі. Было нешта новае ў тым, што чулі адзін да аднаго, была нейкая дзіўная, нязвычная паразумеласць, блізкасць. Было штосьці адзін да аднаго такое, быццам яны сваякі ўжо, браты і сёстры быццам. Гэтая блізкасць чулася мацней ад таго, што з вясёлымі надзеямі лез у думкі, у душу клопат, які ў некаторых станавіўся проста-такі трывожнасцю. А як яно там будзе пазней? Што выйдзе з усяго гэтага? І якое пачынаецца тут парнай душнай гэтай ноччу? Недарэмна такі задуменны сядзеў крывы Хведар, ашчаперыўшы выслізганую мыліцу. Недарэмна так сціснуты былі бяскроўныя губы ў зайчыхі. Ды зайчык быў не такі вясёлы, як хацеў здавацца. Ні аднаму чулася цвярозае. Іх, якія тут асталіся, як сваякі, было вельмі ж мала. На пальцах адной рукі палічыць, ледзь не ўсё сяло было не каля агню, не з імі. Калі Меканора асабліва тачыла тое, што столькі людзей не слухалася яго, як бы не верыла яго шчырасці, то зайчыху і дамеціху, самога дамеціка трывожыла, што з тых, якія нібы сачылі з цемры цяпер, не ўсе глядзелі зычліва, нават не з простай суседскай цікаўнасцю. Былі там і такія, ведалі яны, хто кляў нема, хто скакаў бы з радасці, каб іх перуном спапяліла, каб ветрам развеяла, як заразу. Небагата, нібы падумаў Апейка, абводзячы ўсіх такімі вачыма, як бы хацеў пабачыць, хто чаго тут варты. З нашым народам хіба зробіш што? Не стаў таіць Меканор расчаравання і нават злосці. Гаворыш, усё адно, як не людзям жывым, а пням у лесе. Ды пні, здаецца, угаварыць уже можна было б. І это праўда, падтрымаў ахвоча зайчык. 7 разоў напужаюцца перад тым, як асмеляцца. Бой не так сабе ета. Меканорова маці не ўхваліла зайчыкавай весялосці. Не абы што. Пабурыць усё зразу, ды яшчэ самому, сваёй згодай. Нічога, як бы давольны ўсім, як бы іншага і чакаць не было чаго, сказаў Апейка. На адзін вечар, можа быць, і нямала. Ён павёў вачыма на Меканора, яшчэ на аднаго-двух усміхнуўся. І важна не адно колькі салдат, а і якія. Якасць важна. От што. Тут жа цвёрдыя, надзейныя кожны. Надзейныя, падтрымаў Хоня. Кожны 10годны. Кульгавы Хведар, што абдымаў усё сваю мыліцу, адгукнуўся. Это ўсё адно як разведка. Немало, ей-бо, немало, выскочыў зайчык. Уся хітрасць, браточкі, як лічыць. Калі толькі гаспадароў, то і праўда не густо. А калі ўсіх з дзецьмі, то з маімі ды Хоневымі паўсяла не меней будзе. Хоня зарагатаў. Это праўда будзе. Хваціць уже, спыніў усмешкі Меканор, з твару якога не сыходзіла клопатнасць. Не ранні час. Уставаць скора трэба будзе.
Пра дело давайте подумаем. З чаго і як пачынаць будзем. Зразу ж не сакрэт, абагульняць скаціну і інвентар трэба. Да куды зводзіць і ставіць усё будзем, трэба рашыць. Трэба выбраць лепшыя хлявы для кароў і коней і павеці для калёс. Я тут падумаў уже, намеціў, так давайте памяркуем, пастановім. А як з курамі не сказано, перабіла яго раптам Грыбчыха. Курэй аставіць трэба? І курэй, як і ўсякую жыўнасць будзем абагульняць, спакойна, цвёрда заявіў Міканор. Але вярнуцца да ранейшай гаворкі яму не ўдалося ўжо. Выбухнуў бязладны і гарачы жаночы гоман. У гоман гэты ўчапілася і некалькі мужчын. Гоман сціх толькі тады, калі Апейка сказаў, што з курамі пакуль што пачакаць можна. Міканор намерыўся далікатна запярэчыць Апейку. Пасарамаціць жанок за адсталасць, як Грыбчыха, распаленая гамонкаю, крыкнула: «І калі это будзе тое ўсё абагульненне? Кажа, як усё адно заўтра хоча рабіць. Заўтра і зробім, а калі ж? Міканор сказаў так, як гавораць на неразумную заўвагу. Але Грыбчыха нібы толькі гэтага і чакала. Заўтра! Як жа ж ты пачнеш, калі ўсе ў балоце, калі гаспадарка ў сяле чорт ведае дзе? Аге, не ехаць жа ў сяло, кінуўшы ўсё тут, падтрымаў жонку Грыбок. Трэба пакуль пагода ухапіць, неспадзявана згадзіўся з імі Алёша, што амаль увесь час маўчаў. Як там яно будзе далей, Бог ведае, а пагоду трэба ухапіць. Дак што ж, калгас адкласці? Алёша не глядзеў на Міканора, корпаў сукам чорную зямлю. Міканор аж кіпеў ад такой здрады, але Алёша сказаў упарта: «Няма калі цяпер, пагоду ўхапіць трэба». Дак ета ж можна лічыць і не адклад, як бы хацеў прымірыцца Грыбок. Згаварыліся ж разам будь, упісаліся і не выпісуваемся, толькі што пара такая. Ухапіць трэба, пакуль не позна. Пакасіць, пажаць, як па аднаму. Грыбчыха крыкнула так, што ўсе пачулі, хай хоць што не пераменіцца. А малаціць уже разам. Асцярожна памог ёй Грыбок. Малаціць там не гарыць так. Дак ета значыць зноў як аднаасобнікі. Міканор не таіў абурэння. Чуў за ўсім гэтым не так клопат пра пагоду, як хітрасць, кажучы па-ваеннаму, манеўр. Пасядзець яшчэ, паглядзець, што будзе з усяго. Апейка заступіўся за яго, спакойна, мірна стаў даводзіць, што адкладваць надоўга неразумна, што трэба новы будынак ладзіць хутчэй, не адкладваючы. Але ці то ад таго, што гаварыў ён так, нібы і сам не цвёрда верыў, што спяшацца трэба, ці то ад людской упартасці і яго не паслухаліся. Можна памагчы таму, каму вельмі трудна будзе, як бы павінаваціўся перад Апейкам і Міканорам Алёша. Усё адно, што ў артелі. Такі, праўда, мабуць. Абагульненне лепей, калі сажнем, разважліва, ціха сказала Вольга, Міканорова сястра. Кеп з толкам, кеп
зладзіць як трэба, то ж не так проста знайсці тут, хто тых кароў ды курэй даглядаць будзе, а сколькі ўсяго другога, калі людзям дыхнуць няма як. І калгасаўскім коням, дзетачкі, сена трэба будзе даваць. Уставіў зайчык, які найбольш сачыў, не ведаў, да каго лепш далучыцца. Ён гатоў быў далучыцца да Міканора, але баяўся, каб не падумалі, што ён шукае адну сваю выгаду. Міканор! Людзі кажуць праўду, раптам проста і весела рассек вузел Хоня. Абагульняць трэба, калі палягчэе трохі. Паспеем, усё толькі пачынаецца. Усе уже даўно пачалі у другіх сёлах. І мы, бачыш жа, пачалі. Запішы ўсіх, што значыць уступілі, што калгаснікі, што калгас пачаўся. Дак это ж як абман. Ніякага абману няма, дагаварыліся, пастанавілі, падпісацца можам і памагаць адзін аднаму будзем, як усе адно калгаснікі. Памагаць трэба, не ўтрывала зайчыха. Будзем памагаць і сена касіць, і жаць, а малаціць будзем уже і са ўсім разам. Разам пайшоў услед ухвальны і, можна сказаць, дружны гоман. Міканорава расчараванне ад таго, што мара пра калгас, нават з гэтай купкі людзей зноў нібы не спраўджвалася, адступала да восені, трохі памякчэла, калі ўсе прыязна, дружна выбралі яго за старшыню арцелі. Гэта падзея, акрамя таго, што цешыла яго гонар, яшчэ як бы гаварыла, што калгас, які ён не ёсць, а пачынае жыць. Прытрымліваючы раптоўную ўцеху з годнасцю абранага кіраўніка новай гаспадаркі з відным усім разуменнем неабы якой адказнасці, нованароджаны старшыня арцелі папрасіў старшыню райвыканкома, каб паклапаціліся прыслаць у час земляў парадчыка, каб нарэзалі адзін зямельны масіў. Стары дамецік з гонарам сачыў за кожным словам сына. Дамеціха ж, слухаючы ўсё, ціха, нясмела ўздыхала. Калі ўсё скончылася, залезла пад воз, доўга, трывожна хрысцілася. Чэрвеньская ноч у лузе — час спачыну. Людзі спяць чэрвеньскай ноччу, як нежывыя. Так было заўсёды, дзень у клопаце, у турботе, у гонцы бясконцай да знямогі. Ноч — толькі сон, толькі раптоўнае, непрабуднае забыццё. Не кожны ў куранях датрымліваўся цяпер гэтага заведзенага здаўна парадку. Вялікія трывогі, што лезлі ў душу днём, калі ад знямогі балелі рукі і спіна, тачылі, пяклі іншых і ноччу, гналі патрэбны, жаданы сон. Было і так неспакойна. А гэты юравіцкі госць, што дапаў на сваёй гарадской калясцы аж сюды, у чортава балота, яшчэ падбавіў трывожнага думання. Не адзін доўга, бяссонна круціўся ў гэту ноч, паглядваў з непрыхільнасцю, з цікаўнасцю на дамецікаў агеньчык, каля якога меркавала, дамаўлялася аб нечым купка тых, якія паверылі ў вялікую трывогу загадку. Не ўсе супакоіліся і тады, калі тыя разышліся, калі сам агеньчык апаў, перастаў зырчаць у цемры чырвоным, неспакойным вокам. Думалі па-рознаму, з надзеяй на добрае і з адчаем,
с цвярозай разважнасцю і хмельнай злосцю. Як ні дзіўна, хутчэй за іншых заснуў Хоня. Дапаў да копкі сена, накрыўся, пазяхнуў з той лёгкасцю на душы, з якой можа пазяхаць толькі чалавек, які нарабіўся досыць, спраўдзіў усё, што трэба, і так, як трэба. Чаго было думаць лішне пра арцель? Даўно аддумана ўсё, аддумана і адрэзана. Зрабіў сёння толькі тое, што рашыў даўно. Тут яму ўсё ясна. От калі і ёсць пра што думаць, гадаць, дык гэта пра Хадоську. Ён і думае, ліха на яе, здаецца, кожны вечар, от і сёння згадаў яе. Чаго яна такая вечная? Абы прытуліў рукамі, хутчэй упрэцца ў грудзі яму. І адно не трэба. Пацалуеш яе, а яна толькі адно адвернецца, і зноў тое ж. Не трэба. Ні разу не прытулілася сама, не тое, чтоб пацалавала. А і не скажаш, каб гадкі быў ёй. Не, падабаецца, гэта ён чуе добра. А от жа ліха на яе, дзержыцца, як з чужым. Хацеў ужо не раз плюнуць на ўсё, кінуць. Ды як жа ты кінеш такую? На калгас, як яна паглядзіць, паявілася неспакойная. Пакуль, калі гаварыў з ёй, не вельмі каб коса, а там, каб не занатурылася яшчэ, каб бацька ліха на яго не настроіў. Згадка пра бацькаў заўсёды хмарыла, цяпер і гэта не разагнала бесклапотнай лёгкасці. Нічога, абламаецца, нідзе не дзенецца, нідзе не, Хадосечко. Ён ужо ў сне паварушыў губамі, нібы развітваючыся да наступнага дня, да новай шчаслівай сустрэчы. Чарнушку доўга не спалася. Спачатку не давала спакою жонка, чаго толькі не наваліла на Міканора, на апейку, на калектыў. Дасталося разам з іншымі і самому Чарнушку. Ён толькі слухаў ды маўчаў, прывык даўно, з яе слоў заўсёды неяк так выходзіла ва ўсім паганым, што б не дзеялася на свеце, ён быў нязменна вінаваты. Накляла, напляла нарэшце, дзякуй Богу, як рабіла ўсё, зацята ж захрапла. Дала волю Чарнушку пабыць аднаму са сваімі думкамі. Перабіраючы нанова тое, што казаў юравіцкі апейка, Чарнушка са сваім спакойным, разважным розумам чуў. Багата ў чым той мае рацыю. І пра ўраджай правільна. Трэба брацца за гэта, трэба, канешне, каб зямля болей давала, каб нядарам грэць яго і рваць на ёй жылы. Угнаеннем трэба паддобрыць яе, гэта таксама правільна. Ахвотней радзіць будзе, не можа быць, каб не падаахвоцілася, дзе, канешне, не адзін пясок. А тое, што пра машыны баяў, пра гэта і казаць няма чаго. Прынада вялікая, такая палёгка. І што кожнаму не пад сілу машыны, хоць бы якія, гэта таксама відно было Чарнушку, як і тое, што паасобку ўсяго, што трэба зямлі, не зрабіць. Як ты навозіш аднаго таго ўгнаення, калі да станцыі ні мала ні многа 35 вёрст? Ды і за што ты, грэц, яго купіш?
Далей чарнушкавы думкі як бы трацілі сваю яснасць, добра ведаючы, што трэба зямлі кураням, ён ніяк не мог пачуць пад усім цвёрдай надзейнай асновы. Не мог толкам даўмецца чарнушка, з чаго мусіў той калгас так пабагацець, калі ўсе сыдуцца разам, звядуць сваіх конікаў, кабылак, свае калёсы ды сані. Крэдыт то, канешне, непагана, пакуль суд ды справа, пакуль на ногі не станеш. А толькі ж крэдыт той, як прыпарка. Ды крэдыт і аддаць заўтра трэба будзе. Сягоння получыш, а заўтра аддай. Дапамога ад дзяржавы, канешне, добра, але што з таго дастанецца кураням, от што яшчэ паглядзець трэба. Памагці-то яна дзяржава, пэўна ж, рада, але ці вельмі ж памагці яна можа, калі Расея без канца краю і ўсім трэба помач, і трэба бясконца заводы будаваць, грошы на іх трэба, і на армію трэба, на зброю, на харч. Ясна, што помач помаччу, а трэба, каб самі, грэц яго, станавіліся зразу на ногі. А на тое, што станеш моцна, надзеі цвёрдай і няма. І дабра небагата з кожнага, і надзеі добрай не на ўсякага. Не ўсякі, грэц яго, старацца будзе на нечай паласе ды берагчы нечага коніка. Ды паглядзець яшчэ трэба, які з таго меканора гаспадар выйдзе, каб правіць такой сям'ёй. У якой чорт ведае, як дайсці да ладу. З усіх чарнушкавых разваг выходзіла яму пакуль адно: хапацца няма чаго, глядзець трэба, куды ўсё пойдзе. Гэта браў з ахвотаю, яно супакойвала, ураз тушыла трывогу. Боль за кабылку і жарабя, за карову, за гумно, аб якіх ніяк не магла не балець душа. Супакойвала яно і таму, што давала ўнікнуць пакуль вайны ў сям'і і з кулінаю, давала мір, які ён заўсёды любіў. Але спакою ў чарнушкавай душы не было. Як і ўсе дні неадступна ныла, балела іншае, Ганніна бяда. Зноў успомніў, як хавалі малую, як упала на дочачыну труну, як чаплялася без памяці за яе, як нікла нема над свежай магілкаю на другі ранак. Звялася зусім, счарнела ад гора. Стала нядобра, аж запякло ўсярэдзіне, з жалем за яе бяду, за няўдачу ўсю яе ўпаўзла даўняя заўсёдная вінаватасць. З таго дня, як заўважыў, што невясёлая, нерадая гануля вінаватасць была нібы важкім, гарачым каменем у сэрцы, і ўранку і ўночы насіў яе ў сабе. Хоць помніў, як вінавата ў Ганнінай бядзе жонка, не дзяліў віны, караў аднаго сябе. Хіба б яна зрабіла, што куліна, каб ён стаў тады цвёрда, адрэзаў? Не. Сам ва ўсім вінаваты. Не ўтрымаў перад бядою дзіця, пусціў Ганулю на пакуту. Паспадзяваўся на карчоўскае дабро, паквапіўся, адзетая, абутая паходзіць, нішчымніцу забудзе. Пахадзіла, пабачыла добрага, забыла нішчымніцу. Забыла, як смяялася некалі ў беднай бацькавай хаце, даў шчасця дачцэ сваёй. Устала б,
побачила б нябожчыца матка. А цяпер з карчамі разам, і яна кулачка, лішэнка, як бы багацейка якая праўдзівая, як бы не парабчанка ў чалавека свайго. Усё, што на карчоў ідзе, ідзе і на яе, і адзін чорт знае, чым усё скончыцца. І адзін чорт знае, што зрабіць тут можна, як выбавіць яе. Васілю прыйшла на памяць у гэту ноч ужо амаль забытая юравіцкая каморка, недалужная ноч, якую гналі яго маслачкі між чорных гумнаў. Рэдка цяпер памяць вяртала іх, толькі тады хіба калі што-небудзь нагадвала, як сённяшняя сустрэча з апейкам, як і ў тыя разы, і ў гэту ноч успаміны, калісьці такія горкія прайшлі далёкаю хмарай. Не, сёння дык асабліва ціха прайшлі, бы не чуў іх, бы не з ім, Васілём, а з некім іншым было. І ці дзіва, было тут, як успамінаць Васілю аб далёкім, сатлелым, калі душа трывожылася, балела блізкім, неперажытым, і не якім дробным, а вялікім, што падступалася да ўсяго, што рабіў, чым жыў усе гэтыя гады. Толькі пачаў станавіцца, як мае быць, на ногі, балела, пякло Васіля. Толькі пачаў жыць, і от на табе. Усё нібы ішло дасюль, як хацеў. Жаніўся непагана, выгадна, да свайго надзелу прыпісаў Пракопавай больш як паўдзесяціны і зямлі ні абы якой. Пасаг за маняй добры ўзяў. Скора пасля таго, як жаніўся, прывёў каня, не здыхляціну, а каня людзям на зайздрасць. Жаніцьба выгадная памагла. Памагалі вуллі, мёд на юравіцкім, а то і мазырскім кірмашах прыкметна падбаўляў грошай. А разам з дзедам выдзяўблі яшчэ 3 калоды, усцяглі на сосны, яшчэ ў тую восень стаў вазіць лес на хату, у пару то з маўклівым, старанным для дачкі Пракопам, то з яго Пятром. Склады бярвення на двары, на вуліцы перад селішчам раслі проста ў вачавіткі. Дзякуй Богу, лес не дзе-небудзь, а пад бокам, ды і міцю лесніку дзякаваць. Паперку на парубку загадаў узяць так толькі для прыліку. Па той паперцы заплаціў за 7 дрэваў, а звёз на цэлую хату. Набраў, лічы, бясплатна, хіба што на гарэлцы трохі вытраціўшыся. Увосень жа з Пракопам укапаў 6 дубовых слупоў, паклаў падваліны, злажыць зруб удалося небагата, бо хутка ўчапіліся маразы, паваліў снег, але аснова, што б там ні казалі, была, усю зіму цешыла вока. Хату бачылі ўсе, стаўляў не абы якую пяцісценку на 2 пакоі, не лічачы сенцаў. Сенцы меркаваў потым прыставіць, вялікія, як палавіна хаты. Акрамя хаты браўся гумно злажыць. Зімой 2 добрыя дубы на сохі зваліў, прывёз на санях, паклаў пад сцяной старога гуменца. Адным словам, бачыў ужо і хату новую пяцісценку з сенцамі, бачыў і добрае гумно, бачыў, што ў людзі выходзіць пачаў. Толькі пачаў станавіцца на ногі, толькі пачаў жыць, і от на табе, аддай вуллі, якія дзяўбаў, цягаў на хвоі, ці ты, ці дзед, якія кормяць, дзержаць цябе. Аддай у арцель коніка,
якога набыў з трудом такім, якім, можна сказаць, і нацешыцца не паспеў. Аддай чорту нейкаму за нішто, а багуль з якой дыхляцінай. Аддай у чужыя руки, пад чужыя злыя пугі, глядзі, як ганяць яго будуць, бы байструка якога, не лічачыся ні захвотаю, ні сілаю яго. Аддай зямельку сваю, якая яна не ёсць, але на якой ты, цар, валадар. Аддай тую пасажную полоску, з якой парадніўся толькі. Аддай сваё на нічыё, змяняй матку родную на мачыху. Аддай гуменца сваё, якое ўжо ў думках паставіў. Аддай плуг свой, калёсы свае, хамут, абродь, усё, што ты нажываў, агорваў, не даядаючы, не дапіваючы, выжыльваючыся. Аддай за добрыя словы, за абяцанкі, аддай за нішто. Не, няма дурных. З таго, што пячэ несправядлівасць, што бачыць добра, а шукаць, абдурыць хочуць, дужэе, злая, гарачая упартасць, няма дурных. Хай каму падабаецца, то ідзе, каму сваё надакучыла, каму так пагана, а мне і так непагану, я і так пражыву. Вы сабе, а я сабе. Узяло сумненне. Так яны і дадуць рабіць, як яму хочацца. Ён тут жа згадаў Апейкава абяцанне. Гнаць не будуць, але не вельмі супакоіўся, нібы не паверыў, будуць ці не будуць, а не пайду. Скажу не і не. Хай хоць што. Цвёрдасць, рашучасць свая ўсё ж давалі глядзець уперад з нейкай надзеяй. Ужо не так ныла, калі думаў, толькі станавіцца пачаў, толькі пачаў жыць. Можна было ўжо думаць нават пра розныя заўтрашнія клопаты. За драбязой рознай прыйшоў неўзабаве і спакой, вольны, беспамятны. Агонь, забыты людзьмі, хутка апаў, сацьмеў, але абгаркі вуголле доўга яшчэ не тухлі, зырчалі ў вільготнай душнай цемры каля Міканора. Доўга не ўціхаў, зырчаў і неспакой у Міканора. Доўга не ўціхаў, зырчаў і неспакой у Міканора. Вясёлае, прыкрае, клопатнае ішло, лезла, тачыла і тачыла незлагаднасцю, супярэчлівасцю думак. Сярод блытаніны ўсёй то дужэй, то цішэй гаманіў, звінеў вясёлы ручайчык радасці, які ён не ёсць, а пачатак зроблены. Артель сабралася, аб'яўлена, артель, як там ні глядзі, жыве. Багата ці небагата ўступіла, а артель, усе чулі, ёсць і ў куранях. Але ручайчык радасці амаль не бег чысты, ясны. Ледзь не ўвесь час цямніла яго недовольная. Ёсць яна, артель тая, толькі ў гаворцы, а рабіць жа і жыць, пакуль усе захацелі паасобку. Дыка перашылі разам, колькі іх у сяле, сярод іншых. Тады ручайчык зусім мутнеў, колькі часу, сілы аддаў гаворкам аб артелі без толку. Калі думаў пра гэта, аж браў адчай. Эх, людзі, даб'ешся хіба чаго з такімі, калі чуць, а разумець не хочуць нічога, як глухія і сляпыя, горш за сляпых. Сляпому дай руку, пойдзе, ды падзякуе яшчэ, і глухому на пальцах пакажы толькі, а тут возьмі руку, вырве, у другі бок пойдзе, бы ў багну завядуць яго. Брала злосць,
калі ўспамінаў недаверлівую гарачкаватасць Васіля, суседа. Гэтаму дык і казаць не кажы, што на цвёрдую дарогу выведзеш. У гэтага свая дарога. Гэта і сабе раз у тыдзень верыць. Сам, усё толькі сам, ды каб далей ад усіх. Лезе, ажырвецца, жылы ўсе напяў. Прыдбаў трохі, хату ставіць пачаў, ды як на ворага якога зіркае. Без малога, як глушак той стары. Уламай такога, паспрабуй. Яшчэ больш злаваў, калі на памяць прыходзіў Андрэй Руды, калі б не загаварыў з ім, ківаў усё, памагаў Марксам, Калініным, Някрасавым, свядомы такі, перадавы, а толькі да справы дайшло. Не так это ўсё проста, рассею на новыя рэйкі і шасць у тыл. Дэзерцір, балбатун, Маркс яшчэ прыплятае. Недовольнасць брала, і калі ўспамінаў, як вёў гаворку каля агню Апейка, падышоў, падступіўся, дык бяры быка за рогі, атакуй, даб'ешся, не даб'ешся, а спрабуй, атакуй. Дык не, пагаварыў і стаў. Добра, што ён, Міканор, у час выйшаў, рынуўся наперад, а то так і кончылася б нічым. І смешак лішне ў яго. Сур'ёзны момант, не да смешак вельмі. З думкамі гэтымі мяшаліся клопатныя. Клопаты забягалі далёка аж пад восень, пад зіму. Была ці не была ўжо арцель, а думак турбот давала. Апейка, які таксама блізка бачыў, як атухаў агонь, жыў зусім іншым настроем. Апейку было лёгка, радасна. Праўда, і ў руках, і ў нагах, ва ўсім целе была змора, але, можа быць, якраз гэтая змора і давала найбольш радасці. Даўно не рабіў ён з такім смакам. З той пары, як лёс закінуў яго на вайну, Апейка уведаў добра, што такое радасць махаць касой, лажыць пракос свежай травы. Радасць гэту не раз спазнаваў ён і пазней, калі стаў вучыцца, а потым настаўнічаць. Пасля школьнага тлуму заўсёды з ахвотай браў ён касу, аддаваўся звыкламу калісьці, цяпер ужо нячастаму занятку, які налівае рукі, ногі маладою дужасцю. Цяпер касы не трымаў ён асабліва доўга, асабліва весела ж было яму, калі павёў дамецікаваю касою па траве. Пасля валасной мітусні, бясконцых паездак, часта няўдалых сходаў, цешылі вочы і сэрца тут каса і вільготна-вясёлая трава, і лагодны павеў ветру, і сонечная бяскрайняя сінь. Цешыла дужасць у руках, цешыла працоўная еднасць з дамецікам, з Міканорам, з усімі, хто касіў копы, складваў у стагі. Адчуванне гэта жыло потым ля агню, жыло і цяпер, калі ён ляжаў адзін у начным потемку. Перабіраючы тое, што казаў людзям, аглядваючы сябе збоку крытычным, нібы чужым вокам, Апейка таксама не чуў прыкрасці. Не так, як Міканор, ён лічыў, што ў асноўным усё было добра. Гаварыў дзелавіта, перавагі калгаснага жыцця паказваў на фактах зразумелых, даходлівых, бачыў сам, слухалі не абы-як, верачы. Канешне, практычны вынік невялікі пакуль, але аб выніках можна меркаваць будзе пазней. Важна, каб людзі думалі правільна, каб сэрца і галовы іх усведамлялі, што змены неабходны,
што іх трэба не баяцца, а імкнуцца да іх, што партыя хоча толькі дабра тым, хто жыве сваім мазалём. Урэшце ж, самае важнае і самае цяжкае тое, што трэба не толькі звесці іх у адну сям'ю, але і навучыць думаць, адчуваць інакш. Трэба змяняць душы, псіхалогію іх. Уласнік павінен стаць калектывістам. От у чым найбольшы сэнс. І тут ясна, галоўнае пераконваць людзей цярпліва, доказна, па-ленінску. І няхай вынік пакуль невялікі, кірунак усё ж быў правільны. А вынік канчатковы пакажа час. Лёгкасць і радасць былі яшчэ ад таго, што ён бачыў над сабою неба. Не столь нудную, а высокае, з зоркамі далёкімі, бяссоннымі неба. Ён даўно не бачыў іх так, даўно не спаў на лузе. Ад таго ён быццам раптам вярнуўся ў маленства, быў ужо не старшынёй райвыканкома, пажылым дзядзькам з безлічу клопату і абавязкаў, а малым, што прыгнаў пасвіцца на ноч кабылу. От яна не інакш захрапла яго кабыла. За яе няма чаго трывожыцца вельмі. Спутаў добра, от і ляжыць ён, ціхі, лёгкі, пазіраючы адно на зоры. Праўда, у цішыні яго ёсць нейкі смутак. Мусіць, ад таго, што чуе, што ён не пастух малы ўсё ж, што маленства далёка, што, думае, даўно не быў у той хаце маленства, што матка, мусіць, даўно глядзіць, выглядвае, што даўно не сядзеў з бацькам, не меркаваў аб дамашніх клопатах. Захацелася раптам пабачыць такі родны лазовы плот, пайсці сцежкай паўз вербы да ракі. Зоры збоку, наводдаль, чарнелі хмары, часам на іх трапяталі чырвона зарытніцы. А тут былі толькі зоры, і было ціха, і цёпла, і душна. Можа, ад таго, што было душна, і не спалася. А можа, не заплюшваліся вочы больш ад таго, што там у высокай недасяжнасці не спалі, глядзелі зоры. Ад іх было дзіўна маркотна. Зоры трывожылі сваёй недасяжнасцю, вечнасцю. Яны нібы далучалі самога да нечага недасяжнага, вечнага. Душу таміла адчуванне раптоўнай агромністасці, бясконцасці свету, дробнай, мімалётнай прыналежнасці да гэтага вечнага. Колькі от так ляжыць на гэтым лузе, на іншых лугах. Колькі не спяць, думаюць, аб чым мяркуюць, на што спадзяюцца. Колькі ляжала, гадала тут, спадзявалася з таго дня, як прыйшлі людзі на гэтае мокрае, травяністае балота. Якія радасці, якія няшчасці бачыў гэты луг, як ступіў тут чалавек. Векавечныя, нязменныя, з незапомных часоў тут толькі купіны, векавечныя потемкі, векавечнае неба, векавечныя зоры. Дзесяткі сотні гадоў чаргаваліся вятрамі ды цішаю, спёкаю ды сцюжай. Мяняліся тыя, што прыходзілі сюды з граблямі, з косамі. У турботе, у знямозе старэлі дужыя хлопцы і маладзіцы, прыходзілі на змену новыя, такія ж дужыя, поўныя надзей, каб аддаць тут дужасць, маладосць сваю. Цэлыя таварыствы, пакаленні цэлыя змяняліся, як трава скошаная, маладой, сакавітай. Нязменна, неўміруча высілася толькі неба, сіняя,
хмарная, з зорамі. Колькі ж тут думак перадумана між гэтых сівых зараснікаў, колькі надзей памерла, колькі расчаравання і злосці сатлела. Людзі думалі і рваліся душою, а жыццё ішло сваёй мернай важкай хадою, абыякавае, бязлітаснае да людскіх мар і стогнаў. Ішло, пакуль аднойчы не павярнулі яго, не перайначылі хаду. Мокрае балота бачыла тады, мабыць, натоўпы нібы незнаёмых, ахмялелых людзей. Яго кроілі нанова, спрачаліся, радаваліся, браліся за грудкі. Калі перакроілі, аціхла, і ўсё як бы зноў пайшло роўнай, вечнай дарогай, з тымі ж клопатамі, неспакоем, з тым жа імкненнем. Упершыню, як прыйшлі сюды людзі, даводзіцца ім думаць такое, пра што тут, мабыць, ніколі і не снілі. Жыць артеллю адной сям'ёй, аддаць усё нажытае, панішчыць усё звыклае, праверанае гадамі, зладжанае бацькамі і дзядамі. Ёсць чаго думаць. Ніколі нікому не выпадала ламаць галаву над такой загадкай, трывожыцца такой трывогай, чуць такі неспакой перад заўтрашнім. Тут у высокі лад думак увайшла зямная клопатнасць. Згадалася нядаўная справаздача ў акружкоме, на якой казалі ім і запісалі, што калектывізацыя ў раёне ідзе слаба. Хоць было трохі крыўдна, што ў Мазыры быццам бачыць не хацелі ўсяго, што яны тут рабілі, як ім тут цяжка. Апейка не спрачаўся ні тады, ні цяпер. Як бы там ні было, зрабілі і праўда небагата. Няхай не таму, што пусцілі на самацёк, як там гаварыў хто-ніхто, а зрабілі такі небагата. Праўда, бяда тут не толькі ў працэнтах, на якія ўжо аж лішне націскалі на бюро. Бяда ў тым, і гэта асабліва трывожыла апейку і цяпер, і ўсе дні да гэтага, што з тых 11 калгасаў, якія ёсць, большасць ледзь-лі 5. Бяда, вядома, што яны малалікія, а яшчэ горш, што ледзь не ў кожным няма добрага ладу. І прычына найбольшая ў тым, што мала дзе кіраўнікі як трэба. Не ўмеюць, не могуць кіраваць. Арганізацыя працы ў большасці кепская, кепская дысцыпліна, кепскі ўлік. Не хапае добрых кіраўнікоў, не хапае рахункаводаў, не хапае вопыту. Заплюшыўшы вочы, засынаючы ўжо, апейка падумаў, што трэба ўсе гэтыя дні, пакуль лета, аддаць калгасам, памагчы ўмацавацца ім. Падумаў з надзеяй пра восень. У восень людзі з'едуцца з лугоў, з палёў, спадзе працоўная гарачка. Увосень павінны рушыць хутчэй, хутчэй, шырэй. А пакуль больш увагі новым калгасам. І дадому, к бацькам, выбраць час, наведацца. Пачуў, як пырхнуў недзе конь, і, здалося, маленькі зноў прыгнаў пасвіцца кабылу. І яшчэ дайшло, бліснула недзе недалёка, бліснула і загрымела. Туга, працавіта. Раніцай неба было без адной хмурынкі. Край яго над лесам густа пунсавеў, так што здавалася, вось-вось загарыцца лес. Вышэй ад лесу пунсовасць слабела,
паступова пераходзіла ў ружовасць, якая ахоплівала паўнеба, усё на лузе, кусты, лужы, копы, пракосы таксама ружавела. Увесь луг як бы дыміўся. Яшчэ да таго, як выйшла сонца, Апейка і Міканор каля воза перакусілі тым, што падала, просячы выбачэння ў госця Дамеціха. Падзякаваўшы Дамецісе за сняданак, Апейка ў расхрыстанай сарочцы з закасанымі рукавамі, з яшчэ больш ружовай, чым звычайна лысінай, што свяцілася праз рэдзенькае светлае валоссе, дастаў з воза касу, неяк хітравата зірнуў на Міканора. «Дык што ж, можа, твоя праўда? Пачнем сягоння? Паспрабуем па-новаму, па-калгаснаму, а?» «Канешне, не трэба адкладываць», — адразу ухапіўся Міканор. «Адкладваць не трэба, але трэба рабіць з толкам. Я прапаную», — Апейка глядзеў усё з хітрынкай, улічваючы абстаноўку, пераходную форму, «касіць будзем так, быццам косім кожнаму, але разам, калектыўна. І капіць будзем кожнаму калектыўна. А як ты мяркуеш?» «Можна і так», — сказаў прыкметна халадней Міканор. «Дык з каго пачнем?» «Да ўсё адно, з зайчыка можна». «Зайчыка?» — падтрымаў і Дамецік, што сачыў за гаворкай збоку. «Што ж, давай зайчыка». З косамі цераз плячо ўдваіх, адзін у крамных штанах і ў ботах, а другі, як і ўсе вясковыя, у зрэб'і, у лапцях пачоўгалі па мокрай траве цераз пакошу, зайшлі да Хоні, які ўжо браўся касіць. «Куды это выправіліся, як на заработкі?» Хоня ў расхрыстанай сарочцы з кепачкай на макаўцы весела бліснуў цікаўнымі жвавымі вачамі. «Можна сказаць, што і на заработкі», — паддаючыся тону яго гаворкі, адказаў Апейка. «На першы калгасны заработак. Рашылі сягонняшняга дня рабіць па-калектыўнаму», — сур'ёзна, як і належыць кіраўніку старшыні калгаса, растлумачыў Міканор. «На старых покуль наделах, але па-калектыўнаму, разам скасіць і прыбраць кожны надзел. Параіліся з Іванам Анісімавічам», — кіўнуў Міканор на Апейку, «і рашылі пачаць з зайчыка. І от з-за гэтага зайшлі к табе. Чтоб падтрымаў першы», — кончыў прыяцельскім ужо тонам Міканор, як бы намякаючы, што Хоня таксама на асобым становішчы. Хоню асобае давер'е. «Да я чаго ж?» — зухавата прамовіў Хоня. «Я не ўломак. Я хоць зараз». Нібы паказваючы, што ён слоў на вецер не кідае, Хоня тут жа ўзняў касу, ускінуў на плячо, утраіх на прасткі пакіравалі да Алёшы. Таго таксама не трэба было ўгаворваць, ахвотна далучыўся. Людзі там і тут ужо касілі, іншыя збіраліся касіць. Багата хто з цікавасцю паглядаў на незразумелыя зборы, змовы тых, што запісаліся ў калгас. Тыя ж трое, што ішлі за Апейкам, бачачы, як да іх прыглядаюцца, ішлі і гаманілі між сабой голасна, ганарліва, нават як бы задзірыста. Адчувалі сябе быццам не такімі, як усе, смялейшымі, разумнейшымі.
Вялікае гэта адчуванне, ты ідзеш першы, першы пачынаеш тое, што яшчэ ніхто не рабіў, першы бярэшся за тое, да чаго ў іншых не хапае розуму і смеласці. Тыя, што ішлі побач, бачыў Апейка, добра адчувалі гонар і шчасце быць першымі, асабліва хвалюючыя ў такі пунцовы ранак перад столькімі позіркамі. Не трэба было ўгаворваць, адразу далучыліся і Грыбок, і Хведарова Вольга. Гатоў быў пайсці з вясёлай ахвотай крывы Хведар, хаваючы звыкла няёмкасць за сваё калецтва, за нагу на драўлянай падстаўцы, нецярпліва падскокваючы на кастылях, паварочваючыся то да аднаго, то да другога, папрасіў: «Мо касу каму адбіць трэба, дык я ў мент, трэба будзе прынясём», — паабяцаў Хоня. Зайчык ужо махаў касою. Калі падышлі, кінуў касіць, здзіўлена павёў вочкамі, але клопатнасць схаваў гарэзлівай мітуснёй. «Чаго это так рано? Ще ж, братачкі, жонка не напякла нічого. А мы найперш зарабіць хочам», — зарагатаў Хоня. Да, от рашылі, у сваёй старшынскай ролі выступіў Міканор. Работаць калектыўна з сягонняшняга дня, па чарзе рабіць калектыўна. І рашылі пачаць з цябе. Я тут подумаю, узрушаная вінавата загаварыла зайчыха, што адразу падышла да гурту. Я подумаю, зірнула на зайчыка, супакойваючы: «Звару чаго-небудзь, пакуль тое». «Да не трэба», — заявіў Хоня, — «перакусілі уже». «Паснедалі», — супакоіла жанчыну Вольга. «Не, потом усё-таки трэба», — прамовіла зайчыха. «Трэба», — смяяўся і не смяяўся зайчык. «Дзень такі, жартам, але не жартаўліва», — загадаў жонцы. «Разарвіся, але чтоб як у людзей». Хвіліну яшчэ ўгаворвалі зайчыкавых, што нічога не трэба. Потым спрачаліся, каму першаму ісці, каму весці. Гэта было вельмі важна не толькі таму, што весці павінен лепшы касец, але і таму, што гэтым вызначалася і агульнае прызнанне перавагі аднаго перад іншымі, і разам як бы аддаваўся яму знак асобай пашаны. Апейка заспяшаўся, параіў першаму пайсці гаспадару, самому сталаму сярод усіх, самому, значыць, і заслужанаму. Але зайчык першы ж запярэчыў, жартуючы, дурэючы, сказаў, што ён і касец не асаблівы, і, галоўнае, зусім не сталы. Ні ў каго ў куранях няма ў галаве столькі ветру, як у яго. Ён першы ж і сказаў, каб наперадзе пайшоў Апейка. Зайчыка ўсе падтрымалі, і Апейку асталося толькі падзякаваць за гонар і давер'е ад таго, што рад быў пракошаны ўжо далёка ад краю, вярнуліся к пачатку надзелу. Апейка пракасіў першы трохі, тады побач ззаду пайшоў Міканор, потым Хоня. «Ну, благослови, старая!» — засмяяўся зайчык, становячыся каб ісці за Хонем. Так яно весела і проста пачалося. На мокрым, нібы дымным балоце у ранак ва ўсім здавалася падобны на ўсе іншыя. Балота жыло звычайным сваім клопатам, і ў клопаце гэтым мала хто разумеў, што з гэтага пачынаецца новае, нязнанае яшчэ ў куранях. Пад вечар таго ж дня
бачылі, як апейка зноў праехаў паўз балота, знік разам з таратайкаю ў зарасніку, што абчэпліваў дарогу. Раздзел 5. Не трэба думаць, што глушаку не было шкада малой. Не чужая ж кроў, свая глушаковае насенне. І адзін дзень, і другі поўз у неспакойныя клопаты ціхі жаль аб нябожчыцы. Да жалю заўсёды прымешвалася злосць на нявестку, асабліва на дурны выбрык на могілках. Як не лаяў яе, чуў сябе, і гэта дадавала злосці, нібы вінаваты. Хоць супакойваў сябе: Бог даў, Бог узяў. Хоць разважаў цвяроза, не ведаў жа, што так кончыцца, калі маліўся аб малой, быццам прасіў ва ўсявышняга літасці і даравання. Жаль аб малой, вінаватасць за яе вярэдзілі душу старога глушака ўсё менш, як калі б іншым часам. Хмару прыгнала не на яснае, на хмарнае, чорнае неба. Не да таго, не да малой было. Нюхам старога, бітага воўка чуў неадступна глушак, ішло на страту большае. Хоць не хацелася верыць, усё магло неўзабаве загінуць. Багата што перамянілася ў глушаковым жыцці за нейкія 2 гады. Далёкім, нікчэмна дурным здаваўся яму цяпер той час, калі ён кіпеў люта, што абрэзалі трохі зямлі. То быў толькі пачатак. З таго часу жыццё не раз і не два пляскала ў гразь, яшчэ ці даўно самага паважанага, самага моцнага, можна сказаць, самага магутнага ў куранях гаспадара. І каб пляскала ў гразь адно, то яшчэ нічога, гразь не кароста, сорам не дым, а то ж падразала пад корань, скручвала вяроўкамі ногі, заціскала вузел на шыі. Леташняй восенню вымелі ўсё дачыста. Думаў прыхаваць трохі, закапаў 7 мяшкоў у дрывотні, дроў налажыў паверх да страхі, дык і тыя вывернулі. Гумно, хлявы перакапалі, а дакапаліся, выцягнулі. Толькі і ўхаваў, што 5 мяшкоў на картаплянішчы за грушай. Ашалелыя ад капання, ад яго ўпартага няма, ад няўдачы, што не маглі дапасці да астатняга, ледзь у міліцыю не пагналі зразу ж. Судзіць гразіліся, у турму упякаць збіраліся. Перадумалі яны там ці што, а толькі абышлося неяк без міліцыі, без турмы. Наказалі на астатак адно, на другі раз дабра каб не чакаў, калі не кіне злоснае сваё супраціўленне. Божка ўкляўся, што забралі ўсё, бедаваў са слязамі, як цяпер жыць будзе. Бедаваў не вельмі, каб не раз'ятрыць ненарокам горш. Але калі ўспамінаў, думаў потым, нязменна паліла лютасць, зацягваюць на шыі пятлю. А ты і не выпручвайся, не супраціўляйся, не будь злосны. Сам памажы, дзякуй, што не пасадзілі. Нібы тут рай, а не тая ж турма. Голас нават адабралі, лішэнцам зрабілі, як бы яму і рота разявіць няможна. Урэшце, праўду кажучы,
Не так яму і маркотна без таго голасу, пляваў бы ён на той голас, калі б той голас быў толькі голас. Вялікі то гонар мець голас, разам з якім галадранцам, які учора жмені тваёй мукі быў рад. Голас важны не сам сабою. Голас то направду палёгка з падаткам. Не маеш голасу, гніся, выжыльвайся пад цвёрдым заданнем. Выжыльвайся, ды яшчэ маўчы, бо не маеш права голасу, бо лішэнец. Каб яму на тым свеце, на чырвонай скаварадзе, на агні вужакай круціцца таму, хто выдумаў гэту пагібель. Тым, хто гнёў гэтым цвёрдым заданнем, асабліва ж дамецікаваму прыблуду, за якімі іншыя ў сяле бы ашалелі. Самаабкладанне, страхоўкі, нарыхтоўкі, падаткі, якім канца краю няма, чаго толькі не начаплялі на гаспадара, каб выпіць з яго, як кроў, сілу, каб не даць яму падняцца. Яшчэ пазалетась падзяліў гаспадарку з Яўхімам. Падзяліў нават з ахвотаю, думаў, адрэзаўшы добрую долю Яўхіму, не такім багацеем будзе ўжо лезці ў зайздрослівыя людскія вочы. Думаў, галоўныя падаткі зрэжуць, палёгку нейкую дадуць. Дык чорта лысага далі. Упякалі столькі падатку, што аж заскрыгатаў зубамі. Ды не адзін падатак, а два, і яму, Халімону, і Яўхіму. Не той быў цяпер глушак, пасушэў яшчэ, сагнуўся, як груган, сівеў нашчэнт, толькі бляск у тхарыных вачах, як быў, астаўся пранізлівы, упарты, нязломны. Трудна было, а глядзеў наперад. Трудна было, адчуў ад гэтага начамі, калі абдумваў усё, аж ныла ў грудзях, чуў, што гэта не ўсё яшчэ, што вузел толькі пачынае, як мае быць, сціскацца. У хваравітай гарачкавай дрымоте, дзе сон і ява блыталіся, ледзь не штоночы лезла ў галаву назольнае страшнае відовішча. Бачылася, трызнілася нейкая гара, дарога на ёй. Гара была як бы падобна на Юравіцкую. Дарога ўрэзвалася ў яе таксама, як Юравіцкая. Гліняная, каляіністая, з глыбокімі рванымі раўчукамі па баках. Знаёмая і звычайная дарога гэта, якой і хадзіў і ездзіў 1000 разоў, і якая нічым даўно не дзівіла, у сне бачылася нязменна такой агромністай, спадзістай, што глушак, пазіраючы на яе, халадзеў. Ведаў, што не трэба ехаць, што добром гэта не кончыцца, і ўсё ж кожны раз бачылася, выкіроўваў з'язджаць з яе. Кожны раз адно, нязменна, бы на канаванне чуў, калёсы наязджаюць на коней, коні не могуць утрымаць, усё разганяюцца з гары, ляцяць па крутым спадзе, хутчэй, хутчэй. Дух сцінала ад жаху. Хацеў нацягнуць лейцы, паспрабаваць спыніць коней, але рукі былі без сілы. Хацеў, калі бачыў, што ўжо нішто не ўтрымае ашалелых, ратуючыся пагібелі, адарвацца ад калёс, саскочыць, і не мог. А коні ўсё набіралі бег, усё ляцелі, калёсы кідала, матляла так, што сэрца як не разрывалася. От бяда, пагібель, канец, каторы з коней не вытрымае шалёнага лёту і рване ў бок, рынецца пад колы. Божа, даруй. Трудны нутраны крык выбіваўся з глушака, раздзіраў трызненне.
чуючы, як шалёна, задыхаючыся, так каціць сэрца, як халодны пот гоніць па шыі, па твары, ён яшчэ слабымі, дрыготкімі рукамі хрысціўся, жагнаўся, аддана шаптаў малітвы, адчуванне жахлівага лёту к бядзе, к пагібелі, адчуванне бяссільнасці доўга яшчэ жыло ў ім, неахвотна, марудна ўціхала, адыходзіла. Ён так ні разу і не дасніў страшнага сну да канца. Кожны раз абуджаўся, калі коні і калёсы от-от мусілі не вытрымаць пагібельнага лёту. Але, мабыць, якраз ад гэтага страх перад тым, чаго не дасніў ні разу, што было там за мяжою перабытага, найбольш і гнёў яго. Таміў душу няпэўнай і нядобрай невядомасцю. Страх гэты дзіўна не цьмеў уяве, ён як бы пераходзіў з трызненняў у жыццё. Тая ж злая невядомасць чулася і наперадзе ў жыцці. Злая асабліва таму, што яна ўжо не была прывідам, трызненнем. Яна была праўдаю, чутнай, моцна, рэальнай. Трывога перад заўтрашнім была самаю вялікаю трывогаю яго цяперашняга жыцця. Як агромністая хмара вісела яна над глушаком, цямніла ўсё сваім ценем. І ўсё ж, хоць чуў яе над сабою, чуў, што насоўваецца больш і больш, жыў, як і ўсе, як і іншымі гадамі, араў, баранаваў, касіў. Хоць без радасці, без лёгкасці былой, стараўся, асабліва на сенакосе, гнаў сябе і падганяў другіх. Як бы не мог перайначыцца, перастаць жыць тым, чым звык жыць заўсёды, што навек уелася ў душу. Перастаць жыць заўсёдным клопатам было яму як смерць, а ён хацеў жыць, ён і рваўся жыць. Часам, праўда, і яго упартыя жылаватыя рукі абвісалі без сілы, браў одум. Ні на што ўсё гэта яго гонка, усё адно ветрам пойдзе. Гаду якому хутчэй на карысць. У такі момант кожны раз востра пякло неадступнае, што рабіць. Ад таго, што думаў пра гэта ўжо багата, што прыдумаць не мог нічога толкам, што ведаў, змяніць нічога не можа, не здолее, як бы не стараўся, з безнадзейнай роспаччу грудзі раздзімала важкая, безвыходная злосць. Увесь свет ненавідзеў, увесь свет вінаваты быў, што яму так пагана. Потым браўся зноў за працу, уядаўся, як сляпы, робячы, спакайнеў патрохі, важкія думкі сплывалі, не вярэдзілі ўжо вельмі, боля ціхаў, звыклы клопат, стома як бы захіналі ўсё туманам, як бы п'янілі, хоць і гарэлкі апошнімі днямі, глушак часта не цураўся. Ці ў гарэлачным, ці ў клопатным чадзе глушаку чулася, хмара над ім нібы лягчэла, не так ужо гняла. Тады пралівала дужасці, упартасці, душу цешыла надзея. Быць не можа, каб так ішло век, каб не перамянілася. І ў Бога цярплівасць не вечная. І ў Бога ж цярплівасці ёсць край. І літасць ёсць к няшчасным. Усё яшчэ павернецца. Рана зарадаваліся людзейкі. У жыцці кожнага чалавека бываюць такія моманты,
пра якія раней ці пазней чалавек думае, от ён, пачатак перамены, пачатак радасці ці бяды. Быў і ў Глушака момант, калі стары воўчым нюхам пачуў, што жыццё робіць цвёрды паварот. Нядобры паварот, мусіць каціцца ўніз. Не раз і не два прыходзіў Глушаку на памяць гэты момант, які ўсё вастрэй вырэзваўся першай грознай вяхою бяды. Было гэта за леташняй восенню, хмурнаватым і халаднаватым днём, які прывёў яго к Нохімавай краме ў глінішчах. Каціў Глушак на калёсах цераз вуліцу, цераз грэблю, цераз алешнікі, нібы так сабе, купіць такой-сякой дробязі для дому. Са звыклай на ўсё жыццё засвоенай скрытнасцю таіў, што вядзе туды дзіўная, няясная навіна, з якой былі ў душы не толькі цікавасць, а і няясныя пакуль надзеі, клопаты. Дачуўся Глушак, прадае ўсё Нохім, збіраецца кудысьці ехаць. Яму не пашанцавала. На дзвярах і на аканіцы Нохімавай крамы ляжалі рудыя жалезныя завалы. Глушак пастаяў момант раздумліва, прывязаў коня да штыкету, прайшоў паўз вокны гэты год нефарбаванага, дзе-нідзе аблезлага дома. Вокны глядзелі на мокры коварат моўчкі няветліва. Між сярэдніх вокон вісеў, мабыць, ад нядаўняга свята партрэт Леніна ў акуратнай рамачцы. Глушак улавіў хітрынку ў вострым позірку, хутчэй адвёў вочы. Калі цераз ціхі пусты двор падаўся да ганка, з хаты выйшла прышчаватая дзяўчына, нейкая, Нохімава казалі, сваячка. Несла вядро з бруднай вадою, мыла, мусіць, падлогу, глянула на Глушака коса, буркнула, што Нохіма няма, і пацягнулася сваёй дарогай за хлеў. Глушак пачакаў яе, але толкам і не даведаўся нічога. Усяго і выпытаў, што Нохім паехаў кудысьці, прадаваць у краме нічога не будзе, сказала, што не ведае, нікуды паехаў, ні калі прыедзе. Вярнуўшыся к калёсам, Глушак убачыў на двары насупраць Элю, годленага чалавека. Яўрэй яўрэя ведае, рашыў ён і падышоў к годленаму плоту, паздароваўся. Сказаў некалькі слоў для прыліку, паскардзіўся, прыбыў купіць тое-сёе, а Нохіма няма. Заяву ў Юравічы павёз, не стаў таіць Эля. Тут на ганак выйшла годля, прыгледзелася адзіным вокам, прыслухалася. Падала з ганка ехідна: у артель паступіць захацеў. У артель? Засмяяўся як жарту Глушак. Хоць не паказаў, на момант разгубіўся з неспадзеўкі. У артель, от урэзала. Пляце яна ці праўду? У артель! Годля кальнула пільным позіркам. Глушак заўважыў яе воку штосьці вострае, праніклівае. Не пляце, мабуць. Нашто яму артель етая? Чэсна жыць захацеў на старасці. Зноў пачуў Глушак у голасе яе яхіднасць. Без крутні захацеў, мазалём сваім, пралетарам захацеў стаць.
Унь яно што, пралетарам. Удумаў, заўважыў на сабе годлінна цікаўнае вока, засмяяўся весялей, лоўка, маўляў, пожартовала. Пролетарам? На что это ему, Годля? А вы не знаете? Годля не засмеялася, нацелила вока так, быццам хотела пробиться ў сярэдзіну яго. Да думак, вам хіба, дядько, глушак не хочется? Мимоволі подумаў, хитрая жидовка, але утрываў, с тым же наивным смехом сказал: не хочется. Коли это правда, что вы кажете, что вам не хочется, то значит вы не такі хитрый. Але казала и глядела так, что глушаку чуваць было. Не верить. Злая ж собака. Зіркне, бы ўнутро поганка улазить. Глушаку ўжо не хацелася гаварыць. Нядобрая станавілася гаворка, перавёў на іншае, от жа ліха на яго. Не пашанцавала. Выбавіўся раз у год купіць таго-сяго, і такая няўдача. Бы лішне часу, каб сноў даць попусту, сюды-туды. Далікатны Эля ветліва, даверліва паківаў галавою. Вядома, шкода вярнуцца назад, не купіўшы нічога. Годля ж словам для прыліку не абазвалася. Стрэльнула толькі вокам, ды раптам хутка цвёрда пакіравала ў хлеў па нейкай гаспадарчай патрэбе. Вам, кажа, хіба не хочацца пролетарам? Згадаў глушак, вярнуўшыся да калёс. Паправіў сядзелку, выцягнуў пасму грывы з-пад хамута, але рабіў усё як у сне, не бачачы. Яго поўніў неспакой. Развярэдзіла душу слепавокая, кінуў нядобры позірк на Годлін двор, успомніў, адзначыў асабліва, быццам пагрозу нейкую. Значыць, вы не такі хітры. Стаў здзіўленымі, устрывожанымі думкамі кружыць вакола Нохіма. Што ўдумаў хітры гандляр? Удумаў такое, што век не прыйшло б у галаву яму, дурному куранёўскаму лапцю. Сам рашыў распетрыць сваімі рукамі ўсё, што нажываў дзень ада дня, гадамі. Ва ўсім гэтым чуўся такі агромністы, страшны змест, што ў глушаковых грудях халадзела. Нібы на прывязі трымала тут. Дачакацца Нохіма, даведацца пра ўсё ад яго, выпытаць, вызнаць усё, што можна. Але стаяць на ковраце перад вокнамі гэтай яхіднай яўрэйкі, мазоліць вочы ўсім глінішанскім плеткарам было ні да чога. Зусім ні да чога было глушаку паказваць свой страх і свой клопат. Да таго ж і невялікая радасць стаяць без толку, маркоціцца чаканнем. Разважыў падацца пакуль у туманы да сваяка. І дарога недалёкая, і вяртаючыся стаць зноў можна тут, як бы проста так, едучы дадому. І заадно даведаешся там, можа, што-небудзь, што робіцца на белым свеце. Як ехаў, паглядваў на шлях, думаў, Нохім трапіцца, але таго не было відаць, так і дакаціў да туманоў.
Баран Ігнат, тумановскі сваяк, быў дома. Не ўзрадаваўся, не здзівіўся, але звычаю векавечнага не парушыў, дастаў пляшку самагонкі, паставіў на стол. Руды калматы Ігнат, хутка пасалавеўшы, упяўшы дурнаватыя вочы ў стол, амаль увесь час маўчаў. Недарма далі мянушку баран, але глушак уведаў, што трэба. Круцяцца і тут галадранцы. Самі ўлезлі ў артель, ды другіх цягнуць, ледзь не сілаю, толькі іншыя, разумнейшыя гаспадары не хіляцца, коса глядзяць. Рашылі цвёрда жыць па-свойму, на сваёй зямельцы, са сваімі конікамі. Ці таму, што выгаварыўся з талковаю бараніхаю, ці з гарэлкі, на душы было весялей, калі ехаў зноў у глінішчы. Яшчэ з вуліцы заўважыў, што Нохім вярнуўся. На двары стаялі ўжо калёсы. З лёгкім жа, яшчэ хмельным настроем спыніў коня, прывязаў да штыкеціны, хлеў быў адчынены, і глушак зразу пакіраваў туды. Ён не памыліўся, Нохім быў у хляве. Глушак даў добры дзень, з цікаўнасцю паглядзеў, як Нохім корміць коня. Нохім, было відаць, хадзіў ля коня не першы раз, але глушаку не даводзілася бачыць гандляра за такім заняткам, звык бачыць у краме. Да таго ж і на вопратку нельга было не глядзець, і сарочка палатняная, і штаны даматканыя, мужик, ды годзе, аж пынецца, хоча паказаць, што трудяшчы таксама. Выяў глушак, але не сказаў пра гэта ні слова. Што ж, не таргуеш? Лагодна папракнуў. Па 2 разы прыязджаць прыходзіцца. А хоць бы і 12 разоў, усё адно замок быў бы на краме. Нохім выцер белыя рукі сенам, заявіў: не таргую. Чаму ж это? Няма чым таргаваць. Разарыўся саўсім. Глушак падумаў, кожны рад быў бы разарыцца, як ты. Грошай, пэўне, палічыць не палічыш. Ухаваў дзе-небудзь, але паказаў, што паверыў, кіўнуў, нібы спачуваючы. Яно, канешне, цяперашнім часам не разгонішся вельмі. Можна было б і разгарнуцца, чтоб уменне, ды чтоб нядобры Нохімаў характар. Усё пайшло, халімон, можна сказаць, задарам людям. Распетрыў усё добро дурная голова, а не зрабіў ад людзей і дзякуй, не тое, што грошай. Бацька мне казаў, не ўмееш таргаваць, Нохім, не бярыся. Таргаваць — это не боты шыць. Таргоўля спрыт любіць, а спрыту ў мяне няма. А як спрыту няма, дык і таргоўля няма. Е толькі адны мышы на паліцах, от што е. Мышэй у мяне сваіх хапае, Нохім. Солі, можа, знойдзецца з паўпуда. Хіба што табе толькі са свайго запасу, з таго, што самому сабе бярог на чорны дзень. Нохім выйшаў з хлява, зачыніў вароты, кінуў са ўсім таргоўлю я. Бачу, уже не за сваё дело узяўся. Бацьку мне тады праўду казаў. Маё дело, халімон, у майстэрні боты шыць. Ты ж, можа, помніш, як я некалі ў шавецкай каморачцы гібеў. З рабочых людзей, з рабочага класа выйшаў, сам знаеш.
Так дзе ўжо нам, рабочаму класу, у торговлю лезці? Ты совсем это зачыніць хочаш? Не верылася Глушаку. А чаго тут зачыняць? Зачыніліся ўжо, можна сказаць. Само! Чаго там было зачыняць? Пляшка якая карасіны, 3 пачкі запалак ды жменя солі. Толькі слова адно, што крама, торговля свая. Толькі руки пэцкаў, дурная голова. Было з-за чаго слухаць, як тебе всякі называе Непманам, капіталістам, буржоем. З-за нейкай пляшкі карасіны, што ты даў савецкаму селяніну. Нашто мне гэта трэба, Халімон? Хіба я сам вораг які савецкай уладзе? Я толькі добра хацеў уладзе, памагчы хацеў. А як вам не падабаецца гэта? Дак нашто мне яно? Нашто я мучыцца буду? Пойду назад у рабочий класс, у шаўцы, у артели боты буду шить людям. Ужо калі Нохім насыпаў у сенцах торбу солі, Глушак не ўтрываў, пацікавіўся асцярожна. Чуў я, што Icко паехаў кудысь. Паехаў, Нохім уздыхнуў, пачуў Глушак няшчыра, зіркнуў уважліва і як мог прыязна. А што там яшчэ гаварылі? Ну, што паехаў кудысь. Паехаў. Кінуў бацьку, сказаў мне, з такім буржуем, як ты, сорамна жыць у адной хаце. Кінуў усё і паехаў. От выгадаваў дзіця Халімон. Глушак пільна сачыў, мо прагаворыцца хоць словам, дасць што-небудзь для здагадкі. Не, вядзе асцярожна, хітра. Стары падчапіў. У Маскву, кажуць. У Маскву ці ў Кіеў, хто знае, не піша. Нохім пакруціў галавою, нібы папракаў сына. Вучыцца, кажуць. Не, брахня, запярэчыў не вельмі спакойна Нохім. Дзе ўжо яму вучыцца, Халімонко? Рабіць на завод падаўся. У рабочы клас пайду, казаў. Едучы назад, Глушак перабіраў, зважваў усё, што пачуў, уведаў. У артель сам ніяк не ціхла здзіўленне. Сам зачыніў магазин, набытак увесь сплавіў і, мабуть, па дзяшоўцы, не брэша, мабуть. У Глушака ў неадступнае здзіўленне ўлезла думка, што каб не празяваў, можна было б прыдбаць тое-сёе па дзяшоўцы. Але цвярозасць адразу прыдушыла яе прыдбаць. Уперлася ж у галаву такое. Сам закрыў магазин, набытак сплавіў, Icку ў горад паслаў. Чуе, значыцца, што не к добру ідзе ўсё, што добра не будзе. З заўсёднай зайздрасцю Нохімавай хітрасці, з нязменным вывадам, няма на свеце чалавека хітрэй за яўрэя, легла Глушаку на душу важка, цвёрда трывога. Надзеі на добрае няма, пагібель ідзе. Нохім сам чуе. З тых адведзін багата дзён і начэй згадваў Нохіма. Трэба было і яму, Халімону, штосьці рабіць, неяк выбівацца з дрыгвы, у якую грузлі ногі, якая магла неўзабаве ўцягнуць усяго.
лазячы думкамі ў гэтай багне, шукаючы і не бачачы жаданай выспачкі, дзе б можна было чуць сябе спакойна, глушак часта проста такі ненавідзеў Нохіма. Яму, спрытнаму гандляру, добра, ён як птушка. Сеў, пасядзеў, махнуў крыламі і дагані яго. Ён і ў новым месцы выкруціцца, шырэй за другіх усядзе. Яму ўсе гарады, увесь свет адкрыты, а ты? Як ты выскачыш, калі ты без зямелькі, без гумна, без свірна свайго, што чарвяк, што галадранец вашывы? Чым больш меркаваў глушак, тым больш цвярдзела перакананне, што б ні было, яму няможна пускаць на ветер усяго добра, аддаваць самому за нішто. Дзяржацца, дзяржацца трэба, хоць зубамі, да астатняго, думаў парта, наказваў сабе стары. У гэтым бачыў ён сэнс цяперашняга свайго жыцця сярод багны, на якую завёў яго лёс. Дзяржацца да астатняго, ды ждаць, не апускаць рук, не падаць самому на дно. Чалавек цвярозага розуму, ён, які зведаў усяго усякага за свой неспакойны век, у той бязлітаснай і літасцівай заўсёднай зменлівасці, якая то балюча біла па твары, збівала з ног, то дзьмула добра ў спіну, бачыў цяпер сваю найбольшую надзею. Не вечна нішто, думаў, цешыў ён сябе, найчасцей ноччу, памаліўшыся перад абразамі. Адзін Бог вечны. Булі паны, булі бальшавікі, крычалі ўся ўласць, народу навек, сабіраліся сядзець век, а потом, як турнулі палякі, дак ляцелі, аж лапці мільгалі. Не вечна і цяпер. Цары булі унь, болей як 300-гадовай, то не ўседзелі. Не вечныя етыя бальшавікі, турне хтось і етых, мо тыя ж палякі, і мо вельмі і скора. Гатовяцца вунь, пішуць, за граніцай даўно. Наступіць дзень скора, будь не можа, кеп не наступіў. Дзяржацца трэба, учапіцца ў землю, ды ждаць, ждаць. У такія хвіліны думаў пра Нохіма як разумнейшы. Хітры ты, хітры яўрэй, а і дурны. Распетрыў са страху ўсё сам, гатовы развеять усё да пушынкі, а як вернецца добры час, дзе яго тваё сабярэш? Ухопішся за голову, заенчаеш, ды не выправіш нічога. Ждаць трэба, ждаць, наказваў сабе. Перакананы ў сваім меркаваў, прадаць тое-сёе, канешне, не шкодзіць. Скаціну якую пусціць на кірмаш, малатарню можа збыць на ўсякі выпадак, да пары да часу узяць грошы, да пары да часу грошы, што там не кажы, да пары да часу надзейней, не прападуць, што б там ні было. Можна запраторыць у землю, сам чорт не знайдзе. І няхай ляжаць, ждуць сабе, калі добры дзень прыйдзе, грошы не прападуць. Прадаць тое-сёе не шкодзіць, але вырываць свой корань з зямлі толькі дурань вырве. Цвярозы,
Ясны, асабліва ў цемры і цішыні ночы, глушакоў розум з мудрасцю разважнай, вопытнай раіў яму: з людзьмі да пары да часу заядацца не трэба, мякчэй, хітрэй да людзей трэба. З чарнушкамі пабліжэй, падабрэй трэба, трудяшчыя сваякі, заступка, якая не ёсць. Маўляў, самі галадранцаў не цураемся, як адна косці з імі. Мелькам бы наводдаль у думках прайшло злое. От як яно павярнулася ўсё. Хоць ганарыся сваяцтвам такім. Глушак скінуў снапы ў застаронак, загадаў сыну выводзіць калёсы з гумна. Сцяпан аброццю прыціснуў галаву коня да персяў, налёг локцем на хамут, конь неахвотна, але пакорліва пачаў адступаць задам. Ён адышоў так крокі са тры, калі калёсы наткнуліся на штосьці, сталі. «Пастой!» — крыкнуў стары сыну, недовольны, узяўся за задок калёс. Няўдаліца Сцяпан і тут не выкіраваў, як трэба. Утулкаю кола зачапіў заваротнае шула. Глушак, крэкчучы, падняў задок, пераставіў ад шула. Калі Сцяпан выбраўся з гумна, загадаў распрэгчы накарміць коня, сам пастаяў трохі, паглядзеў на загуменную дарогу, зноў пасунуўся ў гумно. Палічыў снапы на прыгуменні, што чырванела водсветам заходняга неба. Ён зноў павёў позіркам, ці не відаць Яўхіма з возам. Яўхіма ўсё не было, і глушак пачаў злаваць. Не першы раз падумаў, што пагана, калі ў адным гумне разам два гаспадары. Хай хоць ён і той другі і сын табе. Успомніў, што не раз, як сваю браў Яўхім яго мякіну, 3 разы, як са сваіх, насыпаў сабе з яго мяшкоў. Сын, сын, а і за ім вачэй не спускай. Шчэ, можа, болей, як за чужым, бо ён тут жа пры табе, у тваім гумне. Няма таго, кеб бацьку старому памагці, дык сам урваць астатняе ад бацька, старца гатовы. Ён падумаў, як няшчасны, што і з Яўхімам не зусім пашанцавала яму. Не шкадуе бацьку, сам абірае роднага бацьку. Пачуў сабе такую нутраную злосць на ўсіх, на ўсё, якая цяпер нярэдка брала яго. Намерыўся ўжо ісці на двор, калі ўбачыў на дарозе з вуліцай чужую постаць, пазнаў Хоню, бацька з маткай, і стаў насцярожана чакаць, што яшчэ прынесла з гэтым чортам. «От, дядько, получите!» Подозрона весело сказаў Хоня, падаючы паперку. Глушак з таго, як ён гаварыў, пачуў, што паперка нядобрая нечым. Кальнуў позіркам у яе. Што там? Что это? Налог, дядько, обовязковый налог. Так я ж уже получил. Это точнейший. Глушак хацеў ужо ўзяць, калі Хоня раптам пацягнуў паперку сабе, чамусьці засумняваўся. Прыгледзеўся, пакруціў галавою. Не, это не ваше, это Зайчикова. Чуть не отдал чужую, вот ваша.
Глушак кинуў востры позірк, і недарэмна, было ўжо не 48, як у тым абавязательстве, а 56. 56 пудоў. И это уточнили. Просипел, чуючи, як злость важко раздзімае груди. Так, може, вы и подумали, где я возьму стольки? И это уже вы подумайте сами. Хоня сказал так, сдалось здзекліва, что у глушака затрэсліся дробна руки. Не знайшоў, што і адказаць з гневу. Хоня выбраў яшчэ лісток, і вот, Яўхіму аддайце. Глушак глядзеў у Хоневу спіну так, што калі пагонь нянавісці, якая гарэла ў яго позірку, мог перадавацца на другіх, спапяліў бы Хоню ў момант гэты позірк. От жа гад, от жа смурод! Не мог ніяк утрымацца, каб не дрыжалі руки. Смяецца яшчэ, вашывец. Яшчэ да таго, як Яўхім, трымаючы лейцы побач з возам снапоў, падышоў да варот, стары падаўся насустрач. Стаяў каля варот, нецярпліва чакаў, чуючы, як злосць важчэй раздзімае грудзі. Яўхімаў воз, няхайны, крывы, крактаў, нібы недовольны нечым таксама. Глушак слухаў гэта, і ў ім з гневам рос жаль да Яўхіма, жэўрала няясная, неабходная надзея. Бачыў ужо ў ім толькі супольніка ў няшчасці, адзіную сваю апору ў жыцці. Ледзь воз, чапляючы шчэццю снапоў за слуп варот, усунуўся на прыгуменне, стары пераступіў дарогу сыну. От, паглядзі. А руки перад Яўхімам дрыжэлі яшчэ драбней. Ад узрушэння, ад нецярплівасці, прагі падзяліць з некім сваю злосць, як бы не бачыў, што тут жа была Ганна, якой звычайна асцерагаўся паказваць трывогу. Яўхім прыпыніў коня, доўга трымаў лісток у крывых дужых пальцах з адрослымі пазногцямі. Пазногці, пад якімі чарнела зямля, дзе-нідзе загнуліся ўжо, бы кіпцюры. Пазногаць на сярэднім быў сарваны амаль напалову. Стары бачыў, як напялася на Яўхімавым твары цвёрдая, дублёная ветрам ды сцюжамі скура, як павастрэлі сківіцы, чакаў, што ён скажа. Яўхім не сказаў нічога. Адарваўшы позірк ад лістка, павёў вачыма, быццам хацеў знайсці кагосьці, глядзеў важка, жорстка, раптам моўчкі ж сунуў паперку ў кішэню, рашуча сцібануў лейцамі коня. Но! Вячэра глушаку была няўсмак. Дзе б не тупаў, ці па хаце, ці ў сенцах, ці ў хляве, усё не ладзілася, усё злавала, усё было брыдкае. У сенцах гупнуў на падлогу начоўкамі, што трапіліся пад руку. У хляве ні за што так бацнуў носком апорка па нагах каню, што той з перапуду тросся і хроп, калі зноў падыходзіў блізка. Што б не рабіў, у галаве былі, помніліся гэтыя 56 пудоў. Утачнілі, што па вам на том свеце на гарачай смале так утачнілі. У думках даваў волю злосці, помсціўся, трасцу вам. Не тое, што 56, а і 6 пудоў трасцы. Аднаго пуда трасцы, аднаго хунта дулю, дулю аднаго зярняці, падохніце, выпруціцеся з галаднечы,
Паешце адзін аднаго, як сабакі галодныя трасцы, дулю. Ашалелы, думаў, кляўся сам сабе, рукой не варухне, каб злажыць на вазы тое, што яшчэ было ў полі, каб зжаць тое, што яшчэ стаяла, хай гніе, хай прападае. І той хай гніе, што ў гумне, цэпа не падыме. У сляпым салодкім трызнені шалу станавілася лёгка, добра. Чуў сабе такую сілу, што дрэвы мог бы, здаецца, выварочваць. Але шал быў нядоўгі. За гарачкай шалу студзіла галаву, грудзі, паганая, безнадзейная цвярозасць. Рукі, ногі, усё рабілася такім бяссілым, што хацелася сесці. Не здай, не выканай, попробуй, цацкацца, можа, будуць з табой, прасіць, маліць. Памяць зразу нагадвала не аднаго знаёмага багацея, залешнікаў з Глініш, з княжыцы, што парылі косці за кратамі. 8-10 гадоў хочаш, зарабі. Пасядзеўшы квола, зноў хадзіў, кідаў, што траплялася пад рукі, сіпеў на ўсіх. З двара зноў вярнуўся ў хату, кіпела ўсярэдзіне ад таго, што Сцяпан, тулячыся ля акна, у потімку ўжо сляпіў вочы пры кніжцы. Здароўму гэтаму балэбусу, як і не было клопату, што бацьку пятлю зацягваюць. Кіпелы ад таго, што заўважыў, старая сачыла дурным, спалоханым, сабачым позіркам, старалася дагадзіць, як магла. «Не круційся!» — крыкнуў на яе. Калі ж яна пакорліва стулілася ў кутку каля ложка, наляцеў коршакам на сына. «Кінь! Бач, кніжкі яму, поскудь ето, грамотей, чтоб і духу етаго не было». Глушак вырваў кніжку і шпурнуў к печы так, што зашамацелі жаласна лісты, чтоб духу не было. Думаў, кінецца біцца. Так сядзеў Сцяпан, калі вырваў у яго кніжку. Старая таксама заўважыла, спалохана крыкнула сыну саступіць. Сцяпан важка падняўся, узяў кніжку ў кутку ля печы, стукнуў дзвярыма ў сенцах. Стары яшчэ пасіпеў, патупаў злосна і нарэшце прыціх. Але сядзець абы так не мог, выйшаў на двор, пастаяў на вячэрнім ветры, хацелася пагаварыць, адвесці душу. Пацягнуўся на Яўхімаў ганак. Дом быў перагароджаны. Для Яўхіма на месцы акна былі прарэзаны дзверы, зроблен асобны ганак. Было ў Яўхіма і сваё уласнае селішча. Быў там ужо і зруб, і кроквы нават стаялі, а толькі жыццё так завязалася, што і невядома было, канчаць тую хату ці не, так і лезла ў вочы з голымі кроквамі, сівела пустою. Яўхім толькі што павячэраў, сядзеў ля стала, курыў самакрутку. Стары пачакаў, калі Ганна прыбярэ са стала, выйдзе, спытаў, як парады. «Дак што ж рабіць будзем?» Яўхім глядзеў усё тым жа нерухомым позіркам, ціснуў плячом вушак, зацягнуўся глыбока, аж стала з трэскам зырчаць газетная самакрутка, доўга не выпускаў дым. «Што выконваць?» — нарэшце расшчапіў ён губы. І голас яго, як і сам Яўхім, мог бы здацца спакойным,
прыміраным, але глушак добра пачуў стрыманую затоеную лютасць. З торбаю пайсці нядоўга, як старцу якому. Яўхім не адказаў. Зацягнуўся яшчэ некалькі разоў глыбока, павольна. Стары зразумеў, што гаворкі талковай не будзе, і спадзявацца не трэба, а ўсё ж пакволіўся, што ж яно будзе далей. Яўхім рэзка зварухнуўся, кінуў самакрутку на падлогу, харкнуў, цвёрда расцёр, адрэзаў: «Лепей не будзе». Глушак больш не пытаўся. Не было ахвоты гаварыць. Пасядзеў, памаўчаў, пасунуўся зноў на двор. Было яшчэ больш самотна. Падаўся на вуліцу. Неспакой на душы проста гнаў нешта рабіць, а рабіць не бачыў што, не знаходзіў, што рабіць. І прасіць аб літасці, надзеі аніякай, і працівіцца без толку. Усё адно, што самому лезці на ражон. По закону попробовать трэба. Будзе што не будзе, а попробовать трэба. У тюрму за это не посадзяць. Ціхай вуліцай між двух радоў чорных хат, чорных варот і платоў, маўклівых дрэў пацёгся ў той бок, дзе жыў Дамецік. Ідучы, не першы раз пашкадаваў, што адабраў калісьці добры лужок у Дамеціка. Судзіўся і адсудзіў, паддобрыўшы суддзю, што прыціскаў, як другіх, то пазычыўшы чаго, то заспеўшы коня яго ў сваім жыце, трэба было тады застаўляць яго, каб адрабляў. Але ж і так падумаць можна. Адкуль было ведаць яму Халімону, што так потым павернецца, што смаркаты вырадак таго Дамеціка стане тваім распарадчыкам. Вокны ў Дамецікавай хаце былі цёмныя, на двары пуста, але дзверы ў сенцы былі адчынены, і там хтосьці корпаўся. Глушак даў невядома каму добрый вечар, з цемры адгукнулася Дамеціха. «Дамецік дома твой?» «Дома, чухаецца ў потемку». Глушак пільным позіркам і ў цёплай цемры заўважыў: стары адзін, Міканора няма. Знарок рассеўся на лаўцы так, быццам нікога і не трэба. Толькі пагаманіўшы пра розную драбязу, пацікавіўся: «А дзе ж это Міканор ваш?» «У сельсавеце», — адгукнулася Дамеціха заклапочана. «Сход партейны сягоння». «Ні дня, ні ночы спакою чалавеку няма», — паспачуваў Глушак. У галаве прайшла думка: «Мяркуе вашывец, пэўне, яшчэ тужэй пятлю на шыі сціснуць», але для Дамеціхі ўздыхнуў нават: «Нялёгка сказаць і партійным цяперашнім часам». «А няўжо ж лёгка, рэдку калі і дома пасядзіць», — шчыра пашкадавала Дамеціха. Глушак разважыў, што яно і непагана, што Міканора няма. Пакуль прыйдзе, можа, удасца выведаць што-небудзь, знайсці, з якога боку падступіцца. Можа, удасца саміх Дамеціка і Дамеціху схіліць да сябе, каб закінулі добрае слова перад сынам. Паскардзіўся, што сэрца нешта вельмі ж тахкаціць стала, і ногі паслабелі, і холадна чамусьці робіцца, сорам
а хоць ты летом кажух надзявай іншым разам. Старасць, ведама, старасць не радасць. Дамеціха і слухала, і сама гаманіла ахвотна, нават прыхільна. Дамецік жа чуў глушак толькі і чакаў, што ён сціхне ды сыдзе з хаты. Знарок пазяхаў на ўсю хату, чухаўся санліва, не хацеў забываць старыя крыўды. Глушак таіў злосць, як мяняюцца людзі. Гадоў яшчэ 3 назад бегаў бы, круціўся, каб дагадзіць, як найлепей такому госцю, а от воўкам маўчыць. Што значыць, сілу пачуў. Бацько партійнага сакратара. Не гаворачы нічога, Дамецік вылез з-за стола, пашаргаў босымі нагамі па земляной падлозе, узлез на пол, пачухаўся там, засвістаў носам, а глушак усё сядзеў, гаманіў, падступаўся к сэрцу, здаецца, і праўда спачувальнай Дамеціхі. Нарэшце наважыўся паскардзіцца на падатак. Хоць разарвіся, не выканаеш столькі. Старая ківала, спачувала, але як толькі стукнулі веснічкі, затупалі па двары мерныя упэўненыя крокі, глушак пачуў сябе так, нібы зараз мусіць сшчапіцца люта. Яшчэ да таго, як бразнула клямка ў хату, ведаў — Міканор ідзе. Міканор нават не адказаў на прывітанне. Упоцемку, сунуўшы шапку на цвік ля дзвярэй, адразу нядобра кінуў: «Чаго прыйшлі?» «Просьба ў мяне», — глушак казаў як мог лагодна, — «па справядлівасць сказаць прыйшоў». Старая акурат запаліла газнічку, і Міканор быў перад глушаком. У картовым мятым піджачку, віслым галіфэ, у прыпыленых лапленых ботах, рабы, пляскаты твар моршыўся, вочы мружыліся, пэўна ж, не ад газнічнага святла. Глушак лавіў позірк яго, той не зычыў літасці. Яшчэ да таго, як скончыў тлумачыць глушак, Міканор адрэзаў: «Справядлівасць, дзядзько, такая. Здайце ўсё да астатняга хунта, калі па-добраму хочаце». У голасе яго яшчэ прыбавілася пагроза. Нагадаў: «І не застаўляйце, як летась, чтоб мы шукалі». «Дак ці ж я проціў, Міканорко, чтоб выконваць?» Глушак трохі не маліў. «Дак багато ж вельмі, кеп хоць зрэзалі сколькі, чтоб пад сілу было. Дзядзько, здавайце, і хутчэй». Пагрозіўся непрыступна Міканор, выцершы твар і рукі, сядаючы за стол. Дамеціха, што падавала міску з баршчом, паспрабавала заступіцца за госця, які так прасіў, але Міканор зразу ж загадаў строга: «Мамо, не ўмешвайцеся, куды не трэба». Міканор сёрбаў, нягледзячы на глушака, не тоячы ні прыхільнасці, ні давольнасці тым, што ён прыйшоў сядзіць. А глушак, хоць бачыў усё, сядзеў са сціплым няшчасным тварам, цярпліва чакаў, не хацеў траціць надзеі. Было ціха. Глушак чуў, што самае лепшае пакуль сядзець так і маўчаць. Маўчала і Дамеціха, баючыся, мабыць, угнявіць сына. У цішыню адно Дамецік уплятаў залівісты свіст з палаціў.
Доўга маўчалі. Глушак яшчэ спадзяваўся, што прыйдзе зручная хвіліна, калі можна будзе пачаць зноў, прасіў толькі ў думках Бога, каб не прыперла не ў час каго-небудзь з суседзяў. І калі ўвайшоў хтосьці на двор, пачуў адразу. Чалавек ішоў хутка, рашуча. Бразнула клямка, і ў хату рушыў ніхто іншы, Яўхім. Без шапкі, з раскіданым чубам, з расхрыстаным каўняром кінуў на Міканора, на Глушака неспакойным бляскам вачэй. З аднаго позірку убачыў бацька, што Яўхім сарваўся. Стрымлівацца, думаць ужо не зможа, папрэ напралом. «Это ты распарадзіўся?» Голас яго прыкметна дрыжаў. Яўхім узяў з кішэні паперку, сунуў на стол. Міканор кончыў есці, адставіў міску, выцер далоняю губы, спакойна паглядзеў на паперку, на Яўхіма. Улада распарадзілася. «Ты знаеш, сколькі ў мяне будзе?» «Знаем, знаеш». Яўхім ледзь стрымліваў сябе. «Да калі я ўсё, што змалачу, аддам вам, сабе не аставіўшы, не хваціць на налог вам?» Міканор пакапаў мезенцам між зубоў. «Хваціць, хваціць, ты знаеш усё». Яўхіму нібы цяжка было дыхаць, вочы гарэлі, гатоў быў, здавалася, рынуцца на Міканора. Дамеціха пабялела ад страху. Глушак устрывожана памкнуўся да сына, разважным, бацькоўскім тонам папракнуў: «Яўхім!» Той быццам не чуў, паліў вачыма Міканора. Дамеціха схамянулася таксама, кінулася к сыну: «Міканорка, і ты будь разумны». Міканор дужай рукою адвёў яе, устаў на поўны рост, як вартавы. На сцяне за ім устаў тень, заявіў спакойна: «Знаем». Спакойна ж павялеў: «Ты не крычы тут». Яўхім момант не ведаў, што сказаць. Было відаць, душыла лютасць. Волі багата ўзяў сабе. Але гэтага было мала. Ад лютасці, ад бяссілля аж затросся, адштурхнуў Глушака шалёна, з віскам крыкнуў: «Дак хай яно гніе! Усё адно!» На палацях ускінуўся, здзіўлена таропіў вочы Дамецік. «От як ты загаварыў, кулацкая душа!» У Міканоровым голасе таксама пачуліся гнеў, пагроза. «Хай гніе! А ты знаеш, што за злосны зрыў дзяржаўных нарыхтовак?» «Знаю!» Яўхім не збаяўся, не таіў ненавісці. «І ты знай, не астатні раз бачымся. Можа, пабачымся калі, так што і ў мяне сіла будзе». Міканор ухмыльнуўся. «Наўрад, не заракайся». Яўхім стукнуў дзвярыма сянец з такой сілаю, што лямпа хітнулася і затрымцела. Хвіліну ўсе маўчалі. Міканор, нерухомы, не зводзячы вочы з дзвярэй, глыбока засунуў кулакі ў кішэні, сказаў жорстка, нібы камусьці другому: «От яшчэ гаворыць, сволач!» Глушак цярпліва перамаўчаў, паказаў, што чуе сябе вінаватым, што не хваліць Яўхіма, вінавата, як бы просячы не браць вельмі ў галаву, адгукнуўся: «Здурнеў саўсім, як разгарачыцца, сам не помніць, што кажа, не глядзіць ні свайго, ні чужога, бацьку, матку не глядзіць,
на мяне дак столькі разоў сляпіцаю лез. Заслепіць вочы і лезе. Не кажы проціў яго нічога. Глушак заўважыў, да Меціха жалліва ківала, павёў зноў вачыма на Міканора. Ета як быў малы, упаў раз у пограб. З таго часу ўсё. Абы загарэўся, дурнее. На мяне, кажу, сляпіцаю. Сколькі разоў лез. Дак ты не крыўдуй, Міканорко. Не думай, што тут што якое. Ён узяў са стала Яўхімаву паперку, згарнуў. Мы не проціў, чтоб выконваць. От толькі, кажу, няма як, чтоб усё. Хоць жылы перарві, не хопіць, кеп скінулі пудоў якіх 15. Міканор ужо сядзеў ля стала, але яшчэ жорстка таропіўся ў дзверы, не чуў, што казаў Глушак, не хацеў і слухаць. О, да баўдзіла, зазлаваў стары на Яўхіма, прыпёрся, зачапіў, разветрыў гада, сам сапсаваў усё. Калі цягнуўся ціхай вуліцай дадому, да злосці дамяшалася яшчэ трывога, каб не перадаў гэты васпаваты пра Яўхімаву гаворку ў Юравічы. Ліха тады не абярэшся. На другі ранак Глушак з'ездзіў на поле, прывёз яшчэ воз снапоў, скінуў абы-як. Ні за што аперазаў віламі коня. Усё было няміла, нават ненавісна. І конь, і сын, і снапы, і гумно, увесь свет. Ні на момант не забывалася, кіпела злосцю, лютасцю. 56 пудоў. На прыгуменні плюнуў, загадаў Сцяпану паставіць коня ў хлеў. Плючыся, лаючы ў думках, увесь свет пабрыў на вуліцу, вуліцаю на дарогу к цагельні, к грэблі. Як быў у полі ў рваным зрэб'і ў штанах, праз дзірку, у якіх бялела калена, у лапцях сунуўся ў валешнікі. Загадзя амаль упэўнены быў, што дарэмна ідзе, а ішоў. Не мог не ісці, не паспрабаваць. За грэбляю бачыў і ў валешніках, ці не ўсе ў полі або пры гумнах, здалёк на палосах, на дарогах, на прыгуменнях былі відны вазы. У сяле было ціха і пуста. Робяць, а ты лезь, марнуй час залаты. Чарта ён залаты, буў залаты, буды збуў, прапаў. Так хай еты прападае, хай хоць усё прападае, усё к ліху. У доме, дзе быў сельсавет, у першым пакоі на пошце век таўкліся людзі. Адны з газетамі, з пісьмамі, другія гэтых найбольш са ўсякімі гамонкамі, самакруткамі. Цяпер, дзякуй Богу, і за бар'ерчыкам, дзе сядзеў начальнік пошты, было пуста. За дзвярыма ў сельсавеце гаманілі. Глушак асцярожна сунуў галаву ў непрычыненыя дзверы. Былі толькі Трахім, сакратар, і Гайліс, старшыня сельсавета. Гайліс збіраўся кудысьці ісці, браў паперы са стала, лажыў у шуфлядку. «Ви за што?» — зірнуў ён на Глушака, акуратна замкнуўшы шуфлядку. Калі Глушак тлумачыў, латышовы вочы, здавалася, сінелі, як неба зімой. Худы, сухі, жаўтавата-загарэлы твар
быў цвёрды і недаступны. Усё даслухаў спакойна, не варухнуўся нават, спакойна, шмерна стаў адразаць слова за словом. «Вы не есть бедняк, и вы не маете права на льготу. Вы кулак, эксплуататор. Вот кто вы есть». Гайлесовы словы били ровно, твердо, и мы наложили на вас податок, як на кулака. Это зроблено нами законно, согласно закона про сельскохгаспадарчы податок. Мы не зрабили ніякага парушення этого закона. И вы не маете права требовать пераглядаць ваш падаток. Ён маўчаў, пакуль глушак нанова тлумачыў, што ён просіць. Загаварыў зноў так же роўна і так же цвёрда. Калі вы хочаце мірно жыць савецкай уладой, то вы абавязаны все выконаць до 1 грамма. Инакш будете, согласно законов советской улады, мець суд. Глушака раздзімала злая упартасць. Я падам, хотел сказать скаргу, але стрымаўся. Я падам просьбу в район. Это можно, спокойно устал Гайлес. На это есть ваше право. Глушак спраўдзіў слова. Другие толькі яшчэ паснедалі, калі яго калёсы ў крутой цеснаце між юравіцкіх гор сунуліся ўніз у вуліцу. Прывязаўшы коня, скінуўшы яму сена, патупаў старэча па сходцах. У пакоі перад апейкавым кабінетам было ўжо людзей, не так проста і прабіцца. А ён прыліп да чаргі, прыгледзеўся, ледзь не ўсе такія ж, то са скаргамі на падатак, то што зямлю пад калгас адрэзалі. Як бы стараючыся ўведаць, што чакае яго, глушак пільна цікаваў, якімі вяртаюцца з кабінета. Чуў непрыхільнасць і нядобрую зайздрасць да тых, што ішлі давольныя, абнадзеяныя, трывожыўся, калі паказваліся панурыя, сярдзітыя. Чакаў, таміўся, чарга ішла марудна. З акна былі відаць гонтавыя стрэхі, фарбаваныя дахі, няблізкі ельнічак, за ельнічкам угадвалася Прыпяць. Ад таго, што ўсё было нязвыклае, чужое, самота брала яшчэ мацней, чым у алешніках. Як і тады ён амаль не верыў ва ўдачу. Ён, праўда, згадваў, што чуў пра апейку, добры, справядлівы, але згадкі гэтыя заўсёды натыкаліся на сваё нязменнае. Усе яны добрыя. Каб добры быў, не сядзеў бы тут. Апейка паглядзеў уважліва, здалося пільна. Здалося, у твары паявілася штосьці нядобрае, пазнаў нібы. Але не сказаў пра гэта, запрасіў сесці на табурэт каля стала, схіліўшы палыселую галаву, прабег вачыма прашэнне, якое даў глушак. «Дайце спісы алешніцкага сельсавета», папрасіў апейка чалавека, што сядзеў збоку стала. Той паважна і спрытна перагартаў пачак папер, выбраў адну, падаў старшыні. Толькі цяпер глушак, як мае быць, убачыў чалавека, пазнаў партійнага да нітачкі, які калісьці прыязджаў абрэзваць зямлю. Згадаў нейкія асцярожныя намёкі Яўхіма, што не такі ён зубрыч, і да нітачкі, як паказваў сябе. Зноў пільнаваў глушак, як апейкавыя вочы бегаюць па паперы, загадзя прагнуў уведаць свой лёс.
Вось знайшоў, цішэй, уважней пайшоў па радку, падняў галаву, і яшчэ да таго, як сказаў слова, Глушак прачытаў свой прысуд. Ніякай літасці не будзе, але таго, што сказаў Апейка, не чакаў. Глушак Яўхім, ваш сын, здаецца? Сын, кіўнуў Глушак. Ён зірнуў востра, Апейка прыкмеціў, пытаўся не так сабе, і ў Глушака засела нецярплівая, а што? Але Апейкавы вочы былі як асенняя ноч, не ўгледзеў нічога. Насцярожаны падумаў: васпаватыя, мабуць, перадаў. Дурань! Полез на ражон, вылаяў зноў Яўхіма. Я не проціў, кажу, ужо зусім не верачы ў добрае, прасіпеў Апейку. Але няхай, чтоб па сіле, кеп скінулі трохі. Нам трэба хлеб. Нудным, трохі раздражнёным голасам прамовіў Апейка. Вельмі многа хлеба. Хлеб рабочым гарадам, хлеб Чырвонай арміі. Каб выканаць пяцігодку, патрэбен хлеб. Вельмі многа хлеба. Тон Апейкавай гаворкі быў такі, што Глушак чуў, ён і не збіраецца угаворваць яго, пераконваць. Ён нібы паўтараў урок дурному вучню, казаў толькі таму, што трэба было сказаць нешта, неяк скончыць гаворку. Глушак чуў, што прасіць яго, Апейку, цяпер тое, што прасіць сцяну, тую гару, што гарбаціцца за яго спінаю, за акном. Яго ў момант заліло ненавісцю, такой пякучай, што стала трудна дыхаць. Ненавідзеў лысіну з рэдкімі валаскамі, ненавідзеў недаспаны зямлісты твар, ненавідзеў расхрыстаную касаваротку, ненавідзеў доўгую худую шыю з ямкаю над ключыцаю, што відна была ў росхрысце каўняра. Няма праўды, прасіпеў, душачыся адчаем і лютасцю. Апейка, нібы яго ўжо і не было, адчыніўшы дзверы, пазваў да сябе наступнага, быццам выганяў яго. Сляпы ад злосці ехаў Глушак мястэчкам, стуганеў жалезнымі абадамі па бруку, ужо ля рыначнай плошчы схамянуўся, што няма чаго тут рабіць больш у мястэчку, забег толькі на пошту, купіў аж 3 газеты і павярнуў коня дадому. Усю дарогу лаяў сябе, знайшоў, каго шукаць праўды, дамаўляцца з кім, дамовіўся. Карміў всякую нечысць, бальшавікоў гарадскіх ды салдат, якіх на тое і сабралі, каб калі што якое штык табе ўсадзіць. Гавораць як, успамінаў Апейку, бы не чуў, што ты казаў, бы смяецца з цябе. Чуе гад, што сіла ў іх, што астаецца, толькі гнуцца ды выконваць, клянучы і сябе, і свет увесь. Ні чорта, ні Бога не баяцца. І Бог маўчыць, як бы, скажы ты, сам за іх, ці як бы і праўда няма яго на небе. Схамянуўся, перахрысціўся хутчэй, што падумаў дурная галава. Ёсць Бог, бачыць, чуе ўсё, бачыць прыйдзе час, скажа ўсё. Ён цярплівы, цярпіць, але і яго цярпенне не вечнае, прыйдзе пара, скажа сваё. Час ад часу сярод гэтых думак згадвалася пытанне пра Яўхіма, і ён стараўся дапасці, што яно значыла, ці не было ў ім якой бяды сыну.
Нічога пэўнага не ішло ў галаву. Была толькі няясная трывога, з якой нязменна мяшаўся дакор Яўхіму за тое, што не слухаў яго. Ад таго, што і Яўхім быццам не разумеў яго, не жыў душа ў душу, чуў сябе, як рэдка калі адзінокім. Захацелася прыбіцца да свайго чалавека, аднадумца, у якога тая ж трывога і злосць, параіцца, памеркаваць удваіх, што рабіць. Ледзь калёсы дакацілі да таго берага, дзе разам з колішнім панскім садам прыступалі к шляху два рады калісьці панскіх, а цяпер камунараўскіх таполяў, павярнуў коня на нешырокую, голую дарогу ў загародкі. Вельмі раптам захацелася пабачыць Хрола. К Хролу, бывала, не вельмі хіліўся. Хоць іншы раз і запрашаў на святы і сам адведваў яго, як роўнага станам, пры людзях нярэдка пляваўся, судзіў зларадна. Казалі, Хрол сам бацьку роднага зарэзаў. Як знайшлі старога ў лесе з перарэзаным горлам, даказаў хтосьці, не чужая чыя, сынкова работа. Скруцілі сынку руки, катаргу вечную напрарочылі. Дык не ж, неяк выкруціўся, явіўся цераз год, як і не было нічога. Год другі пачакаў, а там і ўзяўся купляць, будаваць, і агледзецца не агледзеліся, першым багацеем на ўсе загародкі стаў. У абарот пусціў крадзеныя ж у пана бацькавы залатыя, над якімі той дрыжаў, галодны і абарваны, як над пісаною торбаю. Глушака, хоць пляваўся пры людзях, не раз пякла зайздрасць да Хролавай смеласці, да спрыту, да лёгкага, хуткага багацця яго. Зайздрасцю, як сёстры, ішлі і рэўнасць, і злосць. Загародскі Хролчык ва ўсім, здавалася, абганяў, абкрадваў глушакову долю. І як жа мяняецца ўсё. Потым не было чалавека, які б так, як Хрол, падтрымліваў у яго глушака. Не верылася неяк, што ўсё зусім нашчэнт прападае, прападзе, калі на зямлі яшчэ ходзяць, жывуць такі, як Хрол. Хрол быў як таварыш у бядзе, як надзея ў гэтым паганым, безнадзейным свеце. От і цяпер, як на прывязі, вяло к Хролу. Сяло цягнулася доўгае, гарбатыя платы, крывыя прызбы, чорныя вокны, што, здавалася, віжавалі з абодвух бакоў вуліцы. Не вельмі разумна было ехаць так, сярод белага дня, цераз усю вуліцу к Хролу, самому лезці на непатрэбнае цікаванне людское і плёткі. Другім разам асцярогся б неяк, калі сёння было не да пустой асцярогі. Злосць, што не ападала, не хацела чакаць, не давала ехаць кудысьці, вяла проста туды, дзе можна было прыткнуцца да другога, надзейнага чалавека, знайсці нейкую апору, нейкую патолю. Ды калі на тое і так доўга бярогся, а што выберах? Хролаў дом, як і тыя разы, зводдалеку лесу вочы, ледзь толькі завіднеўся з-за хат. Збоку можна было падумаць, а радаваўся ўсяму. Сцены жаўцелі, нібы ў масле, цынкавы дах быццам смяяўся, фігурныя аздобы на вокнах бы дзявочыя ўборы на свята. Ужо зблізку заўважыў, аздоба на вокнах багата дзе патрэскалася і абадралася. Калі нагадывала пра святочнае, дык толькі так, што свята было і сплыло. Былі ўборы ў дзеўкі, ды асталося рыззё. Не да ўбораў цяпер,
колішняй весялусе. Заўважыў пабітыя шыбы ў двух вокнах, заткнуты анучамі. На дварах усё раскідана абы-як, вароты ў хлеў скасабочыліся, вісяць на адной пятлі, на ганку правалілася масніца. Хрол быў на гумне. Праз хвіліну жонка прывяла яго, сухі, жылаваты, у зрэбі, за сцюкамі ў даўно нястрыжанай барадзе, зірнуў з-пад лба на глушака, нялюдска, зверавата, як бы казаў, чаго прыпёрся. Ішоў глушаку так жа набычаны, з тым жа нязводным позіркам. Прыгорблены гадамі, ён ступаў неяк нядужа, валачыў ногі, і каб няведанне, думкі не было б, што ён на такое здатны. Толькі вочы выдавалі яго, ды рукі. Сядзеў за сталом усё такі ж набычаны, рукі з чорнымі растапыранымі пальцамі трымаў перад сабой. Глушак гаманіў даверліва і лісліва, прыязнымі і вострымі вочкамі бегаў то к Хролу, то к Хролісе, то зноў к Хролу. Як не быў растрывожаны, не парушыў звычкі, вязаў спачатку гаворку дробную для прыліку. Хрол маўчаў, Хроліха ж памагала глушаку, снуючы сянец к сталу, бавіла госця і загародскімі навінамі, і сваімі скаргамі. Падзялілася не толькі навінамі, але і пляшкай самагонкі і закускаю. Глушак скора пачуў, як агонь, уліты самагонкаю, перамяшаўся з агнём злосці, які пёк ад самай гаворкі за пейкам. А тут і развязаўся ў глушака язык. Стаў выліваць усё, што паліла не адзін дзень. Прыпомніў і васпаватага, і гада латыша, і заразу з воласці. Не выліў усяго, калі маўклівы Хрол, а раптам п'яна адрэзаў: так і трэба. Што сказаць трэба? Душыць вас трэба. Глушак скрыжаваў з ім здзіўлены позірк. Хрол не жартаваў, глядзеў так важка, ненавідна, бы хацеў і сам чавіць. Хроліха заступілася за госця, паспачувала. І ў нас жа тое. Глушак не ведаў, што казаць. Мімаволі падумаў з ніякавасцю і павагай да Хрола. Еты задушыць і не ікне. Заўважыў, чорныя дужыя пальцы на стале варушыліся. «Склізні!» — пагардліва скрывіўся Хрол. «Даждаліся! Чаване басота вас, склізь пацячэ, адна склізь будзе. Даждаліся!» «Не момент цяпер!» — вінавата і як бы павучаючы запярэчыў Глушак. «Сіла ў іх цяпер! Галавою сцену не праб'еш». Ён заўважыў, Хроліха згодна ківала. «Не момент!» Хрол зноў скрывіўся. «Склізні!» Зноў выпілі. Доўга. Аж Глушаку маркотна стала, маўчалі. Хроліха паспрабавала была перабіць маўчанку, але Хрол так зіркнуў, што яна анямела. Сядзела ўжо са страхам, гледзячы на Хрола. Хрол толькі вачыма павёў на дзверы, і яна знікла. Хрол таропіў кудысьці ўсё той жа важкі позірк, толькі пальцы, заўважыў Глушак, заварушыліся нецярпліва, дужа, стала аж нядобра. Адзін на адзін. Падцікаваць ды! Крывыя пальцы сціснуліся, скруціліся люта, чтоб і не крэкнуў.
упяў вочы ў глушака, скрывіўся. Няма склізні. Глушак сказаў, што гепеву, толькі і цікуе, каб выткнуўся хто. Зразу прыляціць, зразу пад рэвальверы. Але Хрол адно скрывіўся. Добра, акуратна лучыўся Хролаў хлопец, загарэлы, жвавы. Паціснуў дужа руку, прысеў да стала. У куточках тонкіх, сцятых губ мільгнула прыхільна усмешачка. Глушак ахвотна ўхапіўся за яго роспыты пра Яўхіма, павёў лягчэйшую гаворку. А ты чаго ж не думаеш жаніцца? Пацікавіўся знарок весела Глушак. Успомніў раптам яго мянушку Цацура. Ды от ждать, глядзець прыходзіцца. Чорт жа яго знае, што яшчэ будзе, Цацура засмяяўся. Ці трэба яшчэ цяпер той хамут, жонка. Глушак хоць улавіў нібы намёк на Яўхіма, засмяяўся невясёламу цацураваму жарту, пахваліў за розум. Яшчэ трывожней было на душы ў Глушака, калі ехаў ад Хрола. Браўся на прасткі цераз балота. Хоць дажджоў даўно не было, конь раз по раз чвякаў у чорным балотным кісялі, груз да калень, вышэй калень. Балота было тут не такое шырокае, толькі ўправа і ўлева зялёнае куп'ё цягнулася немаведама куды. Пакуль вочы бачылі, зелянелі куп'ё, асака, рэдкія, чэзлыя кусточкі, а ўперадзе бераг быў недалёкі. Адно перад тым берагам рэзала балота рэчка, цераз якую трэба было перабірацца ў брод. Тут было трохі намошана галля, але гнілое, асклізлае, было яно так уціснута ў твань, што і на ім конь груз па пуза, а вада рачная падмачыла Глушака на возе. На самай сярэдзіне рэчкі ледзь не ўгрузлі зусім. Глушак думаў ужо, што давядзецца лезці ў гразь, памагаць каню, але конь усё ж выпяў калёсы на бераг. Тут ужо недалёка была цвёрдая дарога, колы пакаціліся па пясчаных каляінах. Глушак, як за туманам, бачыў і гэтае балота, і пустое пясчанае поле, і цёплы хвойнічак пры дарозе. У вушах сядзела, не ўціхала пагардлівая Хролава склізні, чуў увесь час так і трэба вам. Расчавяць вас. Спрачаўся ў думках, даводзіў. Не час, не момент. Ведаў, што няма чаго і зубы паказваць, абламаюць зразу, а Хролавая склізні ўсё не ўціхала. Ухапіся толькі за карак, які пальцамі сваімі. Секануць так, што і рукі не вернеш. Не тое, што рукі, а і галавы. Сіла, улада ў іх. Гепеву. Быў час, калі палякі, немцы былі. Сплыў. Астаецца толькі ждаць, калі Бог зноў верне. Але калі ўспамінаў апейку, падатак, які чакаў яго ў куранях, злосць, вялікая на ўвесь свет залівала ўсяго, усе развагі. Нельга было чакаць, не было змогі чакаць. Трэба было рабіць штосьці. Што? Ледзь распрог коня, зайшоў у хату, не ўправіўся разуць мокрыя пасталы, паявіўся Яўхім. Прыкурыў ад вугалёчка пры печы, сеў на сваё звыклае месца ля стала, глянуў насмешліва. Ну што, дабіліся, тату, праўды? Дабіўся, Глушак, што сілай чвякнуў па стол пад лаўку. Трэба было праверыць.
Глушаковы руки неслухмяна задрыжалі, не мог развязать абору на другім па стале. А раптам плюнуў, закрычаў Яўхіму: «Трэба, не трэба, ай наражон, няма чаго лезці. Жыць надаело». Не надаело, як бы павінаваціўся Яўхім. Толькі ж і так жыць нудна. Ну дак выткнись яшчэ раз. Мо ў епіву возьмуць, весялей будзе. А ўсё адно, як так жыць. У Яўхімавым голасе былі такія нецярплівасць і бясстрашнасць, што стары глянуў з трывогай. Дурань! Узяў глушака жаль. Яўхім перамаўчаў, дакурыў папяросу, паслініў абкурак, ляніва ўстаў, кінуўшы абкурак у сметніку ля печы, ляніва падаў плячом дзверы ў сенцы. Было цемнавата, і глушак запаліў лямпу. Выняў з каробачкі векавечныя акуляры, зачапіў вяровачкай за вуха. Па ўсім было відаць, што бярэцца за справу сур'ёзную, важную. З такой сур'ёзнасцю толькі маліўся, ды апошні час чытаў газеты. Цяпер на стале былі газеты. Ён разлажыў іх па парадку: Савецкую Беларусь, Бедноту, Правду. Узяў першую, схіліўшыся да святла, вострымі тхаранымі вачыма пабег па лісце, пакуль не знайшоў весткі з-за мяжы. У гэты вечар пашанцавала, рукі нецярпліва задрыжалі, калі разабраў вялікія чорныя літары: «Польшча рыхтуе вайну». Так было напісана чорным па беламу. Другі раз прачытаў: «Рыхтуе вайну». Поўны надзей, ад якіх аж млела ў грудзях, уліп у газету, варушачы сухімі губамі, разбіраў слова за словам. Толкам нічога не было, ўсё пісалі наогул, але гэта радавала, абнадзейвала. Сам Ленін унь казаў, так і напісана яшчэ ў 20-м годзе, што Польшча імкнецца на Беларусі і Украіну. А отже, дык проста напісана: Польшча ўзброіваецца пры дапамозе чужаземнага капіталу. Нібы спецыяльна для яго, каб ведаў, каб не сумняваўся. У другіх газетах недарэмна, значыць, патраціўся, вычытаў, што на савецкую зямлю чыняюць наскокі белагвардзейскія і кітайскія атрады. Гэта, праўда, не так цешыла, было чорт ведае дзе, як на тым свеце, ды і артыкул быў увесь злы, усё гразіўся тым кітайцам і белагвардзейцам даць адпор, але і гэта падтрымлівала надзею: вайна збіраецца. От яшчэ кітайскія драпежнікі рыхтуюцца да новага нападу. Кітайскія генералы групуюць значныя вайсковыя сілы каля нашай мяжы, хочуць справакаваць вайну. Аж пот узяў. Ужо не было нібы кволасці, калі чытаў, што хлебанарыхтоўкі трэба выканаць поўнасцю і ў тэрмін, што трэба бязлітасна ўдарыць па варожых кулацкіх элементах, якія будуць імкнуцца сарваць важнейшую дзяржаўную кампанію. Усё ж усярэдзіне кіпела, са злосцю паўзала і трывога. Ён зняў акуляры, паклаў каробачку, стаў на калені перад абразамі. У цемры на палацях апанавала чутае, бачанае за доўгі марны дзень. Зноў бачыў чаргу ў юравіцкай бакоўцы, апейку, хрола, зноў запякла злосць, ледзь згадаў: нам трэба многа хлеба. Трасцы, хваробы вам, а не хлеба.
Ён сам не заўважыў, як зашаптаў гэтыя словы так, што старая побач заварушылася. За хвілінай ненавіднасці да яе пайшлі думкі пра Хрола, пра Яўхіма. Дурні, самі гатовы падставіць галовы пад калёсы. Падстаўце, калі жыць надакучыла. Падстаўце, пабачыце, Гепеву сама рада будзе, ціскане так калёсамі, што галовы дурныя хрупнуць, як гарбузы. Падставіўшы галаву пад калёсы, не астановіш іх. Сіла трэба, на сілу сіла, падтрымка трэба. Вайна, адна надзея, вайна. Са злосцю падумаў, пішуць усё, будзе, будзе, а не, няма. Усё гатовяцца, гатовяцца. Як не балела душа, розум вялеў, не час, і лбом сцену не праб'еш. Ждать одно остается. Молиться Богу ды ждать. Одно ждать моменту. Раздел 6. Пасля таго, як дакасілі, разам ужо выходзілі і жаць. Станавіліся ў рад, зажыналі ўсё адразу і ішлі так, згінаючыся, кладучы за сабой снапы, пакуль на паласе не жаўцела адно пожня. Разам састаўлялі бабкі, калі зжыналі адну паласу гуртам, гамонячы, ішлі ўсе на другую. А разам і звозілі снапы. Яшчэ кожны на сваім возе, сваім коніку, але ўжо не на свае гумны, а на прызначаныя. Жыта ў хведарава гумно, авёс і пшаніцу у грыбковае, а грэчку і проса да Алёшы Губатага. Гэта больш за ўсё ўражвала куранёўцаў. Усё ж стагі і бабкі, хоць і касілі і жалі разам, стаялі ў кожнага на сваім надзеле. Былі яшчэ нібы сваімі, асобнымі. Тут пачыналася ўжо іншае. Лёгка было заўважыць, што падзея гэта тых, хто рабіў на сваіх палосах, хвалюе, як і на лузе, па-рознаму. Адны бралі ўсё вельмі спакойна, як далёкае, чужое. Што нам да таго, куды вязуць? Хай хоць у балоце патопяць. Другія глядзелі не толькі цікаўна, а і як бы непакоіліся, трэба ж на такое асмеліцца. Не пабаяліся. Трэція толькі галовамі круцілі, судзілі нядобра, між сабой прарочылі, што ўсё гэта ні да чаго, дурныя выдумкі. Як бы хвалячыся гаспадарлівасцю, мудрасцю сваёй, даводзілі адзін аднаму, што яны не такія дурныя, што трэба глядзецца свайго, надзейнага. Адны пазіралі на вазы, што паўзлі ў чужыя гумны моўчкі з нейкім думаннем, другія чапляліся, падсмейваліся. Месца ў сваіх мала ўжо, ці лішняе? Ці это таму, што грыбок лепей пасцеражэ? Так весялей, мабуть, аддаць сваё, а потом ждать, калі Міканор падзеліць, выдзеліць жменю з твайго ж добра. А потым пайшло яшчэ, калі пажалі, звезлі ў гумны ўсё, сталі зводзіць разам кароў, коней, звозіць вазы, плугі. У той дзень усе, хто быў у сяле, выбеглі на вуліцу каля кожнай хаты, каля кожнага штыкетніка стаялі, глядзелі жанкі, мужчыны, дзеці, гуртам, найбольш праўда, дзеці рушылі ўслед. «Дядько Іван!» — гарлаў Ларывон зайчыку, што тупаў побач з возам, які цягнуў сівы стары конь. «Чаго это твой рысак так неахвотно цягнецца? Як усё адно ў калгас не хоча?»
Не хапаецца, падшапіў хадойшчын бацька, на ўвесь голас пакпіў. Несознательный нібыто. Дай яму пад пузо паганаму, параіў Ларывон, довольны тым, што слухае столькі народу. Кеп бег і другім прыклад паказваў. Зайчык стаў, пацягнуў за лейцы, спыніў старога коня, весела, паморгваючы, павёў позіркам на тых, што стаялі каля платоў, што ішлі ўслед. Няма мне, братачко, хапацца чаго, я, братачка, ўсё адно першы. Это ты будзеш бегці, чтоб не апазніцца, аж хвост задзярэш, як халімонаў бугай. І тыя, што каля платоў, і тыя, што ішлі ўслед, зарагаталі. Зарагаталі таму, што гэта казаў зайчык, і таму, што згадалі дурнаватага бугая, і таму, што бугаём дражнілі ж і Ларывона. Ларывон пачырванеў злосна, але, зірнуўшы на Яўхіма, што стаяў паблізу, стрымаўся. Глядзі, чтоб ты не ляцеў, задраўшы хвост со свайго колхозу. Я, братачко, бегать так не умею, и хвоста не задираю, не тая, братко, скотина. Зайчык пад рогат пайшоў, зноў не слухаючы, што там спрабуе адказаць бугай. Чародка цікаўных, смеючыся, падалася ўслед. Куды это, кумочак? Сустрэла сарока, якая толькі што горача, размахваючы рукамі, спрачалася пра нешта з гуртком жанок. Голас быў ліслівы, прытойна хітры. Як усё адно упрымы. Упрымы, хацеў кумак табе, ды перадумаў, старая уже ты для мяне, я і маладзейшую найсці магу. Дак маладая не вельмі па табе ўпадае, абяшчае не на ўцеху, а так, для смеху, напражэ скварак, а дасць у карак. Перастала рагатаць. У калгас ета? У гурт, братачка, падшапіў, хадзем разам, кеп весялей было. Ідзі, кумочак, покуль адзін, весела, але неяк сур'ёзна сказала сарока. Паспытай, які смак, а тады ўжо нам дай знак. Яна азірнулася на жанок. Як соладка будзе, уся каманда прыбудзе, а як горка на смак, паўзі назад, як рак. Старая ты, боязливая, плюнул зайчик, поддаўся сваёй дарогаю. Заехаў на Меканораў двор, дзе з Меканорам стаяла некалькі калгаснікаў і цікаўных, здаў плуг, барану, распрог коня, здаў збрую. Меканор усё запісаў у зялёны вучнёўскі сшытак, напісаў усяму цану. От цяпер калгаснікі па ўсёй форме, сказаў, калі зайчык паставіў пад спісам нейкую крывулю. А то толькі не сакрэт, назва адна была. Цяпер калгаснікі на 100%, адгукнуўся Андрэй Руды, растлумачыў зайчыку. Самае асноўнае абагульненне имущества. Самое основное, браточко, засмеялся зайчик, это осмелиться. Я это набрался смелости ще на лузе, хоть головою темный, а ты вот хоть грамотею все знаешь, а вот глядишь усё сбоку, объясняешь усё, братку. Правильно уцеліў дядько Иван, похвалил зайчика Меканор. Других вучить, а сам у бок туриться, колени дрыжать, мабуть. У этом нічога дзіўнага, разважна, спокойно промовіў Руды. На перадавой, як у бой ісці, грамотные заўсягды былі самые нясмелыя.
Усе отчаянные герои на передовой с простых людей, неграмотные, як правило, и у этом, як разобраться, нічога дзіўнага. Грамотный человек, ён знае, так сказать, что до чего, думая богато, а это, следовательно, мешая геройству, а неграмотный ён сразу рашае, ці грудь у крастах, ці голова у кустах. И это неправильная теория, запярэчыў Міканор. У нас теперь самые герои грамотные. На тое советская ўлада и старается, чтоб грамотные были усе, да и тое неправильно, что у калгасе голова можа быть у кустах. Руды хотел нечто сказать, апраўдваючыся, але на двор ехаў Алёша Губаты з возам. Ну, пора и табе у калектив, сивы. Зайчик заўважыў близко одного со своих малых, позвал: «Антось, ходи!» Посадил бялявага с тонкой гусиной шею малога, які шчасліва ўчапіўся ў чарнаватую грыву. «Держися, братко!» Подбег яшчэ адзін зайчыкаў малы, ухапіўся, тузануў і мяне. Зайчык посадил и гэтага. «Держися за Антося! Под руки обдыми, вот так! Держитесь один за одного, байструки батьковы! Апошні раз на аднаасобным едете!» Ён крануў за абродь сівага. И ў гэты дзень тые, што назіралі збоку, глядзелі по-рознаму. Адны, чапляючы смешкамі, другие, гамонячы, спрачаючыся між сабой, трэція моўчкі, хаваючы ў сабе сваё думанне. І тут былі такія, што глядзелі на ўсё абыякова, як на чужое, і такія, што хваляваліся, нібы гэта і ім неяк абыходзіла, нібы з гэтым і ў іх нешта магло змяніцца. Але хоць гэта было падобна да таго, як глядзелі раней, можна было заўважыць і тое, што неспакойных і неспакою цяпер было багата больш. Ледзь не кожнага ў куранях хвалявала незвычайная падзея цікаўнасцю, надзеяй, трывогаю, злосцю. Небагата было такіх, што, паглядзеўшы, як калгасаўцы зводзяць і звозяць дабро ў гурт, адразу вярталіся на свае двары да звычайных клопатаў. Ледзь не ўсе хваляваліся тым незвычайным, што дзеялася на вачах. Яшчэ большыя, як на Міканоравым, таўкліся натоўпы на Хведаравым і Хоневым дварах. Асабліва гоману, тлуму было на Хведаравым двары, дзе стаўлялі ў хлеў кароў і дзе неспакойна стракацелі амаль адны жаночыя хусткі ды спадніцы. Тут былі і цікаўнасць, і здзіўленне, і смех, і слёзы. Не толькі тыя, што прывялі кароў, але і проста цікаўныя ціснуліся ў варотах, лезлі ў хлеў, глядзелі, быццам немаведама якое дзіва. Каровы, што стаялі ў загарадках, касавурыліся неспакойна на суседак, на людзей, што невядома чаму лезлі да іх, вадзілі дзікавата галовамі, настаўлялі рогі, слалі на людское рознагалоссе тужлівае рыканне. Жанкі-калгасніцы, шамочучы свежай сухой саломай под нагамі, рупіліся каля кароў, круціліся каля кульгавага Хведара, што як гаспадар дыбаў на мыліцах, пакрыкваў на жанок, дабіваючыся парадку каля Хведаравай Вольгі, прызначанай даяркаю. «Пастаў далей ад етай, ад Зайчыкавай, Хведарку!» просила тихая, нібы сарамлівая Алёшава сестра. «Кручаная это Зайчыкова, проткне рогом, побачишь, перастаў, Хведарку!» «Не проткне, мирно, але непахісна заяўляў Хведар. Чаго ёй протыкать? У адным калгасе лічы.
Пайшла б ты, Арына, лепей было б, ей-бо. Чтоб кормила добра і чтоб ласкаво з ёю, раіла зайчыха, за падол якой трымалася смаркатае малое. Як накорміш, ды як ласкава падступіш, дак дасць нешто. Не глядзі, што такая, трэба ласкава, як доіш. Ласкаво буду, клялась Вольга, прытоена, радасная, паважная, ад нязвыклай яшчэ пасады. Была яна сёння асабліва акуратная, у зграбным, пашытым хведрам каптанчыку, у ботах, у прыгожа завязанай хустцы, з якой выглядваў бялявы акуратны тварык з гладка зачасанымі валасамі. «А чаго это, тётко, слёзы ў цябе?» — пыталася нібыта Ігнаціха да Меціху, што журботна гнулася, уздыхала. «Як усё адно сына ў салдаты адпраўляеш? Шкода?» «А не шкода, Аўдотечко, шкода, это ж, як падумаю, як нажывалі яе, як выбіралі, як цешыліся, наглядзецца год не магла. Ноччу, бывала, прачнуся, такая радасць возьме, устану, ей-бо, пайду пагляджу. Стаю, не натешуся, потом уже вернуся, и так добра на душы. Так и засну. Такая добрая попалася. У свете другой такой, здаецца, няма. Міканор жа ваш усё, тётка, распарадзіўся. Мог, калі на тое і уважыць матку. Не можа, казаў. Як я казаў старшына, то першы павінен, казаў, прыклад паказваць. Шэй загадаў, чтоб слёз не пускала, асабліва на людях. Не ганьбіла, кеп казаў, а я вот не магу. У свеце другой такой, здавалася, не было. Як успомню, як нажывалі, як ноччу ўставала, чтоб паглядзець, дак не магу, хоць што не магу. Горно. У вароты ўсё ціснуліся, ўсё круціліся ў хляве. Рахман і хведар пачынаў злаваць, не на жарт замахваўся мыліцаю. «Адыдзіце, бабы, ей-бо, на двор хоць выйдзіце, а то вот не пагляджу кастылём которую. Не пагляджу па рэбрах, ей-бо, шпектакль найшлі. Кароў толькі пужаеце, пужалы чортавы. Жанкі, усё дагледзім, нічыю не абідзім», — лагодна, разважна памагала свайму чалавеку Вольга. Але ўсе ціснуліся, на змену тым, што адыходзілі, уціскваліся другія, цікаўна ўглядваліся, гаманілі, смяяліся, увесь час лезлі, шнырлі, між дарослых дзеці штурхаліся, дурэлі, нібы на вяселлі. Было некалькі і мужчын, сярод якіх увага жанок адзначала асабліва старога глушака, нібыта Ігната Пракопа Лісуна. Стары корч глядзеў вельмі уважліва і з павагай. Калі хтосьці, паддобрываючыся да старога, сказаў, што каровы і тыя не хочуць разам жыць, вунь як глядзяць адна на адну, стары спакойна паправіў: «Прывыкнуць. Скаціну да ўсяго прывучыць можна. На тое скаціна». Нібыта Ігнат кінуў нейкія насмешлівыя заўвагі, плюнуў, лясун глядзеў моўчкі, панура. Слова не выцягнуў, так і пасунуўся з двара, нягледзячы ні на каго, не зважаючы на тых, хто цікаўна глядзеў услед. Сярод жанок, што тоўпіліся на двары, найбольш хваляваліся Чарнушкава Куліна і Сарока. «Як хто, а я? Чтоб такое зрабіла, калі!» Куліна круціла галавой з чырвоным злым тварам, клялася перад усімі:
ніколі, нават пад прымусам. Жизня будзе, прыйдзеш з работы, ніякай турботы, расстарэквала адважна сорока, ні каровы, ні свіняці, адны сцены ў хаце. Любата! Як это яно будзе, трывожылася Васілёва Маня. Добра, як у каго няма нічога. Аге, запярэчыла нявестцы Васілёва матка. Не шкода хіба, багатаму шкода карабля, беднаму кашаля. Корова это не кошель, сказала нібыта Ігнатіха. То-то и яно, что это правда будзе со ўсёй этой выдумки. На Хоневым двары былі найбольш мужчыны. Тут таксама тоўпіліся каля варот, зазіралі ў хлеў. Некаторыя і калгасаўцы, і проста цікаўныя хадзілі ў хляве, каля коней, і на двары, і ў варотах шнырылі дзеці, ва ўсім падобныя на тых, што былі на Хведаравым двары. Мужчыны рабілі ўсё больш паважна, чым жанкі, і меркавалі, і пасмейваліся стрыманна, як і належыць мужчынам. Багата хто былі нязвыкла задуменныя, ледзь не ўсе курылі. «Хлеў спаліце, чэрці!» — крычаў Хоня, што распараджаўся ўсім. «Выйдзіце адсюль, не сход вам! Коней толькі трывожыце, аднаасобніцкія душы!» «Правільна, Хартон, гані!» — падтрымаў Хоню Міканор, што ўвайшоў вясёлай, дужай хадою. Як ісці разам, дак не хочуць, а як глядзець, дак сяло цэлае. «Дак кеп жа ўткнуць голову куды?» — адгукнуўся Міця ляснік. «Глянуць наўперад трэба». «Глядзіце, не сакрэт, вельмі доўга». «Дак это ж не абы што». Міканор, як і належыць старшыні, пачаў аглядаць канюшню, праверыў, як пастаўлены коні, якое сена палажылі. Патым, як трымаўся ён, што рабіў і як рабіў, усе маглі, усе, у каго вочы павінны былі бачыць, што ў калгасе цвёрды, надзейны гаспадар. Чтоб корм Хартон даваў па рэжыму, у положены час і па рацыёну, распарадзіўся Міканор, кеб ніякіх парушэнняў, па ўсіх законах навукі, як дагаворана. Хоня тым тонам, якім і трэба адказваць на распараджэнне, запэўніў, што ўсё будзе рабіць як належыць. У гэты момант, нітрохі не лічачыся з тым, што побач такі важны чалавек і ідзе такая сур'ёзная гаворка, Хонева кабыла грызнула Міканоравага коня. І той віскліва заржаў і брыкнуўся. Кабыла зноў драпежна выцягнула морду, конь крутнуўся, кінуў капытамі. Пры высокім начальстве нібы знарок ушчалася паганая старая бойка з віскам, з брыканнем, з загіднай злосцю. Хоня рынуўся да коней, аперазаў пугаю мышастую сваю, супакоіў коня. Коні тыя кусаюцца, як узрадаваўся хтосьці з тых, што ціснуліся ў варотах. І дзяліць няма чаго, сена ўсім адзінакаво, абрыкаюцца. Характер яшчэ не сакрэт аднаасобніцкі, хацеў адбыцца жартам Міканор. Несазнательныя, падшапіў хтосьці, не гатовыя яшчэ. «Это яна, браточкі, любячы», — ускочыў гаворку зайчык, «чтоб гуляў з ёю, а не драмаў». «Нічога сабе любоў, аж заенчыў». Праверыўшы, што трэба, аддаўшы распараджэнні, Міканор паведаміў Хоню, што пойдзе зараз паглядзець кароўнік. Заклапочана дзелавіта падаўся з хлява, з двара, людзі пачціва расступаліся перад ім, некалькі чалавек з гуртам дзетвары рушылі ўслед.
У цэнтры натоўпу, што застаўся, руды ўзрадавана ўзяўся тлумачыць. У кожнай культурной конюшни обязательно повинны быть, так сказать, ячейки на каждого коня. Знал ты, братачко, за агитацию свою, учапіўся нейкі сур'ёзны зайчик. Я не агитирую, я совсем, так сказать, наоборот, критикую, что вы робите неправильно. Замест того, чтоб як вучыць партия, строить конюшни, вы ўсё разобрали по хлявах, и это ж скрыўленне, а не калгас. Ты гляди, дядько, шмаргануў носом Алёша губаты, а то за агитацию против колгасов мы не погладим по голове. Знаешь, что за агитацию? Знаю, так я ж не тратіў гонору руды, критикую не против колгаса у целым. Я против, так сказать, неправильных колгасов. Следовательно, за правильные, як вучыць партия. Там разберутся, дядько, а у тоне Алешевой гаворки чулася погроза. За что ты агитируешь? Ты не вучы мяне, раззлаваў руды, рано вучыць узяўся. Не знаешь ничего? Так других слухай. Але ўсё ж прыціх, неўзабаве і зусім сышоў з двара, а іншыя яшчэ доўга тоўпіліся, вязалі стрыманую гаворку, маўчалі, курылі. Тое, што бачылі, чулі, было самым вялікім клопатам куранёў. Мала было такіх хат, двароў, дзе б не гаварылі пра гэта, не меркавалі, не думалі. Гаварылі, думалі ў хлявах, у гумнах, у полі, дома, зморана вячэруючы, у думнай начной цішыні на палацях. Абышоўшы ўсе двары, дзе збіраліся людзі, наслухаўшыся і нагаварыўшыся, Куліна Чарнушкавых толькі апоўдні вярнулася на свой двор. Чалавек каля хлява сек ножом свежее, толькі што нарванае зелле, рыхтаваў яду свінням. Як падурнелі! Не першы раз абурылася быццам і не заўважаючы таго, што робіць чалавек, не дзівячыся, што робіць яе справу, не да таго ёй. Чарнушка нібы не чуў. На ўколенцах сек і сек, зелле заняты быў, здавалася, толькі сваім клопатам. А потым ужо спакойна стала параіў. Не заракайся, а не дождутся. И не будут дожидаться. Сама пойдешь, як прыйдзе пора. Это я? Ты, Чарнушка не спыніўся на момант, звыкла сек зелля. Мачыха яшчэ распаленая няўвагай чалавека, яго недавер'ем, не ведаючы, што сказаць, вартая таго гневу, які гарыць у ёй, склала раптам фігу, ашалела тыцнула кудысьці ў сяло. Вот ім! Чарнушка зноў стала параіў. Не заракайся. Кінуўшы секчы, ён устаў, зірнуў на жонку зморана і як бы не разумеючы. Чаго ты это бядуеш так? Ён выдзеліў асабліва ты. Можна падумаць, ты найболей утраціш. Багацце самае вялікае, можна падумаць, у цябе. А не багацце? Як мы толькі ім і жывем, і Куліна глядзела на чалавека і, здавалася, таксама не разумела яго. Багацце! Чтоб яно правалілася! Свету белаго не бачыш, а толк які? Дочку багатыя вывелі, загаварыў ён раптам інакш, болесна, як бы са слязамі. Багацейкаю, паняю зрабілі, цешся адно. Зазлаваў, загадаў мачысе,
Бяры зелля свіням давай, багачка. Чарнушчыха, збітая трохі папрокам за Ганніну бяду, у якой яна чула сябе такі вінаватаю, хоць і не паказвала гэтага, момант шукала, што б такое сказаць чалавеку, калі ўбачыла, што Хведька, які паявіўся аднекуль, сочыць пільна з нейкім смехам. А еты зноў гультаваў, зноў не ганяў на выган. Абы матка адвярнулася на хвілінку гуляць. Выскаляецца яшчэ. Чарнушчыха ў запале пашукала, ці няма поблізу дубца, не знайшла і раптам ухапілася мяшаць свіням зелля. Няма калі этаму рабіць, прамовіў Чарнушка. У матку пайшоў, таксама жыць не можа без палітыкі. Пад вечар зайшла Ганна, і спрэчка, што, здавалася, забылася ўжо, зноў згарэлася, толькі што цяпер і бацька, і мачыха, як нейкаму праўдзіваму суддзі, даводзілі Ганне кожны сваю праўду. Хведька таксама быў тут у потемку, моўчкі сядзеў за сталом, чакаў, што скажа праўдзівы суддзя матцы і бацьку. Сабраліся вячэраць, а не вячэралі. Нібы забыліся, чаго сышліся. Не багацце, кажа, скардзілася мачыха. Як усё адно я не знаю, якое багацце, гора, а не багацце. Але і тое забуваць не трэба, якое не а жывем з яго, жывем, не памерлі. Толькі што неахвотна, не любіў спрэчак, а зваўся Чарнушка. Жывем, дзякуваць Богу, і ядзім нешто, і адзеты, і хлеб твой, і хата твоя, і карова, і авечкі твае. Як там не жывеш, а жывеш спакойно, знаеш, калі што якое, дак вырушыць екаму. От то-то і яно. Зноў коротка і неахвотна запярэчыў Чарнушка. Ганне не хацелася спрэчкі, прыйшла пасядзець сярод сваіх, адпачыць ад працы, ад нямілай карчоўскай прагнасці. Жыць, канешне, трэба з нечага, разважна, для прыліку, адказвала яна мачысе. А толькі, маму, шчасце не ў адным багацці. Хто ж кажа, Ганно, я толькі, што пра гаспадарку думаць трэба. Як жыць будзеш, думаць трэба. Як я ў чалавека шчасце, маму, дак і гаспадарка значыць нешта. А як няма, які толк са ўсяго? Яно, канешне, і без шчасця не соладко. Але як есці не будзе чаго, як зубы на паліцу палажыць прыйдзецца, дак от будзе шчасце. Бы адно голадам марыць там будуць, азваўся Чарнушка. Перайначуваць усё страшно, разважна прамовіла Ганна. Дай тое, праўда, неведама, як там будзе, а толькі горай, як наўрад ці будзе. Горай, здаецца, не бывае. У той жа час у Васілёвай хаце ўсе таксама сядзелі за сталом у потемку, сёрбалі боршч, вячэралі моўчкі, толькі Васілёва малое захліпала ў калысцы. Маня недовольна прамовіла зноў: як усё адно знарок, толькі прысядзеш, кеп узяць што ў рот, што б табе, сказала злосна, клянучы, але Васіль перабіў клядзьбу, загадаў ісці пакарміць малое. Кончыў Володя сёрбаць, палез на палаце, перахрысціўся на абразы дзед Дзяніс, зачэкаў красалам, хацеў закурыць люльку, калі матка, што сядзела ля Васіля з край стала, затурбавалася ў голас: як гэта яно цяпер будзе?
Звярнуло тым часам з'езджанай дарогі, азваўся дзед. Па балоту проста, па купінах. Васіль маўчаў. Як? Сказаў нядобра, з папрокам. Знаць вам трэба ўсё, канешне, забіваць галаву. Ды як жа не забіваць яе, нібы прасіла і раіла матка, тут жа сам бачыш. Бачу, бачу, зазлаваў Васіль. Сваёй сухоты мало. Дак ці ж тое абыдзецца так, Васілько, нібы пыталася і тлумачыла матка. Думаеш, усё это? Тым часам это пачынаецца толькі, падтрымаў яе дзед Дзяніс. Маня ад калыскі раптам уварвалася запалена. Няхай лезуць, каму надаело жыць, а мы, нам і так непагано. Это пачынаецца толькі, падумаў зноў голас дзед. Это так не кончыцца. То-то ж і думкі ўсякія, Васілько. Васіль устаў за стола, матка адразу адсунулася, пропусціла. Стала збіраць лыжкі павольна, нібы чакала, як пойдзе далей гаворка. Як яно кончыцца, ніхто не знае, сказаў Васіль спакойна, разважна, стала, як і належала гаспадару, галоўнаму чалавеку ў хаце. Нам і без гэтага сухоты па горла. Як бы папракаць стаў. Трэба от малаціць жыто, ячмень ды авёс, ды араць, хату дарабляць трэба, чтоб перабрацца скарэй, чтоб дерева не пагніла да ўлазін. Помаўчаў трохі. Ля цагельні азімыя пасеяць, думаю. Азімая павінна ўрадзіць, сказаў дзед. Як пагода не падгуляе, павінно. Хату трэба, чтоб памог дакончыць бацько, сказаў Васіль ужо да Мані, чтоб і Пятра ўзяў на падмогу. Паможа, я скажу, паабяцала Маня. Тым і скончылася гаворка ў дзятлікавых хаце. Сталі разыходзіцца па палацях, раздзявацца. Адзін дзед, які летам спаў на печы, доўга яшчэ круціўся бяссонна, не мог уцішыць назольны кашаль. Доўга не спалася хадосьцы. Яна, як звычайна, ляжала на палацях з малымі. Маленькі Антосік, скурчыўшыся, соваў ёй каленямі ў бок, уцінаў галоўку ёй пад паху. Хадоська ласкава падымала яго на руку, але праз момант ён зноў саскоўзваў з рукі, уцінаўся галоўкай пад паху. Усе малыя спалі, толькі зрэдку, з ціхім, мерным дыханнем злучалася глухое мармытанне. Дзеці штосьці снілі. Але сны сніліся ім добрыя, не будзілі нікога. Недарма найбольш чулася хадосьцы ціхае, салодкае плямканне. Бацькі ж не спалі. Хоць спачатку не гаварылі, хадоська здагадвалася, што не спяць, думаюць пра штосьці. Гаспадары, прахрыпеў нядобра з пагардай бацька. Сышліся, галота. Ты, багацей, ціха папракнула матка. Не роўня ім нібыто. Ціхо ты, шапнула беражліва матка, зноў папракнула. Нос задзіраеш, глядзі, каб не апусцілі. Хто это апусціць? Няма каму, от упаяюць цвёрдае. Не упаяюць, упэўнена сказаў бацька. Серадняк нібыта.
Сягодня серадняк, а заўтра захочуць прылепяць цвёрдае. Не прылепяць. Няма за што. За што. Язык распускаеш вельмі. Смелы вельмі. Смелы. Што думаю, тое і рэжу. Я і кажу, ды не грымі, разбудзіш. Бацькаў голас яшчэ падужэў, і буду рэзаць, што думаю. Маўчаць нясцерпно. Ціхо кажу, зноў шапнула просячы матка, сказала з папрокам: пра дзяцей трэба думаць. Ты адна думаеш, нібыто. І ты думай, не адны. Бацька плюнуў, і чуваць было важка павярнуўся. Не спаў таксама доўга, але ўжо не загаворваў з маткаю, думаў штосьці сам сабе. Хадоська думала мала, неахвотна, чула сябе дзіўна адзінокай, пакінутай. Дзень гэты нібы адабраў у яе надзею. Яшчэ учора яна спадзявалася, што Хоня ўсё ж адумаецца, вернецца да яе. Чула, што мае хоць якую сілу і ўладу над ім, а сёння пабачыла, што ні ўлады, ні сілы ніякай няма. Няма таго радаснага, цёплага, чым жыла ўжо даўно, з чым песціла самыя дарагія надзеі. Хоня не паслухаўся, пайшоў далей, зусім разышоўся. Казала ж яму, пра калгас каб і не думаў. У калгас, казала ж, яна не пойдзе хоць што, калі не выпішацца, каб і не думаў пра яе. Дык от, завёў усё сваё, аддаў. Зусім ступіў за мяжу, якую яна не пяройдзе ніколі. За мяжу, якая іх раздзяліла, навек раздзяліла. Ну і няхай, няхай жыве сабе. Не, канешне, это проживу одна, доля такая уже, жить одной. Чаго бедаваць. Бедаваць, здавалася, не было чаго, а маркота дзіўна не адыходзіла. І чула сябе Хадоська ўсё адзінокай, пакінутай, і ніяк не магла даўмець, што будзе далей. У старога глушака пад цьмянай з прыкручаным кнотам лямпаю сядзелі Яўхім і маўклівы пануры Пракоп. Пракоп моцнымі локцямі ўпіраўся ў стол, вялізнымі чорнымі далонямі трымаў важкую, зарослую да вачэй галаву. Яўхім, трохі горбячыся на ўслоне, па-дамашняму увесь узрэбным у лапцях, прыжмурваючы вока, дыміў папяросаю. «Дядьку, не думайце багато», — казаў, пасміхваючыся Яўхім. «Вам, ей-бо, няма чаго голову ламаць. Вам, дядьку, самы момент у калгас». Пракоп варухнуў брывом, коса і люта зірнуў на яго. Ён апошнімі днямі быў заўсёдным госцем у глушаковай хаце. Бавіў тут дымныя вечары, слухаючы развагі і парады старога. Стары быў рады яму, калі сядзелі ўдваіх, гаворка ішла заўсёды ў добрым ладзе. Трывожыў гэтыя вечары толькі Яўхім, што іншы час не прападаў недзе, а ўвальваўся ў бацькаву хату. А Яўхім век падкусваў лісуна. «Ей-бо, дядько, самы момант у калгас». Глушак на другім услоне абстругваў, забіваў калкі ў граблі, глянуў на сына недовольна. «Не трывож чалавека», — вялеў Яўхіму суха, цвёрда. «Час такі, тато», — лагодна, нібы паслухмяна запярэчыў Яўхім.
Думаць трэба, хочаш не хочаш, а трэба трывожыцца. Думаць трэба. Балота под ногами зараз прорвецца, чтоб не было позна. Ён зноў зжмурыўся на лісуна. Ей-бо, адзін выхад, дзядзько, калгас. Прокоп важка выкаціў мацюк. Это не трэба, дядько, это делу не поможа. И вам, чтоб шкоды не нарабіло. Да и ни на что ўсё. Вам, як трудовому человеку, калгас — адзіная дорога. Ісці трэба, подскокваючы ад радасці, молить, чтоб скорей забрали ўсё. Ісці да и других ше вести с собою. Прыклад другим показывать, которые несознательные, которые добра своего для советской власти шкадуют. Это ж такие гады, которые коней, коров, овечек своих для советской власти шкадуют. Яухим, знов загадал глушак. Ей-бо, тато, такие яшчэ гады. Трэба ж, дядькаў, кормить начальников, которые ў гарадах, дзяцей іх, жонак, полюбоўніцы іх, да і не абы чым, не рассолам якім, а мясом, мукою, булками, коклетами. Сознательным трэба будь, дядько. Бегте скорей, подскакуючи, да и других ще тягнучи. А вы, вы, дядько, на что только голова у вас на плечах, думайте ше. Скорей у колгас бежите, ей-бо, не бойтеся, что Миконор не даст рады, он спрытный. Скоро знайде збыт усяму. Вам голову ломать не прыйдется. Не бойтесь, бежите. Что ж это правда будзе, адгукнулася ад палацяў старая, якая то драмала, то абуджалася. Будзе, что хоча советская власть. Что хоча, то и будзе. Яухим докурыў, плюнул на окурок, растоптал лаптем на подлозе. Советская власть твердая. Что намерится, то и зробіць. Адолеў сур'ёзнасць, зноў загаварыў з насмешачкай. Я, калі б не цвёрдае заданне, з радасцю б у калгас. А то ж не прымуць. Элемент классовый, не поглядеть, что и жонка с трудящего элемента. Устав, собрался ісці, задумаўся чагосьці, неспадзявана сур'ёзна сказаў: так и правда пайшоў бы. Усё одно жить не живешь. А там, кто знае, мо і будзе нешта. Толькі ж, зноў прамовіў з насмешкай, не просяць. А лезці, калі б'юць, не люблю. Наплёў, пакруціў галавою стары, калі Яўхім бразнуў сенечнай клямкаю. Стары ў гэты вечар быў нязвыкла маўклівы і пануры. Так і бавілі рэшту вечара. Адзін корпаўся з граблямі, другі толькі час ад часу шалёна варушыў брывамі, ды жаваў чорную пасму вусоў. Думны і розны быў куранёўцам гэты вечар. Под вечер зайчиха и Вольга подаили коров, стали раздавать молоко калгасаўскім жанкам. Под прыглядам старшыні, які явіўся асабіста праверыць, як будуць выконваць яго ўказанне, Вольга карцом мерала молоко, наливала ў гладышкі, якія прынеслі жанкі.
Строго па колькасці едакоў нагадваў важны цвёрды Міканор Вользе, што зачэрпывала з вядра, чтоб па справядлівасці. Ён казаў не так для Вольгі, якая ўсё ўжо ведала і якая, канешне, будзе рабіць так, як трэба. Новы старшыня казаў для тых, што цікаўна тоўпіліся навокал, назіралі. Па справядлівасці, чтоб пароўну, а не так, каму густо, каму пусто. Міканор быў давольны, чуў, што кожнае слова яго ловяць, панясуць па хатах, будуць абмяркоўваць, думаць над кожным словам. Давольны быў, што ўсе бачылі, калгас жыве. Ён, Міканор, недарэмна біўся. Ужо не словамі, справаю можна было паказаць прыклад, як трэба жыць, і тым, што стаялі ў баку, глядзелі. Няхай глядзяць, думаюць, можа, таксама за розум возьмуцца. Блізка была матка, перахапіў нейкі маркотны і чакальны позірк яе, але не падаў знаку, што заўважыў, не месца для сямейных спраў, не сын тут, а старшыня, сам, можна сказаць, бацька. Ну, дак як першы дзень рабілася, павярнуўся старшыня да Зайчыкавай, што, склаўшы рукі на жываце, глядзела, як Вольга дзеліць малако. Была, прыкмеціў Міканор, узрушаная, шчаслівая, але шчасце стрымлівала, таіла і нібы ніякавела пад людскімі позіркамі. Да чаго ж? Рабілася добра, яна ўзрадавалася, даўгаваты худы твар засвяціўся, ніякавасць прапала. Рабілася весelo, только Алёшава зноў узрадавалася, нібы не даецца, не прызнае быццам, я і так да яе не хоча, адну Арыну падпусціла. Яна і дома адну мяне прызнавала, сказала Арына. Не прывыкла, старыя прывычкі, уставіў хтосьці з жанок. Прывыкне, заявіў Міканор спакойна і паважна. З той жа паважнасцю загадаў хведару даяркам: давайце корму на ноч і можна дадому. Заўтра чтоб рано, як положано, по рэжыму. Не бойся, не апознімся, паабяцаў хведар. Ну, дак я пайду, сказаў заклапочана. Трэба яшчэ паглядзець, што там на канюшні. Мерна, упэўнена ступаючы, прайшоў паўз цікаўных, падаўся вуліцаю. Патым, як ішоў у шэрым, у пасачку, пінжаку, у картовых святочных першы раз надетых штанах, у добра намазаных дзёгцем ботах, у кепцы, насунутай на лоб, было відаць, што ідзе чалавек заклапочаны, чалавек, на якога паклалі нялёгкі абавязак. Мерна, дзелавіта выйшаў з двара, па-гаспадарску стала, рушыў вуліцаю, востра заўважаў позіркі з-за платоў, вокнаў. На коневым двары каля хлява таксама купчылася чаротка. Як і ўдзень, чаротка была з мужчын, каля якіх круціліся, шнырылі дзеці, з жанок тырчала адна сарока. Пора уже не сакрэты разыходзіцца, нібы распрадзіўся Міканор. Не прыпыняючыся, дзелавіта падаўся ў хлеў. Не гані! Прыйдзе пара, самі пойдзем да двара, пачуў след, але не стаў, не адказаў нічога. У хляве было ўжо цемнавата, у потемак, вылучаючы Хоневу і Зайчыкаву постаці, бадзёра кінуў: як тут у вас, канюхі? А так, што, нібы рапартуючы, звонка адгукнуўся Хоня: можна сказаць, служба ідзе. Усё як трэба, братку.
Не братко, а старшина, поправіў зайчыка Хоня. Адказваць не знаеш як. Малады яшчэ, не навучыўся, захихікаў зайчык. Далі коням сена, Міканор прайшоў, праверыў, як прывязаныя. Разам з Хонем і зайчыкам выйшаў з хлява. Не вельмі, старшына, пабагацелі. Пачуў Міканор з шарады зларадныя. Стаў, рэзка адказаў: не радуйся, дядько, будем багацей, породистых скоро приведем, Зюрович. Ждуть вас там, ждуть, привезти повинны скоро с конного завода. Занудились там, ждучи вас. Это поглядим, як прыйдуць. Міканор з зайчыкам і Хонем пайшлі ад хлява. Следам паслухмяна рушыў і натоўп. Хоня зачыніў вароты за ўсімі, вярнуўся к зайчыку і Міканору, што курылі перад ганкам. Міканор ужо збіраўся падацца дадому, але зайчык сказаў: такі дзень грэх пускаць сухім, братко, ей-бо. Не Микола святы, дядько Иван, чтоб пить, конечно, запярэчыў Міканор. Зайчык кінуў вачыма да Хоні, што ішоў да іх, загаварыў жвавей, гарачэй. Не кажы, старшына, святашчэ большее, дакі выпіць больш трэба б. Это правда, падхапіў Хоня. Дык давайте ў хату, мо знайдзем слязу якую. У хаце было цёмна, у цемру, туды, дзе ляжала звычайна Хонева матка, далі добры вечар. Хоня запаліў лямпу, і Міканор з зайчыкам убачылі добрыя, уважлівыя вочы старой, дзяцей, якія стаялі пры стале, сачылі з палацяў, з печы. Хоня адчыніў скрыню, дастаў пляшку самагонкі, паставіў на стол 3 чарачкі, адну з адбітай ножкай палажыў. Пад вясёлае крыўлянне і жартачкі зайчыка выпілі разам з Хоневай маткай. Хоня падаў старой чарку перш, чым выпіў сам, памог падняць галаву. Толькі калі матка выпіла, калі даў закусіць гурка з хлебам, вярнуўся зноў да сяброў. Сядзелі ўтраіх за сталом, чвякалі гуркамі, сёрбалі рассол, дружныя, пажвавелыя, гаманілі як браты. Перагародкі рабіць не інакш трэба, меркаваў дзіўна гаспадарліва зайчык, чтоб не пакалечылі адзін аднаго. Канюшню трэба, як положена. Міканор чуў, як ад выпітай гарэлкі мацнее ў ім задзірыстая ахвота спрачацца, выстаўляць сваё на 30 коней, з кармушкамі і са станкамі, як у Вадавічах. Непагана б, засмяяўся Хоня. Толькі што малаціць трэба да араць. Арань не адложым покуль, землеўпарадкаванне наўперад правядзём. Чтоб адзіны масіў адрэзалі. Дык б зямлі не сакрэт, як положена калгасу, лепшай, што каля цагельні я трэбую. Непагано, нагледзеў, засмяяўся Хоня. Выбраў, пахваліў і зайчык. Калі б адрэзалі, то ані гадкі былі б, ей-бо, адрэжуць, я трэбую пад калгас, па закону положена, лепшую павінны. Лепяцца там уже на лепшай. Гвалт падымецца на ўсё сяло, разважліва сказаў Хоня.
як муравейнік забегаюць, калі кім разварушыш. Зайчык покрутіў галавою. У самы муравейнік уткнем кій, браткі. Дятлік Васіль вытаргаваў там полоску ад лісуна, згадаў быццам спачуваючы Хоня. Будзе галасу, радаваўся Зайчык. Е такія, што і так зубы точаць, панура сказаў Міканор. Кеп далі рады, з'елі б, кеп зубы такія мелі, то праўда, Міканорко, весела падтрымаў Зайчык. Багацеі смяюцца, галадранцы сышліся. Няхай смяюцца, Міканор стукнуў кулаком па стале. Пабачым, хто потым смяяцца будзе. Хто смяяцца, а хто плакаць. Калі выпілі яшчэ па чарцы, Хоня пакруціў галавою, з дружбацкаю шчыраю усмешкай прызнаўся. Адвярнулася ад мяне прысуха моя. З сягонняшняга дня любоў моя дала трэшчыну. Не так ужо весела дадаў. Наперакор ёй зрабіў. Правільна зрабіў, заявіў голасна, ні трохі не вагаючыся Міканор. Даўно трэба было ламаць ета з ёю. Кулацкае не сакрэт нутро ў яе у Хадоські. Точно такое, як і ў бацькі яе. Пра бацьку не скажу нічога, а на яе ты дарэмно. Ціха, але ўпэўнена сказаў Хоня. Не дарэмна. Нібыта Ігнат 100% кулак па нутру, і яна недалёка ад яго. Ты правільна это, што паламаў. Канчаць трэба зразу. Хоня памаўчаў трохі, не тоячыся прызнаўся: не магу. От сягоння як успомню, кошкі душу шкрабуць. Сам сабе не рады. Цвёрдасці ў цябе мало, сказаў з папрокам Міканор. Ніякай пралетарскай стойкасці. Мала, ахвотна згадзіўся Хоня. Неспадзявана, са звычайнай сваёй бесклапотнасцю зарагатаў. Да яе, праўда, мало. Міканор ад гэтага рогату нахмурыўся больш, не таіў, што яму не падабаецца неразумны Хонюў смех. Зайчык раптам заўважыў, кіўнуў Хоню на палаці. Матка штось сказаць хоча. Хоня ўстаў, схіліўся над палацямі. Усё сваё, прамовіў давольны, вярнуўшыся. Хорошая, кажа Хадоська, чтоб жаніўся. Засмяяўся. От, а ты гаворыш, са смехам, нібы за чаем рашыў. Жанюся. Як это? У Міканоровым голасе былі здзіўленне і абурэнне. Не знаю сам, перавёў усё на жарт Хоня. А жанюся. Праўда. Зайчык ускочыў у гаворку, смешачкамі адвёў яе з небяспечнага кірунку. Рэшта вечара ішла зноў у добрым ладзе, у агульным клопаце, гаманілі зноў як браты і разышліся прыхільныя, таварыскія, не нагаварыўшыся, здавалася, удосталь. Калі Міканор вярнуўся да хаты, матка і бацька яшчэ не спалі. Бацька, што сядзеў разуты ў споднім на палацях, зірнуў насустрач з радасцю і гонарам. Дзе это заседзіўся старшына? У тым, што ён назваў не Міканор, а старшына, у тым, як сказаў гэта, чуўся таксама гонар сынам. А матка адразу дастала з печы чыгун, насыпала ў місу картоплі, паставіла сковородку з салам. Звычайна ў вячэру падавалі гуркі ці капусту, і Міканор гэта адзначыў таксама як знак павагі да сённяшняй яго працы.
Можа быць, што зрабіць гэта параіў матцы бацька. «Тато, пойдзеце заўтра на канюшню», — сказаў бацьку. «Кармушкі рабіць і перагародкі». Бацька кіўнуў, добра, паслухмяна і з радасцю. Міканор еў ахвотна, са смакам, і прычынаю гэтаму былі не толькі гарэлка ды бедная хонева закуска, а і вясёласць, што зноў поўніла ўсяго. З-за гэтай вясёласці не бачыў, якім маркотным позіркам глядзела матка, што сядзела па другі бок стала, цярпліва склаўшы на грудях рукі. «Як ета будзе, Міканорко?» — не вытрывала, запытала нясмела. «Што, як?» — глянуў, нібы здалёк, Міканор. «Голо, пусто у хляве, як вымерла ўсё, сумота». Міканор выцер сковородку кавалачкам хлеба, даеў, спакойна, дасведчана параіў: «Забуваць трэба, мамо, на старое». Устаўшы за стола, дадаў: «А калі ўжо ў хлеў, канешне, глядзець, то ідзіце глядзець у калгасны. Там не пусто». У цемры на палацях яму зноў згадаліся насмешлівае «пабагацелі», спрэчка з Хонем пра Хадоську, але яны хутка адступілі перад шырокай клопатнай радасцю, ад якой усярэдзіне было цёпла і хораша. Нават пра бяду сваю, што прыхаваная ад людскіх вачэй, ныла, шчымела неадольна ў сэрцы, пра недасяжную прысуху сваю, глінішанскую настаўніцу, думаў без заўсёднага шкадавання аб няскладнасці жыцця. Думкі, якія весяліла неўтаймоўнае адчуванне вялікай перамены, жвава беглі наперад. Веялку скорей прывесці б, которую абяцалі, а яшчэ б малатарню дабіцца б, да і трактар паспробовать бы добиться. Хоть на день, кеп показаў, што такое калгас. Дадуць не дадуць, а паспробовать трэба. А галоўнае, не сакрэт, чтоб упарадкаваць зямлю скорей. Чтоб каморніка прыслалі, не зацягваючы доўга. Чтоб зараннем не апазніцца. Упарадкаванне зямлі галоўнае. Самую добрую землю, тую, што каля цагельні, канешне, ніякую другую. Будзе зямля добрая, будзе ўсё. Няхай пасмяюцца тады усялякія карчы ды ігнацікі. Паглядзім, як смяяцца будуць. І кароў пародзістых дабіцца трэба. І будавацца, канешне. Кароўнік, канюшню, свіран, як паложано. Але наўперад, канешне, зямлёй упарадкавацца. І, канешне, тую, што каля цагельні, зямля галоўнае. І наступнымі днямі нямала сыходзілася цікаўных на Хведаравым і Хоневым дварах. Але больш пільна збіраліся тыя, чые стаялі ў хлявах каровы ды коні. Асаблівай настойлівасцю, было прыкметна, вылучаліся жанкі. Жанкі, праўда, быццам памагалі карміць, даіць, але старанне гэтае больш давала адзін вынік. Кожная, як магла, замінала Хведару даяркам. Хведар нярэдка лаяў жанок, адганяў, але непаслухмяныя, яны лезлі і лезлі ў хлеў. Патроху прывыкалі к іншым рукам каровы, і не касавурыліся, і малака больш давалі, не таілі, а жанкі ўсё не хацелі адвыкаць ад сваіх рагуль. Управіўшыся з каровамі ды коньмі, даяркі і канюхі ішлі ў гумны. Зайчык і Хоня
браліся за цапы з прымаўкамі, са смешкамі, выпярэджваючы адзін аднаго, білі па снапах. Цапы ў калгасных гумнах, як і ў іншых, цупалі з рання да позняга вечара. Малацілі Міканораў бацька, Алёша, Хведрава Вольга, сам Міканор. Намалочанае збожжа звозілі ў Хведараў свіран. Кульгавы Хведар зважваў усё, запісваў у кніжку, стукаючы па падлозе драўлянай нагой, памагаў сыпаць у засекі. Хведар не толькі памагаў жанкам у хляве, але і быў упраўным кладаўшчыком. Ён і замыкаў свіран, сачыў за ім, быў, можна сказаць, яго вартаўніком. Неяк ранкам, прыкладна так з месяц пасля таго, як звялі дабро разам, запрог Міканор коней, з бацькам пакаціў у Юравічы. Калі паявіліся зноў усе, хто трапіўся на дарозе, на загуменні, дзівіліся. На калёсах, пабліскуючы фарбай, круглячыся коламі, стаяла машына. Нібы аддаючы пашану ёй, Міканор і бацька пачціва ішлі побач яе. Бацька асцярожна кіраваў коньмі, а Міканор падтрымліваў машыну, каб не ўпала. Калі знялі веялку, паставілі на прыгуменні, Міканор сам паказаў зайчысе і Алёшавай сястры, як трэба абыходзіцца з ёю. Паказваў з радасцю і годнасцю. Ледзь не паўку ранёў глядзела на яго і на яго радасць, веялку. З таго дня каля веялкі ледзь не ўвесь час быў хто-небудзь з цікаўных, хоць бы з дзяцей. Багата каму хацелася ўзяць за ручку, пакруціць колы. Міканор і сам нярэдка падыходзіў да яе, памагаў жанкам веяць. Каля веялкі Міканор асабліва шкадаваў, што не ўдалося дабіцца пакуль малатарні. А як добра было б, каб хоць ненадоўга прыслалі трактар. Але ў Міканоравым шкадаванні была і надзея, і веялка яе нібы падмацоўвала. Ёсць веялка, а раней ці пазней будзе і малатарня, і не сакрэт, і трактар. Усякая тэхніка будзе. Веялка гэта пачатак, усе разумець павінны. Нязвыклае паволі станавілася звыклым. Дзень за днём, кожны ранак, выпаліўшы ў печы, паснедаўшы, калгасаўцы сыходзіліся каля Міканоравай хаты, гаманілі, курылі, тут уведвалі ўсё, дзе каму рабіць, куды каму ісці. У цэнтры гурту звычайна быў Міканор. Ён прыходзіў амаль заўсёды з гатовымі планамі. Перад тым бачылася, вымеркаваў, што трэба, разважыў сам з сабою. Было часам і так, што яму пярэчылі, раілі, асабліва Хоня, Хведар кульгавы, Хведрава Вольга, і ён, хоць і спрачаўся, нярэдка прыслухоўваўся, мяняў свае рашэнні. Праўда, рабіў ён гэта неахвотна і з няёмкасцю, нібы гэта прыніжала яго, выяўляла яго нявартасць. Тут вельмі памагаў Хоня, які цудоўна ўмеў прыйсці ў час на падмогу, ператварыць непрыемнае ў вясёлае, жартаўлівае. Часам і на бязрыбным балоце спаймаць нешта можна, дык, маўляў, глядзець усюды не шкодзіць, да ўсіх прыслухоўвацца. Як бы там ні было, Міканор усяму быў кіраўнік, галава быў. Як потым зразумелі, і брыгадзір, і бухгалтар, і старшыня. Што помніў, а што запісваў у сшытак, і колькі чаго намалочана, і хто намалаціў, і хто дзе рабіў. Сам асабіста ставіў кожнаму за дзень палачку, па якіх, казаў, будзе відаць, колькі хто рабіў. З прычыны асаблівага значэння Міканора цемнаватая і цесная Міканорава хата ўсё больш станавілася як бы цэнтрам тых, хто пайшоў у калгас. Сюды збіраліся на сходы, на нарады, нярэдка збіраліся і проста так. Пайсці ў Міканораву хату рабілася ўжо як бы прывычкай.
Вечарамі ў міканоравай хаце цяпер век свяціліся вокны, век гаманілі, меркавалі пра нешта калгасаўцы. І іншы раз было так без міканора, калі міканору даводзілася прападаць вечарамі ў Алешніках ці Юравічах. А раз ці два гэтымі вечарамі няпрошаны заходзіў у міканораву хату Глушакоў Сцяпан. Сядзеў ён звычайна моўчкі, амаль увесь час глядзеў толькі ды слухаў. Міканору не даспадобы былі гэтыя яго наведванні, але старшыня неяк прамаўчаў. У хату прыходзіла нямала іншых пабочных, ды і сакрэтаў якіх-небудзь у тыя вечары не было, так што праганяць хлопца не было і прычыны. Але праз некалькі дзён хлопец паявіўся на двары ўранку, стукнуў дзвярыма, улез у хату. Міканор яшчэ не ўправіўся, вочы працерці пасля сну, санліва сапучы нацягваў сухія апыленыя боты, зіркнуў з-пад ілба недовольна. Чаго прыйшоў, не адказаў на прывітанне. Хлопец, нібы няёмка прыдурваецца, стаў каля дзвярэй, пачаў мяць у руках шапку. У калгас прасіць хочу. У калгас? Міканор паглядзеў на яго, нібы хацеў зразумець, што ён удумаў. Пацікавіўся непрыязна. Чаго это? Як усе, жыць? Міканор устаў, націснуў на бот, зноў глядзеў пранікліва. Хто это навучыў цябе? Бацько ці Яўхім? Сцяпан збянтэжыўся больш, пачырванеў. Сам я, сам. Міканораў позірк паказваў, думаў знайсці дурня, сказаў спакойна, насмешліва. Иди, скажи свайму бацьку ці брату, скажи, мы не такія дурныя, як ён думае. Чаго? Не зразумеў Сцяпан. На твары яго паявілася нешта разгубленае і дурнаватае. Скажи, няхай сам прыйдзе, жорстка сказаў Міканор. Чаго? Ён і мяне не пусціць. Міканор сабраўся ісці мыцца. Вы мне не верыце? Міканор зазлаваў. Не верыце, не верыце. Знаю я вас. Твой бацько таксама сіратою умее слязу пусціць. Мне бацька не ўказ. У мяне свая галава. У Сцяпанавым голасе пачулася ўпартасць. І Яўхім мне не пара. Пара не пара, аднаго поля. На адным полі рознае расці можа. Не, канешне, як бацьку такі, дак і я. Не для вас ето. Ясна, узяла нецярплівасць Міканора. Дак як жа мне? Сцяпан стуліўся, нібы прасіў аб літасці. Міканору стала шкада яго. Ён і злаваў таму, што ўвесь час лезла агіднае шкадаванне, якога не павінна было быць. Адужаў чуласць, адрэзаў. Не блытайся пад нагамі. От як зачэрпнуў карцом вады і нахіліўся над начоўкамі. Уже за спиной пачуў недарэчнае. Дак бывайце здаровы. Добра не было на гэты час у хаце маткі. Калі ўвайшла, запыталася, чаго прыходзіў Сцяпан. Міканор толькі махнуў рукою, ведаў, што матцы лепей не гаварыць пра гэта. Увесь дзень было дзіўна ніякава, лезла, тачыла непаслухмяная вінаватасць, як бы несумленна, пагана абышоўся са Сцяпанам.
Гнаў развагі, што Сцяпан і стары яго розныя зусім, што са Сцяпана не сакрэт мог толк быць. Падтрымліваў ранішнюю цвёрдасць, тое, што можа быць, і яшчэ не значыць, што так, канешне, і будзе, што Сцяпан не можа, калі захоча стары, стаць за яго, за Яўхіма, за ўсё кулацкае кодла. Пераконваў сябе, правільна зрабіў, так і трэба. Стараўся не прызнаваць, што злаваў на Сцяпана. Нецярплівы быў, асабліва таму, што глушакі, гэта ўжо не раз чапляла матка, хоць і не блізкія, а сваякі. Ён і матцы казаў, і сам думаў, што лічыць такіх сваякамі можна толькі на здзек яму. Але як там не кажы, сваяцтва ўсё ж нейкае было, і што не думай, нейкі цені на яго кідала. І ад гэтага ў яго была асаблівая злосць на глушакоў, як бы яны хацелі падкапацца да яго такім спосабам, таму лічыў, што з імі трэба быць асабліва цвёрдым, бязлітасным. Таму не хацеў, каб пра гаворку яго са Сцяпанам ведала матка. Нярэдка бавіў вечары ў Міканоравай хаце Андрэй Руды, ссаў свае далікатныя папяросы люлечкі, пускаў ноздрамі далікатныя струменьчыкі дыму, слухаў іншых, улазіў са сваімі меркаваннямі, парадамі. Тым, як ён слухаў іншых, прыжмурыўшы вочы, з паблажліваю смешачкай, як гаварыў павучальна тонам старэйшага, мудрага, ён як бы паказваў, што ведае і ў гэтым даволі, вельмі можа быць больш за іншых. Ён так трымаўся, нібы быў тут не госцем, якога ніхто не прасіў, а ледзь не галоўнай асобай, ва ўсякім разе другой пасля Міканора. Міканор, якога Руды не раз дапаўняў, а аднойчы ўзяўся нават папраўляць, ускіпеў: «Дядько, чаго вы лезеце ўсюды? Куды вас не просяць? Без вас разбяромся. Прыйшлі, дак сядзіце ціхо, ясно? Ты чаго кідаешся?» — не хацеў траціць годнасці Андрэй. «Ежели савет даюць, так сказаць, дзякуваць трэба, што памагаюць разумным словам, а не гырчаць. Я не гырчу, я папярэджую, чтоб не разводзілі тут сваю агітацыю і чтоб не падрывалі аўтарытэт, ясно? Я толькі хацеў памагці, чтоб аўтарытэт быў, следовательно, большы». Руды ўстаў, не хаваючы, а нават знарок паказваючы, што яго неразумна, няўдзячна абразілі, за яго ж добрае, з годнасцю заявіў: «Я думаў уже, так сказать, долучыцца, сабраўся уже напісаць прашэнне, але як ты так кідаешся, то, следовательно, подожду». Ён паважна пайшоў да дзвярэй, стукнуў дзвярыма. На другі дзень ён падсцярог Міканора каля хведаравага свірна, паздароваўся з той великодушнасцю, якая паказвала, што як невінаваты Міканор перад ім, ён гатоў забыць крыўду. «Я напишу прошение», — сказал, як бы хотел супокоить Миканора. «Только чтоб мне, следовательно, интеллигентную работу, чтоб бухгалтером, например, ти кладовщиком». «Зразу вы, дядька, выгоду шукаете», — попрокнул Миканор. «И это выгода, найперш, так сказать, для колгаса», — поправил Миканора Руды. «Потом уже для мяне. Дадаў, вучачы, трэба цаніць грамату і скарыстоўваць грамотнага як кадровага спецыяліста». Миканор мирно сказал, каб подавал заяву. Пообяцал подумать аб просьбе. Усе ў куранях заўважылі, калгасаўцы вельмі трымаліся адзін аднаго. Нядаўна, здавалася б, чужыя, цяпер
разам былі ў гумнах на працы, разам вечарамі. Як сваякі, дзівіліся людзі. Калгасаўцы нібы устанаўлівалі сваё сваяцтва, асобнае ад таго даўняга адвеку, ад Бога, якое заўсёды і ўсюды шанавалі людзі. І яшчэ заўважылі ў куранях калгасаўскія як бы ганарыліся сабой, сваёй адвагай і розумам, глядзелі на іншых быццам на чорную чараду, што нічога не бачыць і не разумее. Не тое, што ад Міканора, такое можна было чуць і ад Хведра, і ад Зайчыка. Зайчык той знарок пацяшаўся, чапляў, абы паспрачацца, абы пасмяяцца з куранёўскай слепаты ды скнарлівасці. У тых, што не ішлі ў калгас, была свая цвёрдасць, і, значыцца, свае меркаванні і свае адказы, у якіх было таксама багата насмешкі. І так, што Зайчыку давалі бой, і бой гэты Зайчыку няпроста было выйграць. Можна сказаць, што бой гэты ніколі не канчаўся чыёй-небудзь перамогай. І адны і другія байцы разыходзіліся, не паддаўшыся, са сваёй цвёрдасцю. Яму, гэтаму бою, можна сказаць, не было канца. Міканорава хата была ў гэтым змаганні як нейкая ўправа, ад якой багата залежыць, чым скончыцца цяперашняя, найважнейшая ў гісторыі куранёў спрэчка. Усе ў куранях з хваляваннем глядзелі на вокны, што чырвоніліся, адным трывогаю, пагрозаю, другім надзею, добрай зычлівасцю. Усе выведвалі, што там робіцца ў гэтай неспакойнай хаце, што там чакаюць, што рыхтуюць. У Міканораву хату найперш прыходзілі важныя для калгаса, значыць, так ці інакш і для ўсіх куранёў навіны. Навіны гэтыя прыходзілі звычайна з Міканорам, які, распрохшы на коневым двары коня, стомлены, запылены, уваходзіў у хату, дзе акрамя маткі ды бацькі сустракаў звычайна і нямала сваёй новай сям'і. Гэта ён, сёрбаючы боршч, пад маркотным назіркам да меціхі далажыў, што малатарні, на якую спадзяваліся, не дадуць, і трэба, не сакрэт, спадзявацца пакуль на сваё, на цапы. Сюды адразу прывёз ён давольны з гонарам 3 мяхі адборнага сартавога насення, жыта і ячменю, якое прывезлі ў Юравічы аж з-пад Гомеля са спецыяльнага саўгаса. Міканор пазволіў развязаць мяхі, паглядзець, якое яно, гэтае насенне, што нібы таіла ў сабе заваблівы цуд будучага лета. Сярод клопатаў, якімі жылі тыя, што збіраліся ў Міканоравай хаце, найбольшы быў пра зямлю, пра вялікі перадзел, які штовечара ўспаміналі, штовечара абмяркоўвалі. Перадзелу гэтага чакалі асабліва ў размовах, нязменна быў неспакой пра тое, каб чаго добрага не запазніліся з ім. Самая пора араць падазімае. Аднойчы загаварылі, што некаторыя, хоць ведаюць, што можа быць перадзел, збіраюцца араць свае палосы. Хочуць араць свае палосы і каля цагельні. Кажуць, што ніякага перадзелу не будзе, што ўсё гэта выдумка тых, каму няма чаго рабіць, хто хоча нажыцца чужога добра. Міканор, пачуўшы гэта, з абурэннем заявіў, што гэта гаворкі шкодныя, з кулацкім духам, што такія гаворкі трэба абразаць са ўсёй строгасцю. Ён зноў заявіў, што перадзел раней ці пазней, а будзе абавязкова, і трэба, каб ніхто ў гэтым не сумняваўся. Але сумненні былі. Ні аднаго трывожыла такое, што калі і будуць дзяліць, то можаш выйсці так, што нарэжуць
Не, канешне, каля цагельні, а дзе-небудзь у іншым месцы, так што з таго перадзелу небагата радасці будзе. Міканор і на гэта рэзаў, што дагаворана выдзеліць масіў на лепшай зямлі, што апейка сам згадзіўся, каб выдзелілі не якую іншую, а тую, што каля цагельні. Некалькі разоў Міканор ездзіў у Юравічы па каморніка, а прыязджаў адзін. Каморніка ўсё не давалі. Вяртаючыся аднойчы, ён убачыў у полі некалькі постацей, што ішлі, горбячыся за плугамі. Дзве постаці былі і на полі каля цагельні. Міканор хутка разгледзеў, нібыта Ігнат і Васіле Дяцел. Ён падцягнуў рукою лейчыну, пакіраваў калёсамі цераз разоры на прасткі к Васілю. Спыніў коня, саскочыў з калёс, стаў чакаць, пакуль той, завярнуўшы баразну, падвядзе плуг да яго. Міканор прыкмеціў, Дяцел убачыў здалёк, але паказвае, што не бачыць нікога. Гэта не цяжка яму. З-за коня дятла амаль не відаць. Сівы конь дзелавіта ступае звыклай дарогай, заўважыўшы хоневу кабылу, ідзе бадзёра, ахвотна, так што араты вымушаны нават стрымліваць, нацягваючы лейцы. Чым бліжэй Дяцел усё больш выступае з-за коня. Відаць ужо шапка, плячо, рука, што моцна трымае ручку плуга, пільна кіруе ім. Твару не відаць, ён схілены, яго амаль закрывае старая, выгаралая шапка. Уся постаць паказвае адно, што Дяцел, заклапочаны справай, сочыць толькі за баразной. У зрэбнай расхрыстанай сарочцы, зрэбных, зарудзелых ад зямлі штанах, у лапцях з наліплай вільготнай зямлёй, абветраны, з рудаватым шэццем на шчаках, падышоў упрытык, не ўздымаючы галавы, намерыўся прайсці міма. Міканор ступіў крок да яго, ухапіў за аброць, спыніў коня. Дяцел узняў галаву, хмурна, нядобра глянуў, недовольна чакаў, што будзе далей. На брывах, на няголеных шчаках наліпла пылу, пыл поўніў раннія маршчыны каля рота, на лбе, з-пад шапкі цераз шчаку ішоў засохлы потны пісях. «Ты што это?» Не так запытаў, як загадаў Міканор. «А што?» Недовольна, не паддаючыся, адказаў ён. «Чаго арэш?» «Хочу да кару». Дяцел сказаў так спакойна, што Міканору пачуўся ў гэтым здзек. «Хочу? Можа, ты яшчэ чаго захочаш?» сказаў ён, як бы загадваючы, грозячы. Ад бяссільнасці, ад таго, што Дяцел не хоча лічыцца з яго правам, брала злосць. Дяцел, як бы паказваючы, што яму ні на што гэтая гаворка, тузануў лейцамі, хацеў ісці далей. Міканор стрымаў коня, не выпускаючы аброці, строга сказаў: «Цябе папярэджувалі? Это зямля пад калгас». Дяцел непрыхільна павёў вачыма наперад. Міканор нібы ўбачыў яго позірку. От прыперла чорта няўчас. «Гаварылі», прамовіў ён, не тоячы прыкрасці, што трэба бавіцца дурной гаворкай. Дадаў спакойна: «Мала хто што скажа». «Цябе папярэджувалі? Не сакрэт, ад імя ўлады». Дяцел зноў павёў вачыма. От прыліп. Па-ранейшаму не таіў, што ўся гэта гаворка нудзіць яго. «Ты яшчэ не ўся ўлада». У тым, як Васіль гаварыў, была непрыступная ўпэўненасць, якая проста збівала Міканора. «Не ўсё і табе можна. Яшчэ
Закон. Так от закон такі: лепшую зямлю калгасу. Это твой такі закон. Нібы выкрываў, судзіў дзяцел. Судзіў спакойна, упэўнена. Які ты выдумаў, чтоб табе выгадно было? Чтоб заставить других у калгас твой пайсці. Думаешь, усё табе позволено? Это разговорчики, не сакрэт з кулацкім духам. Меканор сказаў гэтыя словы з усёй сур'ёзнасцю, якой яны варты былі. За такія разговорчики не сакрэт, можа не паздаровіцца. Што ты пужаеш, прамовіў дзяцел, ледзь стрымліваючыся з нецярплівасцю, з упартасцю. Свайго уже не ары, сваім уже не распараджайся. У ім расло раздражненне. Ты даў мне яе. Ты даў ету землю, што распараджаешся. Прырэзаў паўдзесяціны, дак я магу аддаць. Возьми сабе етае сваё добро, пясок свой, на які гною не навозішся. Зноў стрымаў сябе, як бы скардзячыся некаму, са здзеклівай непашанай прамовіў: кажны прыходзіць, кажны камандуе, каму ахвота, кажны ўласць над табой. Даючы знак, што гаворка скончана, зноў ужо рашуча тузануў лейцамі. Меканор пачуў, што спрачацца далей няма толку, злуючыся на сваю бяссільнасць перад упартасцю гэтага зацятага дзятла, пагразіўся: я папярэджаю цябе, што потым не жалуваўся, што рабіў дарэмно. Ён пусціў коня, цвёрдым крокам пайшоў да калёс, нелагодна шмаргануў лейцамі, калёсы ападалі коламі, у разорах хісталіся, уціскалі пожню. Ён не заўважаў нічога, у ім жыло, шчымела. Кажны камандуе, каму ахвота. Ты яшчэ не ўлада, закону не маеш. Думаў помсліва люта: я пакажу табе кажны. Я ці не кажны, а раб які ці уладай пастаўлены за сяло адказуваць. Няма ў мяне закону, ці є закон? Дзержыцца яшчэ як і праўда, закону на яго няма. Горай глушака старога, той хоць прамаўчыць, а это адкрыта, не прызнае нічога. Што ж, падажджы, пабачыш, пакажам, еці няма на цябе ўлады. Раніцай яшчэ праз дрымоту пачуў матчынае. Сказала бацьку: Васіль сеять збіраецца. Хутка ўстаў, адзеўся, выйшаў на ганак, на дзятлавых двары, запрэжаныя калёсы, на калёсах два мяшкі. Трапілася акурат, дзяцел вынес коробку сявеньку. Спяшаўся, адразу заўважыў Меканора, недовольна адвёў вочы, ткнуў сявеньку ў перадок. Меканор сышоў з ганка, стаў каля плота. Куды это? Дзяцел нядобра зіркнуў з-пад лба, прамаўчаў. Паказваў, што папраўляе мяшок. Сеять? Зноў прамаўчаў. Нецярпліва зіркнуў на хату, чакаў кагосьці. Глядзі, папярэджую, прападзе, паспрабаваў падступіцца по-добраму. Слухай ты, ей-богу, возьміся за галаву, кінь это, ідзі к нам, будзе табе зямля, усё будзе. Чаго ты прычапіўся, сказаў дзяцел, дыхнуць не дае. Дыхай колькі хочаш, толькі не сакрэт, знай, і мы дыхаць хочам, ясно? Это за цябе трудно ўсім.
Дятел кінуў недовольны позірк на хату і рашуча пайшоў да яе. Доўга не паяўляўся, калі Міканор зноў выйшаў на ганак, двор быў пусты, калёс не было. Увечар Міканор даведаўся, дятел пасеяў. Ну што ж, няхай не крыўдзіцца, падумаў з пагрозай, хочучы помсціць. Вечарамі ў Міканоравай хаце часта меркавалі, як абжывацца, дзе што трэба будаваць. Калі размова пачыналася пра гэта, то было прыкметна, людзі жвавелі, гаварылі гарачэй, перабівалі адзін аднаго. Амаль заўсёды такая размова пераходзіла ў спрэчку, а гаварыць і спрачацца было пра што, якія прылады і машыны дабівацца, які ідзе ставіць канюшню, кароўнік, свіран. Чуліся такія думкі, што трэба лазню, канешне, і школу, і яслі для дзяцей. І хоць ведалі ўсе, што ўсё трэба, спрачаліся, што найперш, з чым пачакаць пакуль. А раілі, як гэта разумна зрабіць, з чаго пачынаць, куды падацца, каб памаглі. Часта выгаворвалі сваё набалелае, як пагана без школы, без ясляў. Можна было заўважыць, што спрачацца пра гэта людзі не прывыклі. Многія, асабліва жанкі, гаварылі нясмела, няёмка, як бы прасілі загадзя прабачыць. Былі такія, што слухалі з недавер'ем і раз-пораз устаўлялі разважныя, не вельмі бадзёрыя рэплікі. Лёгка казаць усё, але большасць хваляваліся і верылі, што мяркуюць недарэмна. Асабліва горача гаварыў Міканор. Яго проста абурала, што нехта можа думаць, нібы ўсе ў іх намеры пустая фантазія. Ён ні на момант не сумняваўся, што ўсё будзе зроблена. Ён так маляваў, якія будуць курані праз 5 гадоў, што не ў аднаго дух займала. Ён нібы бачыў ужо іх сваімі вачыма з шырокім калгасным дваром, з фермамі, дзе адны пародзістыя каровы, з трактарамі, што аруць і жнуць і малоцяць усё, з ветранымі рухавікамі, якія даюць электрычнасць, у фермы, у хаты, што забудуць не толькі лучыну, а і газу. Ён нібы вёў па непазнавальнай куранёўскай вуліцы, на якой не тое, што не грузнуць па калені, а і ног не пэцкаюць, бо ўся яна забрукавана, а паўз платы пакладзены тратуары. І гэта пры тым, што людзі ходзяць не ў лапцях ці босыя, а не сакрэт, як у горадзе ў ботах і чаравіках. Хораша было з Міканорам у гэтых куранях. І калі хто-небудзь падаваў зноў слова недавер'я, дык большасць брала злосць. Такія заглядкі наперад у другіх, найбольш гарадскіх людзей называліся марамі. У куранях слова такога не ведалі, няпростае, нібы панскае было яно, стагоддзямі было яно ні на што ў куранёўскіх хатах. Як думка пра белую булку таму, у каго няма чэрствай, чорнай скарынкі. Не жыло гэтае слова і цяпер у Міканоравай хаце. Тыя спрэчкі, якія вяліся пад ціхае хліпанне Міканоравай лямпы, называліся па-новаму строіць планы. Слова гэтае ахвотна і хвалююча абжывалася ў старой люднай хаце. У тыя дні ў куранях зацікавіліся тым, што Міканор чагосьці стаў заходзіць на пясчаністы шырокі пляц за сялом. Дзе-нідзе адно падзяленены рэдкімі чэзлымі кубкамі травы, хвашчу, рознага пустазелля. Пляц звалі Выган, але пасвілі тут рэдка, ганялі ўсё жывёлу на другі канец сяла. Тут жа найбольш гулялі дзеці, падшыванцы-падлеткі. Заўважылі, што Міканор ходзіць нейкі заклапочаны, як бы з нейкім намерам, здаровы, няўклюдны, у ботах, пашытых хведарам,
падыбае па выгане, стане, абглядвае месца, як бы мяркуючы нешта, пачне вымерваць штосьці крокамі. Выбера на позірк яшчэ месца, пяройдзе туды і зноў вымяркоўвае штосьці, мерае крокамі, і кожны раз, калі б не прыйшоў, аглядваецца дзелавіта, вылічвае, мяркуе нешта. Зацікаўленыя куранёўцы хутка дачуліся, чаму Міканор так прыглядваецца да выгану. Дадалі да чутак свае меркаванні, пачалі чакаць, што будзе далей. Чакаць давялося нядоўга. Праз якія некалькі дзён у нядзельную раніцу паявіўся Міканор на выгане ўжо з чарадою калгасаўскіх хлопцаў, дзядзькоў, жанок. Са звязкам вяроўкі, з сякерамі, за бярэмкам альховых ды лазовых дручкоў. Вяроўку Міканор нёс на плячы сам. Калі скінуў з пляча, развязаў, аказалася, што вяроўка гэтая мерка. На ёй было завязана некалькі вузлоў. Міканор зноў агледзеўся, трохі адышоўся, аб'явіў: «Тут будзе канюшня». Ён загадаў коню ўзяць другі канец вяроўкі, а калі ён нацягнуў вяроўку, пакамандаваў, пакуль той не стаў, дзе Міканору хацелася, пазваў Алёшу Губатага ўбіць калок. Калі Алёша падышоў да яго, Міканор нечакана ўзяў сякеру з Алёшавых рук, за хвотаю дужым махам сякеры увагнаў калок глыбока ў зямлю. Ну от, адзін уже е. Другі між Міканорам і конем убіў Алёша Губаты. Трэці калок убіў ён каля коні. Тады перацягнулі вяроўку, выраўнялі па тых двух калках, і Алёша забіў новы. Пакуль размячалі канюшню, навокал сышоўся натоўп. Спачатку гайнёй з галасам, малыя, потом хлопцы, дзядзькі, старыя. Гаманілі, маўчалі, глядзелі цікаўна, зычліва, нядобра, панура. Тлумачыў штосьці чарнушкавай куліне Андрэй Руды, перасмейваўся з сарокай Зайчык, акружаныя ахвотнікамі пасмяяцца. Моўчкі Рахман глядзеў стары глушак, хваравіты, прыгорблены. Панура з-пад навісі броваў сачыў лясун. Пра нешта перагаворваліся Васілі Дзяцел і нібыта Ігнат. Калі Міканор перайшоў на новае месца, агледзеўся і аб'явіў, што тут будзе кароўнік, хтосьці з жанок, здаецца, чарнушчыха крыкнула: «Няма такога права!» Услед за ёй нібы толькі і чакалі, загаманілі, зашумелі недовольна мужчыны, асабліва незгаворлівы, упарты нібыта Ігнат. Чуваць было, што няма такога права займаць агульны выган, што выган, каб пасці скаціну, што не аддадуць выган. «Дзетачкі, які ж это выган? Хто сюды ганяў?» Скрывіўся, хацеў звесці ўсё на жарт Зайчык, але Міканор перабіў яго, раўняючы з конем вяроўку, спакойна, нібы абыякова заявіў усім, што пра выган ёсць не сакрэт, а распараджэнне сельсавета. Хтосьці на гэта крыкнуў, каб Міканор паказаў рашэнне, але Міканор, загадаўшы Алёшу забіваць калок, параіў пайсці ў сельсавет таму, каму хочацца праверыць. І дзядзькі яшчэ пашумелі недовольна, пагразіліся, што так гэта яны не кінуць, што скажуць, дзе трэба, але ад таго, што Міканор нават быццам і не слухаў іх, не тое, што не спрачаўся, патрохі аціхлі. Неўзабаве многія разышліся, засталіся найбольш дзеці ды хлопцы з дзяўчатамі, што падгаворвалі Алёшу прыйсці пайграць. У панядзелак у куранях дзівіліся Міканораваму спрыту. Некалькі калгасаўскіх падвод, Хоня, Зайчык, сам Міканор з бацькам пакацілі ў лес. Пад абед зноў паявіліся на дарозе, што выходзіла з хвойніку.
На расцягнутых калёсах валаклі дубы. Возчыкі паважна ішлі побач, пылячы пяском. Перад сялом павярнулі падводы на выган, услед за конем пасталі, памагаючы адзін аднаму, пачалі скідаць дубы. Калі паскідалі, цугам, ужо седзячы, пакацілі ў сяло. Але пасля абеду сышліся на выгане зноў, цяпер і з іншымі калгаснымі, з жанкамі. Між іншых кульгаў і хведар на драўлянай назе, былі цяпер без коней, з жалезнякамі, з піламі, з сякерамі. Ну, дзетачкі, памолімся, кеб Бог не глядзеў крыво, замітусіўся, хіхікаючы, падміргваючы зайчык. Кеб стаяла, не гніло, не гарэло. Кеб скаціна вадзілася, не пераводзілася. Жанкі, асабліва Міканорава матка, накінуліся на зайчыка. Няма чаго вярсці глупства ўсякае, гневаць за нішто Бога. Зайчык паказаў, што спалохаўся вельмі ж, заўзята ухапіўся капаць жалезняком. Усе па адным, па два браліся за сваё. Хто, як зайчык, капаў ямкі пад шулы, хто пілаваў дубы, хто абчэсваў бярвенне, чулася мернае шарганне піл, сакавітае цюканне сякер. Востра ядра набіла ў нос пахам свежага дуба. Хведар кульгавы, адчапіўшы драўляную нагу, сядзеў на бервяне, як на кані, памахваў сякеркою, так быццам хваліўся спрытам і умельствам. Без ногі, калека, ён усюды, дзе мог, паказваў, што не горш за іншых, з любым паспрачацца можа. І праўда, дзе-дзе, а ў спрыце да працы, ва ўмельстве хведара мала хто мог перагнаць. І шавец, і пчаляр, і цясляр, да ўсяго хведар здатны на дзіва. Недарэмна і тут хведару даручылі ніябы якую справу. Часаць шулы, дзяўбаць пазы па абодва бакі шулаў, шулы аснова сцен, шулы злучаць бярвенні. Завостраныя канцы бярвення учэпяцца ў пазы шулаў, бярвенні лягуць адно на адно сцяною. Важная рэч шулы, хведар гэта ведае, і ўсе бачылі, што хведар ведае. Тут і на будоўлі ўсімі больш распараджаўся Міканораў бацька, які ва ўсім раіўся з грыбком. Дамецік і грыбок паказвалі, якія ямы капаць, як глыбока, якой даўжыні рабіць шулы, дзе абчэсваць, а дзе стругаць толькі. Міканор сам у расхрыстанай сарочцы, без шапкі, з наліплымі на лоб потнымі белымі валасамі, уядаўся жалезняком у зямлю, даставаў, кідаў на горку вільготную гліну. Ён жа ўдваіх зайчыкам пад наглядам Дамеціка і грыбка закопваў першае шула пад будучую канюшню, заўзята, нават люта ўтоптваў ботамі свежую зямлю вакол шула. Будзе стаяць, покуль не сагніе, сказаў весела зайчык. Доўга пастаіць, адгукнуўся Дамецік. Дуб, дзераву жывучае. Жывучае, падтрымаў яго грыбок. Да вечара ўкапалі 3 шулы, абтапталі пра іх зямлю, упоцемку паклалі нават 2 падваліны. Мужчыны трохі пасядзелі на іх, пакурылі, толькі тут заўважылі, як нарабіліся за дзень. Нылі спіны, балелі рукі, пальцы непаслухмяна, важка скручвалі цыгаркі. Замучыў ты, братка, ўсіх, папракнуў Міканора зайчык. Як так будзе, то духу ненадоўго хваціць. Это з непрывычкі. Прывыкнем, а не гадкі будзе, пажартаваў, заступіўся за Міканора хведар. Шчэ дзень, а там будзе лягчэй, сказаў Міканор. Возьмемся старое раскідаць. Ён зацягнуўся.
возьмем старое, чтоб помогло новому. На другі дзень зноў ездзілі ў лес, прывезлі дубоў, хведар, дамецік, грыбок у лесе не былі, зранку цюкалі на выгане, а рыхтавалі шулы. Пасля обеду на выгане сышліся ўсе, да потемку ставілі шулы, часалі, ложили подвалины, калі курылі, седзячы на подвалинах, Міканор сказаў Алёшу і Хоню, каб прыйшлі заўтра да яго гумна з сякерамі рабіць лёгкую работу. Навіны ў куранях хутка разбягаюцца ад хаты да хаты. Раніца ўсё сяло гаманіла, што Міканор будзе раскідаць сваё гумно. Каля платоў, каля калодзежаў, на дварах перадавалі адзін аднаму, меркавалі, судзілі кожны на свой лад. Ні аднаго дзівіла, уражвала, не адумаўся, не баіцца нішчыць сваё сваёй рукой. Ні адзін нядобра круціў галавою, вызначаў, зусім здурнеў, стараючыся за сваю дурную выдумку. Не абы як хваляваліся і многія калгасаўскія. Тое, што Міканор збіраўся бурыць не чыё-небудзь, а сваё гумно, не давала супакаення. Усе разумелі, што вельмі хутка за гэтым і ім трэба будзе адважвацца на такую страту. Міканор і пачаў сябе, разумелі, пэўна таму, каб паказаць прыклад, як трэба ахвяраваць сваім добром. Як толькі Міканор спусціў ногі з палацяў, салодка са сну пацягнуўся, адразу пачуў на сабе пільна трывожны позірк маці. Папраўляючы штосьці ў печы, яна павяла вачыма ў яго бок. Толькі момант, яшчэ санлівы, бачыў Міканор яе позірк, але і гэтага было даволі, каб зразумець, пра што яна трывожыцца. З той хвіліны ці абуваўся, ці мыўся, Міканор ледзь не ўвесь час заўважаў яе насцярожаную ўвагу, чакаў, што яна загаворыць. Яна маўчала, можа, ад таго, што не ведала, як пачаць. Міканор знарок не паказваў, што заўважае яе позіркі, што гатовы слухаць. Калі падала снедаць, села насупраць, склала руки на грудях, глядзела, як ён есць, і як раней маўчала. Ён чакаў, зараз загаворыць. «Дык ето сягоння?» — выдохнула нарэшце. «Сягоння». Міканор знарок не зірнуў на яе, спакойна еў аладкі з салам, паказваў, няма чаго ўжо гаварыць пра гэта. Не перадумаў? Думалі ўжо. Думалі. Хвіліну вагалася, столькі спрачалася за гэтыя гады, ведала, як ён слухаецца, усё ж не вытрывала, папракнула. Это, канешне, бурыць. Толку з яго старога, калі раскідаць. Як яно струхлела ўсё. А яна апошнім часам, пярэчачы, амаль заўсёды гаварыла так, быццам клапацілася больш пра Міканора, пра яго ж выгаду. Як ставіць ужо, то са ўсяго новага, чтоб пастаяла доўга. Падзержыцца яшчэ і этае, мамо. Нас з табой перажыве, не бойся, падтрымаў Міканора бацька, ідучы да стала. Матка ўстала, дала яму месца, прынесла яшчэ аладак, папракнула. Ты б, стары, памаўчаў, калі ўжо разумнаго сказаць не можаш. Запярэчыла Міканору, падзержыцца. Это здаецца толькі. Сагніла ўсё з сярэдзіны. І толькі на пагляд дзерава як дзерава, а так гнілое ўсё. Асцярожна, лагодна села побач. Дайце, тут не трэба яно калгасу. Ці калгасу ўжо і гумнаў не трэба. Гаварылі ж уже, сказаў бацька. Ахвота дурыць хлопцу голову попусту. Я разумная яму раю, стрымалася матка.
Не, канешне, бурыць усё, што складзена. Дай пад'есці хлопцу, строга папрасіў бацька. Яна прамаўчала, тоячы крыўду на бацьку, падышла да печы па-мужчынску рослая, зірнула ўсярэдзіну, узяла качаргу, падгарнула вугаль, великаваты, амаль бязбровы твар яе няроўна хістка чырвоніла полымя. «Не чапай, Міканорко!» — попросила, калі Міканор выцер губы далонею, устаў за стола. «Лесу багато!» Ён распрастаў плечы, добра пад'еў, чуў у плячах, у нагах, ва ўсім целе непатрачаную радасную дужасць. «Яго, мамо, і трэба багато!» — сказаў паблажліва сыта. «Новому дереву, маму, таксама хватит дела. Не бойтеся, усё пустим у делу. И новое, и старое». Раптам загаварыў дзелавіта, сур'ёзна, нібы тлумачыў. «Мамо, нам трэба хутко зрабіць. І часу, і рук лішніх няма, не разгонішся, а тут дерево готовое совсем. Зразу складывать можно, ясно». На прызбе ўжо гаманілі калгаснікі. Міканор надзеў пінжак, цвёрдай хадою выйшаў на вуліцу. Памеркаваўшы, паслаўшы ўсіх працаваць, ён вярнуўся ў хату, хацеў узяць сякеру, якую паклаў пад лаўку каля дзвярэй. Сякеры не было. Ён здагадаўся, узяў бацька. Зноў заўважыў, што матка сочыць, як бы чакае чагосьці, не азірнуўся, выйшаў з хаты. Яшчэ тхлява убачыў, што каля гумна цэлы натоўп. От жыць стаў. Куды не пойдзеш, усюды чарада, падумаў, чуючы ахвоту смяяцца. Кеб грошы браць за глядзенне, дык пабагацець можна было б. Ён лёгка, дужа пайшоў травяной, пажоўклай ужо дарожкай з той ахвотай, гарэзнасцю, з якімі выходзіць борацца спрытны, упэўнены ў сабе хлопец перад усімі хлопцамі і дзяўчатамі, усім сялом. Калі заўважыў, што яго ўбачылі, сочаць, пайшоў яшчэ лягчэй. «Народу!» — азірнуўся, быццам здзіўляўся. «Як на вяселле!» — заўважыў блізка Андрэя рудога, сароку, грыбка, зайчыка. Амаль усе калгаснікі стаялі тут. Не пайшлі рабіць. «Занудзіліся, мабуть», — падтрымаў Хоня. «Вясёлага даўно не было». «Будзе сягодня», — шмаргануў носам Алёша. «Ну так што ж, калі ўжо такая ахвота, пакажам, можа». Міканор павёў вачыма на Хоню, на Алёшу, на зайчыка. «А можна і паказаць», — зарагатаў Хоня. «Мы не ганарлівыя». Міканор вынес з гумна загадзя падрыхтаваную лесвіцу, прыставіў да страхі, на самы рог гумна, праверыў, ці добра стаіць. Разуўся, аддаў боты бацьку, ступіў нецярпліва на папярэчыну. Хоня і Алёша самі ўзяліся падтрымліваць лесвіцу. З верхняй папярэчыны ухапіўся пальцамі за жмут парослай зялёнымі струпамі моху страхі. Учарнелая, патлелая зверху салома крышылася. Ён стараўся ўшыць пальцы глыбей, чапляючыся рукамі, уцінаючы пальцы ног у салому, намагаючыся не асклізвацца, амаль на карачках спрытна пабег угару. Ён бег па зломе страхі, па самым хібе, каб не так крута было. Бег з нечакана згаданай хлапечай праворнасцю, увесь час радасна помніў, знізу глядзяць людзі. Не думаў ніколі, што так спатрэбіцца даўняя навука лазіць па стрэхах. У момант дапаў да самага верху, стрымліваючы частае дыханне, стаў. Стоячы на ўколенцах, на самым вільчыку выпрастаўся,
Усярэдзіне штосьці радасна і жудасна дрыжала, знаёмае, забытае. Мо перадумаў, крыкнула знізу нейкая жанчына, здаецца, сарока. Лезь уніз, пазваў хтосьці з мужчын, другі падхапіў, покуль не позно. Ён зварухнуўся, зірнуў уніз, адтуль глядзелі, чакалі, падумаў з хлапечай гарэзнасцю: глядзіце, прывыкайце, яшчэ не раз глядзець трэба будзе. Сцеражыцеся! Міканор адвязаў і рвануў сівую бярозавую паплеціну. Яна не адразу паддалася, нібы ўрасла ў страху. Ён рвануў мацней, адарваў, стараючыся не траціць раўнавагі, учапіўшыся другой рукой у страху, што сілы штурхнуў. Паплеціна непаслухмяна хіснулася і пераламалася каля самай Міканоравай рукі. Перавярнулася разы два, пасунулася наўкася трохі і лягла над краем страхі. Унізе засмяяліся. Аге, не хоча! Міканор скінуў другую паплеціну, ухапіў яшчэ адну, але тая была старэй, шарнела зусім, трэснула, ледзь Міканор паспрабаваў адарваць ад моху. Міканор кінуў уніз толькі канец яе. Адарваўшы паплеціны, Міканор рашуча скубянуў чуб, абадранай ветрам, пасечанай дажджом саломы на самым версе. Зверху чорная, крохкая, яна ўнізе была бура, рудая, тхнула даўнім пылам, тлеласцю. Дажджы прыбілі яе, спрасавалі, яна аддзіралася неахвотна, непадатна. Міканор скубаў яе жменя за жменю, люта шпурляў у бок, частка яе ляцела ўніз, частка застравала на страсе, асобныя пасмы з радасцю хапаў, нёс ветер. Чым больш скуп Міканор, тым быццам больш злосна кідаў салому. Хутка з рудога саламянага плеху вылез жаўтлявы гус, пачаў расці, зрабіўся верхам крокваў, паказаліся першыя верхнія жэрдкі, гумно нібы ашчэрылася зубамі. Не кідай так! Звязуй! Пачуў Міканор бацькава, здагадаўся. Бацька раіць звязваць салому, каб скарыстаць потым, крыючы канюшню. Міканор паспрабаваў звязваць, салома была такая тлелая, што ламалася, крышылася, ледзь паспрабаваў скруціць перавясла. З яе ўжо і гною добрага не будзе, засмяяўся Хоня, беручыся памагаць Міканору. Міканор кінуў нязвязаны сноп, крыкнуў бацьку: «Аджыла ўжо ваша салома, тато!» З гэтага часу на страсе завіхаліся ўжо ўтраіх: Хоня, Міканор і Алёша. Салому цяпер скідвалі проста на ток. Рабіць было лёгка і зручна. Усе трое як бы хваліліся спрытам адзін перад адным. Замшэлая ў зялёных струпах страха ў вачавіткі ніжэла, выпускала і выпускала жоўтыя пыльныя кроквы, абчэпленыя павуцінаю жэрдкі. Круціліся блізка, скакалі па жэрдках, лямантавалі вераб'і, бедавалі пра разбураныя гнёзды. І адно і другое даводзілася бурыць. Шэрыя, рупліва склееныя ластаўчыныя хаткі. Не толькі Алёша, вельмі чулы да птаства, да ўсяго кволага, а і Хоня прыпыняўся, натрапіўшы на такую дамоўку. Адзін Міканор гнаў сваё цвёрда, папракнуў нават: «Вайна без ахвяр не бывае!» Унізе амаль увесь час тоўпіліся, адны сыходзілі, паглядзеўшы, другія падыходзілі. Нядобра, злосна зіркаў, нібыта Ігнат, сышоў, не гледзячы ні на каго. Бедавала Куліна Чарнушкава: «Трэба ж так узяцца нішчыць сваё! Да чаго дайшлі некаторыя!» Чарнушка паявіўся пазней, спакойна пакурыў з дамецікам, зазначыў па-прыяцельску:
Шкадаваць няма чаго, дабро такое. Збочыў з дарогі, ідучы кудысьці, стары корч, горбячыся, глядзеў, як завіхаюцца ў гары. Калі ціха, як на пахаванні, падышла да Меціха, разважна супакоіў: усяму свая чарга. Быў тут, дыміў люлькаю, кашляў сусед Дзяніс. Малады Васіль не паявіўся, здалёк зірнуў і адвярнуўся, падаўся сваёй дарогай. Па-рознаму глядзелі і іншыя, што збіраліся каля гумна. Адны гаманілі між сабой ціха, разважліва, другія чаплялі тых, хто на гумне. Ні аднаго радаваў імпэт разбурэння, нярэдка чуўся смех. Багата было і такіх, што глядзелі моўчкі, сур'ёзна, сумна, якіх усё гэта трывожыла. Да абеду гумно абадралі. Свяцілася голая, сохамі, кроквамі, рабрынамі жэрдак. Пасля абеду сякерамі сталі абсякаць жэрдкі, прыкручаныя сохлай, цвёрдай, як жалеза, лазой. Хіліліся яшчэ кроквы, але да вечара паскідалі і кроквы. Трымаліся пакуль сцены і цыбатыя з сукамі, з раламі ў гары сохі. На другі дзень не стала і сцен. Разабралі бярвеннямі, на калёсах звезлі на выган. Як калекі крыжы тырчалі на тым месцы, дзе нядаўна было гумно, адны сохі, сярод нязграбных куч, чорнай саломы і трухі. Да Меціха, што жагналася кожны раз, калі бачыла няшчасную, жахлівую пустэчу, зірнуўшы на сохі вечарам, сумелася. На чырвоным заходнім небе сохі высіліся, як калекі з абсечанымі рукамі, уздымалі абсечаныя рукі ў неба, быццам малілі ў неба заступкі, кары на бязбожных. Старая, чуючы, як разрываецца душа ад болю, страху і крыўды, пачала, хапаючыся, кідаць перад сабой крыжы. Гарачым роспачным шэптам маліла памагчы, падтрымаць, злітасціцца. Божачка, ты усімагутны, ты разумнейшы за ўсіх. Памажы, парай, дай розум ім, навучы іх неразумных. Ніхто ў куранях не думаў тады, што пройдзе 2-3 гады, і ад усіх гумен не застанецца і знаку, што і загуменная дарога, і загуменні будуць толькі ў няпэўнай людской памяці.